гаспадарства ў спецыяльным эфіры Белсату. Цягам бліжэйшых 2 гадзінаў на Белсаце ўсе навіны, рэакцыі, дэталі сённяшніх перамоваў паміж прадстаўніком Дональда Трампа, Джон Коулам і Александром Лукашенко. І, натуральна, пакажам і раскажам пра асноўны вынік гэтых перамоваў, вызвалення з беларускіх турмаў. Больш за 50 асобаў, сярод якіх грамадзяне замежных краінаў, але і вядомыя палітычныя вязні, журналісты, палітыкі, грамадскія дзеячы. Вызваленню палітвязняў папярэднічаў прыезд у беларускую сталіцу амерыканскага адваката і пасланніка кіраўніка ЗША Дональда Трампа Джона Коула. Як сцвярджае прэс-служба Лукашэнкі, той 5 гадзінаў размаўляў з кіраўніком Беларусі. Некаторымі дэталямі падзяліліся беларускія прапагандысцкія рэсурсы. Як гэта было ў матэрыяле Антона Бяздольнага. Пра важную сустрэчу Лукашэнкі працягласцю 5 гадзін прэс-служба кіраўніка Беларусі паведаміла толькі апоўдні па менскім часе. Пазней стала вядома, што ў Палац Незалежнасці прыязджаў амерыканскі адвакат, намеснік спецпасланніка Трампа Джон Коул. Джон, приветствую тебя. Спасибо, что приехал. Спасибо, ты молодец. Размову, на якой з беларускага боку прысутнічалі кіраўнік КДБ Іван Церцель і прадстаўнік нашай краіны УААН Валентин Рыбакоў, Лукашенко пачаў з кампліментаў Трампу. Пасля перайшоў да тэмы вызвалення палітвязняў. Паўтараючы за Трампам, ён назваў іх закладнікамі. Если Дональд настаивает на том, что он готов забрать к себе этих всех освобожденных, Господь с вами, давайте попробуем выработать глобальную сделку, как любит господин Трамп, большую сделку. Он это так называет. Як выявілася, адмысловы пасланнік Трампа Коул прыехаў у Менск з навіною. ЗША пастанавілі адмяніць санкцыі по дачыненні беларускага перавозніка Белавия. Это решение, которое было принято президентом, который сказал, сделайте это немедленно в отношении Белавии. И сейчас это решение, которое уже утверждено, принято всеми соответствующими министерствами и ведомствами, которые вовлечены в эту работу. Са свайго боку Лукашенко запрапанаваў Злучаным Штатам увесь комплекс эканамічнай супрацы, нават выкарыстаць Беларусь як пасярэдніцу ў гандлі з Расіяй. Коул жа заявіў, што ЗША плануюць аднавіць з Менскам паўнавартасныя дыпламатычныя адносіны. Цяпер яны на ўзроўні часова паверанага ў справах ЗША ў Беларусі. Я знаю, что мы хотим, чтобы посольство вернулось. Я знаю, что оно вернется. Это вопрос близкого будущего. Мы хотим иметь посла, мы хотим иметь полный состав посольства здесь, и мы будем работать над этим. Амаль адразу пачала з'яўляцца інфармацыя пра вызваленне 52 палітвязняў. Першым пра гэта паведаміў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа, які паказаў вызваленую грамадзянку Літвы. Пазней інфармацыю пацвердзіла прэс-служба Лукашэнкі з удакладненнем, што вызваленыя 14 грамадзянаў замежных краінаў і 38 беларусаў. Улады назвалі іх экстрэмістамі і тэрарыстамі. Антон Бяздольны, Белсат. Спадарства, працуем у жывым эфіры Віталь Бабін і Алесь Залеўскі. І, канешне ж, будзем сёння аналізаваць тыя падзеі, якія адбываюцца, разгортваюцца літаральна зараз на нашых вачах. Это, канешне ж, і заявы Джона Коула пра тое, што ў хуткім часе дыпламатычнае прадстаўніцтва Злучаных Штатаў Амерыкі можа распачаць, узнавіць сваю працу ў Менску. Якія далейшыя крокі рэжыму Лукашэнкі будуць па вызваленні палітвязняў. Ну і, канешне ж, што ж будзе з самымі людзьмі, якія сёння выйшлі на свабоду, якія зараз у гэтыя хвіліны едуць у бок Літвы. Ужо зараз гэта ўсё неўзабаве абмяркуем з экспертамі, канешне ж, з нашымі журналістамі. Так, ну і перадусім наш фокус на палітычных вязнях, на беларусах, якіх дэпартуюць прымусова. Фактычна так гэта атрымліваецца. Павел Сапелка ўжо так гэта скаментаваў, што гэта не акт дабрыні, а чарговы інструмент рэпрэсій. Юрыст патлумачыў, чаму прымусовая дэпартацыя палітвязняў гэта ёсць злачынства. А цяпер наш фокус увагі пераносім у горад Вільню, бо менавіта туды кіруюцца аўтобусы з беларускімі палітвязнямі і з іншымі грамадзянамі замежных краінаў, якія сёння былі вызвалены. Гэта каля 14 асобаў такіх і 38 беларусаў. І пад віленскай амерыканскай амбасадай знаходзіцца наша карэспандэнтка, калі ласка. Ганна Русінова, калі ласка, табе слоў. Што там адбываецца? Пакажы, раскажы. Ганна нас, напэўна, пакуль не чуе, але прынамсі карцінку мы бачым. Так, што за спінай Ганны ўжо стаяць беларусы з кветкамі. Вітаю, шановне гаспадарства. Зараз мы знаходзімся ў Вільні пад амбасадай Злучаных Штатаў Амерыкі, дзе ў гэтыя хвіліны ўсе чакаюць прыбыцця вызваленых беларускіх палітвязняў. Мы ведаем пра 50
Так, вибачайте, це довго. Алло. Так. Так, Ганна, калі ласка, Працягвай. працягвай, тебе добра чуваць. Прывітанне, шановнае гаспадарства. Зараз мы знаходзімся ў Вільні. Па-за маёй спінаю гэта знаходзіцца амбасада Злучаных Штатаў Амерыкі, дзе ў гэтыя хвіліны ўсе чакаюць прыбыцця вызваленых беларускіх палітвязняў. Мы ведаем, што сёння стала вядома пра вызваленых 52 палітвязняў, і сярод якіх шмат блогераў, журналістаў, актывістаў. Таксама ёсць журналісты Белсату, 5 чалавек, і ёсць вызваленыя, вядома, вызваленыя грамадзяне Літвы, Латвіі, Польшчы, Брытаніі, Францыі. Але не ўсе вызваленыя палітвязні згодныя выехаць з Беларусі, таму мы ведаем пра 4 асобаў, якія знаходзяцца на нейтральнай тэрыторыі, сярод якіх Владзімір Мацкевіч, Геннадзь Федыніч, Максім Вінярскі і Мікола Статкевіч. Яны застаюцца яшчэ на нейтральнай тэрыторыі, і ўвесь гэты час мы чакаем, калі прыйдуць, будуць вызваленыя палітвязні, будуць уже знаходзіцца ў Вільні непасрэдна тут. Вось. Таксама вядома, што... Так, вибачайте, шановні глядачі, так у нас ёсць праблемы, што гук доўга да Вільні даходзіць і назад адбіваецца. Ганна, там якраз толькі што прыехала дыпламатычнымі нумарамі амерыканскімі машына пад амбасаду. Мы все чакаем, калі прывязуць так нашых былых калегаў, актуальных калегаў. Калі ласка, таксама сачы, калі там штосьці будзе за спіны адбывацца, то каб нам даць карцінку гледачам таксама. Давай працягвай, што там яшчэ адбываецца менавіта пад амбасадай, раскажы, і чаму там все сабраліся? На дадзены момант мы бачым, што шмат беларусаў прыйшло да амбасады, гэта сярод якіх таксама журналісты, актывісты, паплечнікі Міколы Статкевіча, і людзі прыйшлі, каб пабачыць ужывую, нарэшце павіншаваць з волі, знаходжаннем на волі беларускіх палітвязняў, і все чакаюць, што менавіта сюды да амбасады Злучаных Штатаў Амерыкі, менавіта сюды прыбудуць вызваленыя палітвязні. Мы ведаем, што Злучаныя Штаты Амерыкі паспрыялі вызваленню нашых палітвязняў беларускіх, таму вось зараз у гэтыя хвіліны мы чакаем, і калі будуць ужо вызваленыя палітвязні ўжо прыедуць у Вільню. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Я думаю, конечно же, яшчэ вернемся беспасярэдня ў Вільню пад амерыканскую амбасаду, чтобы паглядзець, што там адбываецца. Варта просто ведаць, што так, неўзабаве літаральна вось і тое, што мы чакаем, і там журналісты знаходзяцца, з хвіліны на хвіліны чакаецца прыезд беларускіх. З хвіліны на хвіліну чакаецца прыезд беларускіх палітвязняў. Як толькі гэта здарыцца, нашы аператары, наш сігнал будзе добрым, таму не пераключайце, заставайцеся з намі, мы адразу гэты момант пакажам. Тым часам сталі дакладна вядомыя імёны вызваленых сёння палітычных зняволеных. Сярод іх не толькі грамадзяне Беларусі, але і 14 замежнікаў, у тым ліку грамадзяне Польшчы, Латвіі, Вялікай Брытаніі, Францыі, Нямецчыны, паведаміла агенцтва Reuters. Палітык старшыню беларускага сацыял-дэмакратычнай партыі вызвалілі народная грамада Міколу Статкевіча. У 2021 яго асудзілі на 14 гадоў зняволення ў межах гэтак званай справы Ціханаўскага. За кратамі ён правёў больш за 5 гадоў. Наступны філосаф і метадолог, наш таксама калега па тэлеканалу Белсат, Владзімір Мацкевіч, асуджаны на 5 гадоў быў. Адбыў зняволены крыху больш за 4 гады. Журналіста беларускай службы радыё «Свабода» Ігора Лосіка ў снежні 21-го судзілі на 15 гадоў зняволення. За кратамі ён прабыў больш за 5 гадоў. Журналіст і кіраўнік гарадзенскага цэнтру гарадскога жыцця Павел Мажэйка асуджаны на 6 гадоў. Быў у зняволенні 3 гады, прыкладна столькі ж журналістка Ларыса Шчыракова, асуджаная на 3,5 года. Журналіст Яўген Меркіс, таксама наш калега з тэлеканалу Белсат, асуджаны на 4 гады, правёў за кратамі амаль 3 гады. 5-гадовы тэрмін журналісткі Ірыны Слаўнікавай меўся скончыцца на лета ў траўні, але хутка ўжо будзем вельмі радыя вітаць яе на свабодзе. Актывіста і блогера Паўла Вінаградава, асуджанага на 5 гадоў, за кратамі трымалі амаль 4 гады. Таксама вядома пра вызваленне журналісткі Алены Цімашчук, журналіста Паўла Падабеда, рэдактара маладзечынскай рэгіянальнай газеты Аляксандра Манцэвіча, відэааператара Вячаслава Лазарева.
Актывісты анархісцкага руху Міколу Дзядка меліся выпусціць сёлета ў красавіку пасля заканчэння 5гадовага тэрміну, але замест гэтага распачалі новую крымінальную справу за нібыта непадпарадкаванне адміністрацыі турмы. Сёння таксама яго будзем вітаць на свабодзе. Актывісту і былому старшыню Маладога фронту Змітру Дашкевічу, які меўся выйсці на волю ў ліпені 23-го пасля больш чым года за кратамі, неаднаразова працягвалі тэрмін паводле таго ж самага артыкулу. Сярод вызваленых таксама ёсць і прафсаюзныя лідары Александр Ярашук і Геннадзь Фядыніч, евангельскі прапаведнік Мікалай Хіла, блогер Дмітрый Казлоў, Шэры Кот, актывісты Еўрапейскай Беларусі Максім Вінярскі, Яўген Афнагель і Андрэй Войніч, лідар партыі зялёных, Дмітрый Кучук, жонка брытанскага дыпламата Юлія Фенер, паплечнік Міколы Статкевіча Сергей Спарыш. На волю выйшла і загадчыца маркетынгавай службы літоўскага санаторыю «Беларусь» Элена Раманаўскіяня, нарадзінка Беларусі з літоўскім грамадзянствам, якую летась асудзілі на 6 гадоў зняволення паводле артыкулу «Агентурная дзейнасць». Фота з ёй апублікаваў у сацыяльнай сетцы экс-міністр замежных справаў Літвы Кястутіс Будрыс. Да журналістаў каля амбасады США ў Вільні выйшла кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі Светлана Ціхановская. Давайте паслухаем, што яна сказала пра вызваленне закладнікаў рэжыму. У яе сёння дзень народзінаў, дарэчы. Мы вельмі радыя, што наши родные, наши сябры будуць на свабодзе, але, канешне, кажучы, называючы рэчы сваімі імёнамі, гэта не свабода, гэта дэпартацыя ў іншую краіну, і мы павінны заўжды трансляваць, што кожны чалавек мае права в такій сітуацыі, што ён мае права на выбар, ці заставацца ў краіне, ці з'язджаць у больш бяспечную краіну. На дадзены момант мы ведаем, што нашы людзі яшчэ не выехалі за мяжы, але мы будзем іх тут чакаць, пакуль яны не прыйдуць. Мы гатовыя прыняць гэтую групу людзей. Учора ў мяне была сустрэча з усімі праваабаронцамі, якія займаюцца палітвязнямі, і мы глядзелі, які у нас капасіці, каб прыняць людзей, то бок гэтую групу мы прымем. Мы, конечно, чакаем на вызваленне ўсіх, і мы дзякуем намаганню прэзідэнта Трампа і высілкі нашых еўрапейскіх партнёраў, каб людзі былі вызвалены. Асобна я хачу азначыць ролю Літвы ў гэтым вызваленні, што Літва, як заўжды, прадастаўляе гэты гуманітарны калідор, каб людзі змаглі вельмі хутка атрымаць візы і выехаць у бяспечную краіну. Ужо зараз у нашай студыі з'явіўся Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік. Вітаем, Віталь. Ну і на відэа... Добрый дзень, хочется сказаць сёння. Нарэшце. З добрымі навінамі. Юрась Зянковіч, юрысты, былы палітзняволены з намі на відэасувязі. Спадар Юрась, вітаем вас таксама. Добрый день, сябры. Спадар Юрась, на правах таго, што вы все-таки далей ад нас знаходзіцеся, то можа вам і першае пытанне. Сённяшнія падзеі сталіся, чым вас здзівілі, магчыма, а што, на вашу думку, магло пайсці інакш? Ну, ведаеце, сёння ўвогуле з раніцы я прачынаюся і гляджу на ўсіх тэлеграм-каналах, што такая цудоўная навіна, што 52 чалавекі едуць в Вільню. І, канешне, раніца, як кажуць, пачынаецца вельмі добра. І я вельмі задаволены тым, што адбываецца. Колькі б людзей не вызвалена, гэта заўсёды гэта вельмі добрая навіна. Адзін чалавек — гэта добра, 14 яшчэ лепш, ну а 52 — гэта лічыце ўвогуле свята, канешне, сёння. Віталь, калі мы кажам пра гэтае вызваленне, нібыта і чакаліся гэтыя навіны, аднак усё ж такі з нейкага боку было нечакана, што выйшлі такія знакавыя фігуры на волю, як Мікола Статкевіч альбо Зміцер Дашкевіч. У цябе якія першыя былі ўражанні? Ну, я б нават не сказал, што гэта было так. Для мяне, прынамсі, асабіста могу толькі за сябе гаварыць, нечакана. Здавалася, трэк ужо наладжаны, менавіта ў гэтым рэчышчы будзе ўсё і ісці і далей. Я думаю, што сёння многа будзе выказана шмат эмацыйных словаў, захаплення, радасці. Давайте, можа, больш пра нешта такое, ну, скажем, абстрактнае, геапалітычнае. Я думаю, важна глядзець на такую больш вялікую карціну гэтага працэса. І тут якраз той выпадак нечасты апошнім часам, калі я пагадзіўся быць цалкам Зеноном Пазняком наконт таго, што часам інтарэсы рэжыму і інтарэсы самой Беларусі, як незалежнай дзяржавы, супадаюць. У дадзеным выпадку ёсць інтарэс пра павелічэнне суб'ектнасці Беларусі, пра яе незалежнасць в нейкіх
прыняцці хаця бы в нейкай ступені прыняцці рашэнняў. І менавіта гэты вось трэк з амерыканцамі, ён падкрэслівае гэтую тэндэнцыю. Зразумела, што тут не все так адназначна. На сёння многія могуць сказаць, што, безумоўна, Масква не пярэчыць гэтаму, паколькі ў Масквы ёсць свой трэк з США на То бок прычыне гэты трэк адносінаў. таксама палітычны, не толькі гуманітарны. Ну, конечно. Ну, ясно, что толькі гуманітарны, ён бы не цікавіў Лукашэнку ні ў якай ступені. За гуманітарных прычынаў ён бы не будзе мець ілюзій наконт гэтай асобы. Нікога б не выпусціў ніколі, калі б не было нейкай палітычнай зацікаўленасці. І, ну, вось мы бачым, што гэта першы рэальны крок за все гэтыя часы, колькі ўжо было вызвалення амерыканцаў. Гэта зняццё санкций з Белавіо. Як это можна ацэніць? Я думаю, тут ввогуле мала хто можа сказаць штосьці крытычнага. Ну, па-першае, все-таки галоўная Белавія летае в Европу, она в Америку не летала, і тут гэта працягвае заставацца санкцыі. Па-другое, ну, гэта дае дазвол амерыканцам і беларускай Белавія купляць у амерыканцаў запчасткі, што павысіць бяспеку палётаў Белавія. Тут як бы нічога Але і прадаваць іх таксама Расіі, да прыкладу. Гэта ўжо другое пытанне. Многія кажуць, што гэта все-таки, ну, немагчыма, што амерыканцы тыя ж самыя будуць за гэтым сачыць, вось, паколькі знімаюцца менавіта санкцыі з Белавія. Вось, так што гэта вось за все гэтыя часы, што мы кажам пра вызваленне палітвязняў, некалькі ўжо адбывалася працэсаў, гэта першы раз, калі США зрабілі не толькі сімвалічныя там пацэлункі ў выглядзе твітаў Трампа, а нейкі канкрэтны крок. І пакуль гэты крок, ну, не выглядае ганебным для США. Другое, што будзе, ну, можа, Алесь хацеў сказаць, другое, што будзе, гэта, конечно, словы про амбасаду США в Беларусі. Гэта вот больш складаны кейс, бо тут мне здаецца, ну вот уявіць себе, што амерыканскі амбасадар вручае граматы, даверчыя граматы Лукашэнку, мне здаецца, пакуль не вельмі так это реалістычна выглядае. Можа быць, нейкая ступень будзе спачатку павялічыць колькасць супрацоўнікаў. Але калі такія лісты Лукашенко атрымлівае ад самога Дональда Трампа, то што там ужо пра гэтыя сімвалізм для США дастаткова важны. І я думаю, в прынцыпе, нам, ну, па вялікім рахунку, не так это і будзе істотна, калі сёння мы говорим, что для демократичных силаў ну, ёсць такая нейкая, ну, амаль згода, амаль кансэнсус, што на сёння галоўнае вызваленне палітвязняў і незалежнасць Беларусі. А задача змагання з рэжымам Лукашэнкі, ну, на сёння многія прызнаюць не вельмі актуальная на канкрэтны сённяшні момант. Калі сыходзіць з гэтага, то і такія пытанні, як адкрыццё амбасады амерыканскай Беларусі, больш ее актыўная праца, скажем так, яно не пярэчыць гэтым першым двум задачам. Спадар Герась, а вось вам тады пытанне. Сёння мы не пабачылі вызваленых Алеся Бяляцкага, хаця было вельмі шмат спекуляцыяў, што Дональд Трамп хоча атрымаць Нобелевскую прэмію міра, і вось вызвалены Нобелевскі лаўрэат, это такая тая чырвоная сцежка, якую ён пасцілаў Пуціну, так, на Алясцы, так, да прэміі міра. Гэтага не адбылося, як не адбылося там іншых знакавых вызвалення палітвязняў. Што можа быць прадметам здзелкі, я так разумею, у наступным рандзе, так, у наступнай ітэрацыі паміж Вашынгтонам і Менскам, я маю на ўвазе і саступкі з боку Менску і з боку США. Як вы гэта бачыце? І калі это можа адбыцца? Ну, я поднесусь до слова шановного Федора Віталя, что я на конт Белавии не перебольшивал снятие санкций из них, потому что технично так, санкции на Белавии это менавіта санкции на авиаперелеты, але санкции на поставки запчасток для авиационной техники их никто не снимает, и я особисто не пачуў того, чтобы эти санкции сдымались. В моем разумении, что санкции с Белавии это то, что она теоретично может летать в Америку. І теоретично яна може відправляти свої самоліти для ремонту на американські некие заводи, того ж Боїнга, для того, щоб їх ремонтувати і обслуговувати. Але це не значить, що Лукашенко ніхто дозволить, що називається, барижити запчастками в Росії. Що стосується наступного раунду перемовин, ну, давайте поглянемо щиро на ситуацію в Білорусі. Тобто Лукашенко потрібні гроші. Потрібні гроші з будь-якої криниці. Будуць это жывыя грошы, добра, ён на гэта згодзіцца. Будзе гэта магчымасць арганізоўваць нейкі кантрабанду ў Расію, і ён згодны за гэта. То есть, канешне, вось гэта магчымасць ремонта самалётаў адчыняе пэўную форму магчымасцю для рэжыму Лукашэнкі ў кантрабандзе пэўных матэрыялаў ў Расію.
Але давайте пакуль не будем перабольшваць, давайте паглядзім на больш дэталёвыя дакументы. То есть зняцце санкцый з Белавіі гаворыць толькі пра то, што тэарэтычна Белавія можа летаць з США і ні пра што будзе. Віталь, сёння Лукашенко таксама казаў пра вось недальнабачныя крокі суседніх дзяржаў, якія зачыняюць межы. Маецца на увазе, канешне ж, Польша. І тут пытанне, некаторыя эксперты звяртаюць увагу, што ціск Варшавы акурат такі аказаўся слушным, і многіх журналістаў, якія у ранейшых часах супрацоўнічалі з Белсатам, былі вызваленыя сёння, і менавіта гэтага дамаглася Варшава. Ці ўсё ж такі амерыканская адміністрацыя? Ну, я неважно, кому лаўры, але заўважу, што все-таки самы галоўны пунктик противостояния Польши и Беларуси Анджей Пачобут не вызвалены, пакуль на дадзены момент няма таких это самая галоўная разменная монета в руках Лукашенко. Другое, мы вельмі важны тут некалькі інфармацыйных нагодаў. Кітайскі міністр замежных спраў Ан І знаходзіцца заўтра, здаецца, будзе в Варшаве. Так, едзе сустракацца з міністрам Сікорскім. Так, і галоўнае, што кажуць, ну, гэта закрыццё межаў, яно, перш за ўсё нанесе шкоду Китаю, адправкі его тавараў в Европу. І на каго тут Китай больш збіраецца ціснуць, на Беларусь ці на Польшу? Відавочна, на Беларусь. На Польшу все-таки у Китая менш магчымасцяў націснуць. Польша прадстаўляе весь еўразвяз, а Беларусь, з'яўляецца такім сатэлітам Китая на сёння палітычным, і ясна, што Китаю прасцей вырашыць пытанне з Беларусю, сказаць, што зрабіце што заўгодна, каб праз 3 дні Польшча там пасля вашых гэтых вучэнняў адкрыла гэтую межу, бо вы нанесеце нам страты. Так што, мне здаецца, вот за гэтым вельмі важна сачыць. Ну, а в гісторыі з дронамі таксама я абвярнуў увагу на одну акалічнасць. Все гэтыя дроны, яны былі без выбухоўкі. Уже доказана. Вось. Гэта такая была праверка, чыста расійская, як мне здаецца, праверка боегатоўнасці Польшы і рэакцыі агульнага НАТО. Ну, яны праверылі і паглядзелі на відавочныя вынікі, што рэакцыя была, як заўсёды, твиттерская солидарность, все натовские там... Хотя 4-й артыкул НАТО был... Ну, поговорили, да, 4-й артыкул об тым, что проводить консультации. Так. Так что, я думаю, такие вот дробные провокации, они будут протягиваться. Спадар Юрай, пытанне вам... Пакуль што мы не маем ўжо чарговага там твіта рэакцыі з боку Дональда Трампа, што да вызвалення палітвязняў, але мы ведаем, што быў перададзены ліст і ад Дональда, ад яго жонкі Мелані, Александру Лукашенко, это было падкрэслена, зроблена і паказана прапагандыстамі дзяржаўнымі. Падарунак завальнага кабінету, гэта запінкі, якія асабіста Дональд Трамп перадаў Лукашенку пра свайго пасланніка Джона Коула. Вось, адкуль такая сентыментальнасць, адкуль такія эмоцыі з боку Трампаў сямейства што да Лукашэнкі, і якія ў іх планы што да Беларусі, на вашу думку? Ну, што датычыць спадарні Меланіі Трамп, то яна заўсёды выступала як адвакат вызвалення всіх палізняволеных, всіх людзей, всіх заложнікаў па ўсім свеце. І тое, што яна перадае вітанне Лукашэнку, наколькі я разумею, ўжо не першы раз. І раней яна таксама звярталася да Лукашэнкі з заклікам вызваліць палізняволеных, вызваліць закладнікоў, як гэта в амерыканскай афіцыйнай тэрміналогіі гучыць. І гэты такія знешнія жэсты, такія прыгожыя жэсты, мне здаецца, гэта тое, што прэзідэнт Трамп з задавальненнем гатовы прадастаўляць Лукашэнку ў любых колькасцях. Ён все ж такі менш схільны да таго, каб аслабляць нейкі санкцыйны ціск на гэты рэжым, і нават зноў-такі падкрэсліў, што тыя ж санкцыі з Белавіі здымаюцца найхутчэй, гэта сімвалічна зняцце санкцыяў, чым нешта канкрэтнае. І такіх запасаў, такіх прыгожых словаў, я думаю, у Трампа яшчэ дастаткова шмат, і мы можам спадзявацца, што такія словы будуць і надалей гучаць. Калі взамен за такія прыгожыя словы будуць вызваляцца людзі, я ўжо пра гэта неаднаразова гаварыў, тым ліку у вас у студыі, што я лічу, што гэта дастаткова справядлівая цана, і я асабіста лічу, што нічога кепскага гэтым няма, калі за такую цэну будуць вызваляцца людзі. Я б нават звярнуў увагу на гэтыя словы, просто 20 секунд, што Трамп у сваім твіце 2 разы ўжо падкрэслівалі, што гэта размова пра вызваленне закладнікаў. То бок не проста, як першы раз ён сказал, за гэта крытыкавалі, сказал, зняволеных, нават не палітычных. Палітычных зняволеных Беларусь не прызнае, так ён яшчэ больш рэзка сказал. Закладнікі, то бок, а хто бярэ закладнікаў? Тэрарысты. Фактычна ён прызнае, што ён размаўляе з Лукашэнкам як з тэрарыстам, які взял закладнікаў. Так, пры этом сёння Лукашенко сказаў, што нам не патрэбныя ніякія зняволеныя, ні палітыкі,
палітзняволеныя, ні ўвогуле ніякія зняволеныя. І ў размове са спадаром Рыбаковым ён заявіў, што мы разумеем, што яшчэ некалькі тысяч ходзяць і скоса глядзяць на ўладу. Віталь, ці гэта значыць, што Лукашенко ўжо зусім прыменшыў гэтую колькасць незадаволеных беларусаў ягоным кіраваннем у Беларусі? Ну і такім чынам все ж таки падкрэслівае, што ўлады уважліва сочаць за тымі, хто можа супрацьстаяць яму. Конечно, всего-то в несколько тысяч разов поменьше. Замест нескольких миллионов сказал несколько тысяч. Спадар Віталь, я перебиваю вас. Спадар Юрас, вибачається так само. У нас інформація, що у Вільні вийшов представник Дональда Трампа Келлог, Джон Коул, але намісник Келлога так само. Давайте послухаємо. We got out over the last few months of 68 people. And we hoped, and we're in negotiations to get all. The number jumps around. Let's say 1,300 people were still in there that should be gotten out. I don't know what the number exactly, but anyway, there's negotiations. I talked to the president of Belarus about this. We've been talking about it for months now, and we're getting closer to doing something. I think that the release of 52 today was a very good gesture, and we talk some more about the other things. What the goal here is to normalize relations between the United States and Belarus. We're not going to interfere with his relationship with Putin. That's not our game. That's his business. But we are going to hopefully have a working relationship with Belarus where we can develop trade, we can develop lots of things. Спадаркон каже про те, что зараз мы не можем развивать отношения с Владимиром Путиным, але хотели бы развивать отношения с Беларусью и с Александром Лукашенко. I arranged a phone call that President Trump did from Air Force One about, what was it, about 10 days ago. He was on his way to Alaska, so it was that day. And they had a very good talk. And the numbers were brought up, and they agreed to further the negotiations. Так, Спадарко каже, што яшчэ перад Аляскай, так, вот этот звонок, калі быў Трампа Лукашенко, і была дамоўленасць пра канкрэтную колькасць вызваленых палітвязняў, якую мы сёння бачым, 52 асобы. Ён сказал, что будут дальнейшие перемовы. Now we had to do something. So what we did is lifted the sanctions on the airline, which happened today. And then the ball was in their court, and they released 52 people today. Now we will come up with something. But I want to speed that up. I want us to have almost a grand move of negotiations what result in normalizing relationship with Belarus and also Ну так, знятыя санкцыі з Белаві, і цяпер, у прынцыпе, мяч на баку Злучаных Штатаў. Таксама чакаюцца новыя крокі па перамовах аб вызваленні далейшай часткі палітычных вязняў. І аднаўленне дачыненняў паміж США і Беларусю. Як ужо заяўлялася пра тое, што вельмі спадзяецца амерыканскі бок аб тым, што будзе працаваць амерыканская амбасада ў Менску. I'd love everybody in Belarus to be happy and have good, all their rights and everything, but I'm doing this one step at a time. Got to get the relationship moving before that can happen. Так, ну і ён расказвае, што перамовы і вот эти вызваленні пакрокава адбываюцца ад раунда да раунда партыямі. Так, рухаюцца ў гэтым. Так, і колькі зоймуць наступныя крокі, это могуць быць тыдні ці месяцы, не ведаю. Намеснік кіраўніка, намеснік Кіта Келлога. For the planes, get them repaired, that kind of thing, but I don't know. What about reopening embassy in Minsk, right? I think that's going to be part of the negotiations. To have normal relations, you usually have an embassy there too. Цяпер пытанне пра адкрыццё пасольства амерыканскага ў Менску, яны працягваюць. Это частка этих перамоваў. You will have to also change some sanctions? Yeah, I don't know. The way we're doing this is not, if you release 17 people, I'll do this.
it's more fluid than that. It's kind of like, okay, you did this good gesture, now we're going to do a good gesture because of that. And they don't know what our good gesture is. Так, спадар Кол кажа пра тое, што ў прынцыпе гэта дзейнічае пакрокава, і калі рэжым Лукашэнкі вызваляе нейкую частку палітвязняў, напрыклад, 17 палітычных зняволеных, Злучаныя Штаты здымаюць часткова санкцыі. Цяпер таксама крок, напрыклад, вось за рэжымам Лукашэнкі пасля зняцця санкцыяў з Белавіі. They did. They did. And what they asked for it in the first time? Just simple, they did it. What? Just they did it. Хтось запитається, кілька горілки випито було What they asked for з Олександром releasing Лукашенко. people? Так як на минулих перемовах To хвалилися. release people, and we said we want a larger number than 14. We love them all now, but it's up to them how many they were willing to release. And it was 52, which is a good number. They asked for more sanctions released? We just released sanctions. Так. Yeah, but Like Було I питання, said, що as it Лукашенко goes хотів від on, політв'язнів, we і will вони go сказали, to що a grand ось move. кольки ти визволяєш, так. І яни фактично, як на вагах, так, кількість визволених політв'язнів і глибиня зняття санкцій. Вельми цинічно відбувається гандаль людьми. Але з іншого боку, не ўсе моманты, не ўсе падрабязнасці могуць, канешне, агучваць тыя, якія ідуць за зачыненымі дзвярыма, бо самыя перамовы апошнія цягнуліся 2 дні. Так, прынамсі, сведчыла жонка Джона Коула. І ён нават адсутнічаў на тэлефоннай сувязі ўвесь гэты час. Так, бо тэлефоны меліся быць выключаныя. Ён не ведае, дзе знаходзіцца Мікола Статкевіч, таму што была ўжо інфармацыя, што Мікола Статкевіч знік з нейтральнай зоны паміж беларускім і літоўскім памежжам. Тут трэба бэкграунд Джон Коул пакуль не ведае, дзе знаходзіцца палітык. Што былі 4 асобы разам з Міколам адмаўляліся пакідаць Беларусь. And that is release of prisoners. That will expand as negotiations expand. You don't do it all in one day. It takes a long time, and it takes a building of trust, and seeing is believing. Так, пытанне пра перспектывы вызвалення далейшае беларускіх палітвязняў. Ён кажа, што это доўгі шлях, і ну, але мы на ім знаходзімся, так. Ну і, конечно, што трэба заваяваць давер адзін у аднаго. Of course there are, and I just explained to everybody the plan to do that. Now, if you don't Ну like так, the і було plan, питання, коли буде більше come on over and визволених. join the team. Він каже, що Джон Кол, хлопець, що я сьогодні шмат визволив, було визволено. Причому досить знакових політзневолених. Tasked me to do what I'm doing. President Trump wants these relationships. He wants them to go on and build. And that's what we do. Ну так, і гаворка про те, що цей шлях ось довгий по визволенню, про який казав Джон Кол, він казав, що отримав це завдання Дональда Трампа. Ну і на цьому шляху треба вибудовувати ще цей діалог, вибудовувати довіру один до одного з боком. Today, 52 were released, and 8 new political prisoners have appeared. Так, і тут питання про те, що 52 було в'язня визволено, але із 9 днями було признано новими політв'язнями. Коли гэта скончиться, було питання, ну і спадар Джон Кол сказав, that's it, на цьому все. Вертаємося у студію господарства. Господарство, які ваші реакції після того, що почули, коли почули? Ну, так, я не все чула, але мне здаецца, это вот вельмі важное пытанне, што было ў канцы узнята, тое, што мы называем спыненнем рэпрэсіяў. Паколькі, ну, асабліва гэта, па шчырасці, гэта ўзмацнілася за апошнія месяцы. Рэжым нейкі акашалелы, ён штампуе крымінальныя справы з намнога большай хуткасцю, чым раней, і гэта і сведчаць і праваабаронцы, і нават
звычайныя назіранні жыцця. Вось яны, конечно, хацелі паспець там да жніўня, вось, каб гэты тэрмін так званы даўнасці, да, паспець пачаць крымінальныя справы да заканчэння этого 5-гадового тэрміна даўнасці. І ніякіх прыкмет таго, што гэтыя рэпрэсіі зніжаюцца, няма. А ці не гэта павінна быць галоўным пытаннем, якое павінны ставіць амерыканцы? Мне здаецца, яны нейкім чынам ставяць, але беларускі бок абсалютна абвяргае, кажа, это не ваша справа, давайте не забірайцеся, не прасіце занадта шмат ад нас, давайте зараз хаця б вот на гэтых спынімся. Вось, але гэта павінна быць наступным крокам в тых далейшых, ну, скажем так, крокаў насустрач, якія будуць рабіць гэтыя два бакі, каб пытанне спынення рэпрэсіяў стаяла, і вся наша, дэмакратычная супольнасць і палітычная праваабарончая павінна ставіць гэта пытанне ў прэсе і перад амерыканскім кіраўніцтвам. Спадар Юрась, а вы бачыце рэалістычнай такую задачу, вось, пра якую кажа спадар Віталь, каб цалкам спыніць рэпрэсіі, хоць нейкай там дасяжнай нам перспектыве? Мне здаецца, што ставіць нейкія задачы перад амерыканскай адміністрацыяй, каб яна паўплывала на Лукашэнку, гэта досыць наивно, потому что Лукашенко будет рабіць тое, што ён лічыць неабходным рабіць. І сапраўды, як слушна заўважыў Віталь, што сёння вызвалі 52 закладніка, завтра ён возьме 10, 20, 100, 150 новых закладнікоў. На гэта цяжка паўплываць. На што можна паўплываць, это менавіта на вызваленне пэўных знакавых фігураў. Як сёння гэта адбылося. І зноў-такі хачу яшчэ раз падкрэсліць, што тое, што я пачуў у прамове спадара Коўла, гэта тое, што амбасада ў Мінску ўсё яшчэ не адчыняецца. Тому амерыканцы па-ранейшаму трымаюць эту моркаўку перад тварам Лукашэнкі і гавораць, што мы адчынім, але давайте яшчэ пагаворым, давайте яшчэ пойдзем насустрач. І я зноў-такі пачуў пацверджанне сваёй тэорыі, што збольшага тыя крокі, якія Трамп зараз робіць адносна да Лукашэнкі, яны збольшага сімвалічны. Гэта зняццё санкцый з Белавіі, мала чым дапаможа Белавіі як такавой, таму што в Европу яны ўсё роўна лётаць не могуць. Будуць рамантавацца самалёты, але гэта можа нават в гэтым месцы пэўны пазітыў, таму што ўсё ж такі Боінг, які не рамантаваўся шмат гадоў, ён робіцца ненадзейным, і ці калі рамонт робіцца дзесьці на нейкіх левых прадпрыемствах, няхай лепш яны абслугоўваюцца ўсё ж такі на Боінгу, і няхай нашыя суграмадзяне Беларусі лётаюць больш бяспечна. Так, і тут Франак Вячорка паведамляе, што яшчэ не ўсе палітвязні прайшлі нават мяжу, ўсё яшчэ чакаем іх прыбыцця да Віленскай амбасады. А пра каго гаворка вядзецца, прынамсі на паўгадзіны таму перад эфірам было вядома, што 4 асобы. Гэта лідар прафсаюзаў незалежных, адзін з лідараў Геннадзь Федыніч, гэта наш калега і філосаф, метадолог Уладзімір Мацкевіч, Мікалай Статкевіч і актывіст Максім Вінярскі. Еўрапейскай Беларусі Максім Вінярскі, яны адмовіліся пакідаць Беларусь прымусова і знаходзіліся на нейтральнай тэрыторыі. Выйшлі з гэтых аўтобусаў, якіх іх перавозілі, і стаялі на нейтральнай тэрыторыі. Вось Франак паведамляе, што дагэтуль яны там знаходзяцца. І на вашу думку, бо Павел Сапелка, юрыст «Вясны», ужо выказаўся, што гэта не акт дабрыні з боку Лукашэнка, а чарговы інструмент рэпрэсій, бо гэта прымусовая дэпартацыя палітвязняў. Так, спадар Юрась. Юрась, вось вы там пабывалі за стенках турмы, вам было куды вяртацца ў ЗША, але вы і стасаваліся, там камунікавалі з палітвязнямі, у тым ліку, з якіх сёння вызваляюць. Гэта складаны, цяжкі выбар, і наогул, наколькі гэта добрая навіна, што іх вызваляюць, але адразу выдвараюць з краіны? Ведаеце, давайте сыходзіць з таго, што магчыма рабіць сённяшняй сітуацыі. Мне здаецца, што той крок, які робяць узеты пералічаны 4 чалавекі на чале з Міколам Статкевічам, мне здаецца, што той крок, канечне, прыгожы, мужны, але ў гэтай сітуацыі ён досыць бессэнсоўны, таму што так ці інакш, варыянта два. Або яны вернуцца ў Беларусі, іх зноў закрыюць, або яны будуць все ж такі дзейнічаць за мяжой, і мне здаецца, што гэта будзе больш карысці. Таму я б звярнуўся да гэтых шаноўных людзей, я всіх іх ведаю, всіх іх паважаю, што давайте все ж такі езжайце ў Літву, давайте сыходзіць з таго, што рэальна магчыма зараз рабіць, і давайте все ж такі аб'ядноўваць высілкі
на дасягненне пэўных рэалістычных мэтаў, потому что зноў-таки гэта зноў прыгожая пастава, але досыць бессэнсоўная, то есть я не поеду з Беларусі. Прыгожы крок. Дарэчы, ужо Владзімір Нікляеў, паэт, апублікаваў верш, прысвечаны Міколу Статкевічу. Яны разам, нагадаю, у 2010 годзе вылучаліся на пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Цябе не зламалі, твой дух на муку не змалолі, праз турмы, праз краты ты крочыш дарогай да волі. Па гэтай дарозе гісторыі коціцца кола і крочыць айчына, ты верны ёй рыцар Мікола. Спадар Юрась, у мяне яшчэ пытанне, вось з пункту гледжання закону, ці могуць умоўна беларускія ўлады не ўпусціць нейкім чынам Міколу Статкевіча, калі той адмовіцца ісці ў Літву? Наколькі я ведаю заканадаўства беларускае, не, такой магчымасці няма. Грамадзянін Беларусі мае права ехаць. Іншая справа, што калі яго няма на руках пашпарта, то его могуць аштрафаваць зноў-такі за тое, што ён спрабуе ехаць без належных дакументаў. Але не ўпусціць яны яго, безумоўна, не могуць. Іншая справа, што яны могуць ушчаць чарговую якую-небудзь крымінальную справу, згадаць яшчэ што-небудзь і вярнуць яго назад у глыбоцкую калонію. Мне здаецца, што ад гэтага не выйграе ніхто. Ні сам Мікола, ні ягоная сям'я, ні шырокая дэмакратычная супольнасць, ні тыя людзі, якія знаходзяцца за мяжой. Таму, спадар Мікола, прыязджайце ў Вільню, давайце лепш сустрэнемся і пагаворым, што рабіць далей канструктыўна. Я трошки, может быть, альтернативно это гляжу. Я вот гэтым кроком, не так критично оцениваю. Я им в певном сенсе захапляюся, паколькі ён ставіць перед беларускай уладай, такие проблемы, просто показывая их незаконность дзеянняў. Человек, по-перше, все-таки пашпорт, напэўна, им выдаюць. Во всяком разе, папярэднія были вызволены с пашпортом. Человек с белорусским пашпортом, кто может забараніць ему застаться внутри Беларусі? Як это будзе выглядаць, калі Міколу зараз зноў закрыюць? Як это будзе выглядаць перед амерыканцамі, которые дамовіліся, і што, беларускія ўлады зноў его пасадзяць? Я думаю, Мікола, конечно, зараз на его там, мы не ведаем, кто з ім можа сустракацца, его будуць угаворваць, это не рабіць. Но вось такі, просто крок, мне здаецца, ён не просто прыгожы, а ён прынцыповы, і ён на баку закона, гэты крок. Я беларускі грамадзянін, я патрабую, каб мяне не вывозілі гвалтоўна з Беларусі. Я хочу застацца ў сваёй краіне, кажа Мікола. І, на мою думку, таксама учынак можа важны і для будучыні, для самого факту, каб зафіксаваць у гісторыі Беларусі, што гэта была прымусовая дэпортацыя, па-першае. Як з Марыяй Калеснікавай, таксама. І гэта, я хацеў задаць пытанне, ці это другі філасофскі карабель, пра які жартавалі, што і ў нас такая будзе гісторыя. Вось яна адбываецца, гэтыя аўтобусы выязджаюць. І вось тут пытанне, калі цяпер вызвалі 52 палітвязні, 52 асобы за паслабленні ці санкцыі, мы так і не дамовіліся, што это было, паслабленне для Белавіі ці зняццё санкцый, то што вось гэтыя 1300, пра які таксама сёння зноў казаў Джон Кол, 1300 эту лічбу называў вязняў, то бок гэты працэс будзе тады так расцягнуты, гэтыя аўтобусы будуць рэгулярна выязджаць з краіны, вот як это застанецца ў гісторыі нагу Беларусі? Застанецца так, як это застаецца. Я абсолютно згодны з Віталем, што гэта поўнае беззаконне. Безумоўна, што ён робіць. Але, скажыце, калі ласка, я апошнія 30 з хвосцікам гадоў Лукашенко не займаўся тым, што ствараў беззаконне. Пра што мы гаворым? Мы хочам заклікаць Лукашенко да законнасці, мы хочам заклікаць яго да соблюдзення нейкіх нормаў Канстытуцыі, так ён растаптаў Канстытуцыю яшчэ ў 96 годзе. Пра што тут далей гаварыць? У момант, калі ён збіваў дэпутата Верховного Совета, ягоныя быкі збівалі дэпутата Верховного Совета в зале паседжання парламента, пра якую законнасць мы гаворым? Безумоўна, гэта трэба зафіксаваць, а тое, што зараз адбываецца, трэба зафіксаваць, трэба гэта заўважыць, што людзі дэпартуюцца незаконна. Я хочу нагадаць, дарэчы, наконт пашпартоў беларускіх, што мяне дэпартавалі без пашпарту беларускага. Але сыходзіць трэба з рэальнасцю. То есть зараз перед гэтымі спадарамі стаіць выбор вельмі просты. Або быць на волі ў Літве, або быць у турме ў Беларусі. Мне здаецца, што Лукашенко наплюе на закон яшчэ раз і знойдзе яшчэ адну прычыну дзеля таго, каб іх закрыць чарговы раз. Ці прыйдзе таксама да думкі Лукашенка, што варта гэтых людзей забраць проста грамадзянства, як это было ў Савецкім Саюзе, Віталь? Для гэтага таксама няма ніякіх законаў пастава. Яны все-таки, ведаеце, у іх такая ёсць звычка дзейнічаць па закону. З часам спачатку незаконна, а потым яны прыдумляюць законы, якія іх незаконныя дзеянні
апраўдваюць вось і ну дзеля некалькіх асобаў все гэта вводзіць пазбаўленне грамадзянства, я думаю, не будзе сэнса, але ну мы зараз абмяркоўваем сітуацыю, якая ну можа вырашаецца літаральна ў гэтыя хвіліны і ну канешне мы просто так ацэнілі, я даў такую пераважна маральную ацэнку, мне все-таки здаецца нейкім чынам Міколу угавораць перасекчы мяжу і ну такі мой прагноз на сёння, і але калі вот ён все-таки упираецца, не хоча это рабіць, то вот я даў гэтаму такую, скажем так, маральна расную ацэнку. Зараз тут бус пад'язджае пад амерыканскую амбасаду ў Вільніце, таксама знаходзіцца Ганна Русінова, наша карэспандэнтка, і дзе чакаецца прыбыццё 52 вызваленых асобаў з Беларусі. Давайте паглядзім, што там адбываецца. Вось гэты бус, журналісты вакол, і не адзін бус. Ну, вывозілі, мы бачылі, на аўтобусах мазах шэрых, на беларускіх аўтобусах. Далей ўжо там маглі проста людзей, канешне, На перасадзіць. мяжы, так. І на мяжы... Так, і тут перадаюць калегі з Вільні, што цяпер першая невялікая група палітвязняў прыбывае, а іншым палітвязням яшчэ афармляюць пашпарты. Плюс мы нагадваем, што Франак Вячорка... Афармляюць візы, я так разумею, у тым Франак ліку. Вячорка толькі што паведаміў, што яшчэ не ўсе палітвязні прайшлі мяжу, але бачым ужо вось першая партыя на падыходзе. Карцінку мы эту пакінем, таму будзем за ёй сачыць. У мяне яшчэ было пытанне да гаспадарства датычна вызвалення. Так, мы ведаем 52 асобы, спіс уже ёсць, ён не до конца аўтарызаваны, таму на 100% я бы гаспадарству не давяраўся, што вы знойдзеце ў інтэрнэце, трэба, каб яшчэ все палітвязні прыбылі і тады пераклічку зрабіць. Але мы ведаем дакладна, што Владзімир Мацкевіч у гэтым спісе ёсць, які пісаў вось у апошніх сваіх лістах з турмы, што ён шмат піша, што ў яго шмат ідэяў, што ў яго шмат задачаў для дзейнасці на волі. Тут вялікая колькасць і журналістаў, і грамадскіх дзеячоў з вялікім вопытам. Што гэтыя людзі, вось спадар Юрас, можа ад вас пачнем, бо вы там былі і таксама вярнуліся ў грамадскую палітычную дзейнасць, так? Што вось гэтыя людзі, гэтыя імёны могуць даць дэмакратычным сілам за мяжой, ці павялічыць яны патэнцыял, якія магчымасці для нас яны большыя даюць? Ну, в першую чаргу трэба прадбаць пра здароўе гэтых людзей, таму што я асабліва рады, што вызваляецца спадар Ярашук, спадар Мацкевіч, спадар Афнагель, таму што мы былі ў суседніх камерах в Магілёўскай турме. Вось, я ведаю, што яны там таксама знаходзіліся, бачу іх дакументы ў медычнай частцы. Вось. Давайте спачатку дадзім людзям крышачку вздохнуць свабодай, няхай яны падлечацца, таму што шмат у каго праблемы са здароўем, шмат у каго псіхалагічныя праблемы. Гэта все трэба выправіць, а далей уже будзем, дадзім 2-3 месяцы, і далей уже няхай себе знойдуць новай сітуацыі і самі для сябе вырашыць, ці хочуць яны далей прымаць удзел у грамадскай палітычным жыцці, ці не хочуць, і калі хочуць, то ў якой форме. Зараз гэта цяжка прагназаваць, таму што мы не ведаем проста, які псіхалагічны стан здароўя. Так, безумоўна, завтра ўжо запланаваная адмысловая прэсавая канферэнцыя з вызваленымі палітвязнямі ў Вільні. Я думаю, шмат каго цікавіць пра іх планы, і ўжо завтра мы гэта даведаемся. У мяне яшчэ пытанне адносна супрацы паміж Менскам і Вашынгтонам. Сёння Лукашенко, прымаючы з дакладам пастаяннага прадстаўніка Беларусі пры АН Валентина Рыбакова, заявіў, што наша галоўная задача стаць побач з Трампам і дапамагаць яму ў місіі па ўстаўленні міру. Віталь, то твоя версія, што за гэтымі словамі стаіць? Ён хоча, каб гэтыя перамовы па міру адбываліся ў Менску? Ну, гэта, безумоўна, это задача максімум, і гэта пра гэтага мы не раз гаварылі в нашых эфірах. Гэта тая, так сказать, той журавель в небе, тая удача, той белы лебедь, якого он хоча злавіць, в адрозненне ад чорных лебедзяў, якія могуць прыплыць. Але, ну, гэта выглядае все малаверагодным, але хаця бы тады, калі не ў Менску, то хаця бы, каб Беларусь нейкай ступені прысутнічала на гэтых перамовах. Ён лічыць, што зараз, калі ён наладзіць контакт з Вашынгтонам, з Трампам, то гэта яму ўжо будзе забяспечана, што калі пачнуцца рэальныя перамовы па міру паміж Расіяй і Украінай, то нейкім чынам беларускі бок будзе прадстаўлены і выглядзе нейкага прадстаўніка, і выглядзе інтарэсаў Беларусі як краіны і Беларусі як пэўным сэнсе ўдзельніка. Краіны, канешне, безумоўна, ну, навряд ці это будзе радаваць афіцыйны Кею, але, ну, калі тут будзе нейкая згода ад Амерыкі, а можа быць
адмоўваць і ад Еўропы, то гэта не тое, што Кіеў будзе радыкальна адмаўляць, паколькі это не самае прынцыповае пытанне для Зеленскага. Ужо паступіў, мы абмяркоўвалі Белавію, ці гэта паслабленне для Белавіі, ці зняццё санкцый цалкам. Ну і Міністэрства фінансаў США удакладніла, што санкцыі супраць авіякампаній Часткова толькі знялі. Так, ліцэнзія апублікавана ўпраўленнем па кантролю замежных актываў, дазваляе праводзіць раней забароненыя аперацыі з адкрытым акцыянерным таварыствам Белавія, беларускія авіялініі. Гэта на ядачынныя кампаніі распаўсюджваецца, аднак дазвол не тычыцца разблокавання актываў, замарожаных па іншых законах США, не тычыцца здзелак з асобамі ці арганізацыямі. Як казаў гаспадар Зіньковіч, гэта моркаўка яшчэ вісіць і вельмі недалёка ад Лукашэнкі. Ее падсунулі пакуль, вельмі маленькае зніжэнне. Фактычна гэта нельга назваць хоць як-небудзь і рэальнай саступкай з боку Вашынгтона. Так, ну, будем паволі тады гэты блок завяршаць. Спадзяюся, што мы зараз пабачым все-таки, як палітвязні прыбываюць. Для спадарства такое пытанне на завяршэнне, бо это адначасова адбываецца перамовы, дыялог США на фоне велізарнай просто каласальнай эскалацыі з суседзямі, перадусім з краін еўразвязу. Польшча зачыніла мяжу, так непонятна там... Зачыняе ў ноч чацвярга на пятніцу, то бок вось ужо праз некалькі гадзінаў. Ну і што, вось эта жалезная заслона нібыта ўжо апусцілася, так, паміж захадам і ўсходам, ну і Беларусь так да захаду не адышла. Але вось гэтыя перамовы, яны нам для Беларусі даюць нейкія геапалітычныя шансы, каб не толькі застацца незалежным, так, ну ці там на ўзроўні сатэліта, як гэта там было яшчэ да 2020 года Расіі, так, але разлічваць на некую прынамсі нейтралітэт, так, і каб еўрапейская таксама цывілізацыя была ў нашай краіне. Ну, ведаеце, я скажу так, давайте не блытаць Лукашенко и лукашенковскую державу с Беларусью, потому что Беларусь это краіна, это все мы с вами, мы все належим до Беларуси. А лукашенковская держава – это нечто абсолютно ворожее, и не треба змешивать понятия. Нехай Лукашенко дбае про свой интерес самостойно. С моего пункту гледжання, мне здаецца, что Лукашенко на сегодня человек, який найбольш зацікавлений тем, как война в Украине протягивается. Так, він говорить про те, що він за мир во всем свете, за то, що він за все хороше, супротив Сілківського. Але ён менавіта, пакуль вайна в Украіне працягваецца, ён можа карыстацца всеми гэтымі плюшкамі геапалітычнымі. Ён патрэбны Путіну, ён патрэбны Сі Цзіньпіню, ён патрэбны пэўнай ступені Трампу, потому что мы чулі падчас папярэдніх візітаў амерыканскай дэлегацыі ў Мінск, што праз Лукашенку пэўна рэч камунікуецца, даносіцца да Пуціна. Ён карыстаецца гэтым всім. І вось гэта ягоная рыторыка пра тое, што ён хоча там, каб Беларусь там была прадстаўлена, пра тое, каб інтарэсы Беларусі былі задбаныя. Но мне здаецца, Лукашенку верыць это сабе не паважаць. Ён як заўсёды гаворыць адно, думае зусім іншае, а мае на увазе яшчэ трэцяе. І у гэтай сітуацыі, безумоўна, я згодны з Віталем, што ягоная блакітная мара гэта тое, каб прыехаў Трамп у Менск, каб прыехаў Пуцін у Менск, каб прыехаў Зеленскі ў Менск, і тады Лукашенко будзе чарговы раз вёдрамі каву падносіць дзеля того, каб яны вялі гэтыя перамовы. Але мне здаецца, што все ж таки до такога не дойдзе, таму што не настолькі важная фігура Лукашенко. А вось тое, што зараз сімвалічна стаіць задача менавіта вызвалення закладнікаў, то што прэзідэнт Трамп актыўна працуе ў гэтым кірунку, і што ён патрабуе там в розных варыянтах там 1300, 1400, 1500 чалавек вызваліць. Гэта, мне здаецца, тое, што Беларусь сапраўды можа атрымаць з гэтых перамоваў, з гэтых кантактаў з Лукашэнкам і з лукашэнкаўцамі, і тая карысць, якая можа быць прынесеная. Ну і на заканчэнне хацеў бы нагадаць, што сёння гэта ўсе падзеі адбываюцца яшчэ ў 24-ю гадавіну таго, што адбылося в Нью-Йорку ў 2001 годзе. Сёння 11 верасня гэта гадавіна трагедыі, і прэзідэнт Трамп, безумоўна, сёння прысутнічае на ўрачыстасцях в Нью-Йорку. І, магчыма, гэта адна з прычынаў, чаму ён не мае магчымасці зараз выступіць з пэўнай заявай з нагоды вызвалення гэтых вязняў. Вялікі дзякуй за гэтую размову, за тое, што змаглі далучыцца да нашага эфіру. Юрася Зянковіча, адвакат, і былы палізняволены, быў з намі на відэасувязі. А таксама Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік і аўтар праграмы «Двубой» на Белсаце.
спадарства. Да, а мы пакуль да навінаў вакол вызвалення палітвязняў. Я нагадаю, што у Вільні каля амерыканскай амбасады цяпер знаходзіцца наша карэспандэнтка Ганна Русінова, і мы чакаем вось-вось, хвіліна на хвіліну прыбыццё 52 вызваленых асобаў з Беларусі. Ну і як стала толькі што вядома, беларусы сабралі палову неабходных сродкаў для дэпартаваных палітвязняў. Збор пачаўся крыху больш за гадзіну таму. Па стане на 18:40 беларускага часу было сабрана 27 000 еўраў. Гэта больш за палову сродкаў, сапраўды, якія патрабуюцца вызваленым палітзняволеным на ўладкаванне жыцця ў чужой краіне. Ну а пакуль мы будзем, канешне, размаўляць таксама з прадстаўніком фонду Байсол, як гэтая дапамога будзе выглядаць, як будзе выглядаць рэабілітацыя, адаптацыя гэтых людзей пасля вызвалення. Пакуль можам тады выпусціць спадара Ніжніка, эксперта у... Спадарства, у нас яшчэ, дарэчы, адным з першых, хто падаў інфармацыю, дэтальную інфармацыю, каго вызвалілі, гэта быў прэзідэнт Літоўскай рэспублікі Гітанас Наўседа. Ён абвясціў, што ўлады Беларусі вызвалі 52 палітычных зняволеных, сярод якіх былі і грамадзяне гэтай краіны. Давайте паслухаем, што сказаў прэзідэнт Літвы. Тое, што адбылося, гэта велізарны дыпламатычны поспех для Амерыкі і ўсіх нас. Разам з дзеячамі беларускага апазіцыйнага руху літоўскую мяжу перасяклі грамадзяне Вялікай Брытаніі, Латвіі, Польшчы, Нямецчыны і Францыі, якія былі ў Беларусі ў зняволенні. Аднак не варта забываць, што ў Беларусі ўсё яшчэ 1000 палітычных зняволеных, сярод якіх літоўцы. Таму я хацеў бы папярэдзіць усіх грамадзянаў Літвы, каб яны ўстрымаліся ад паездак у Беларусь, калі ў гэтым няма неабходнасці, каб пазбегчы непаразуменняў і магчымага пазбаўлення волі. Такое паведамленне, нават у такіх змрочных абставінах. Бо, як вы добра ведаеце, заўтра пачынаецца актыўная фаза вучэння ў захад. Гэта пазітыўны сігнал з боку Беларусі. Магчыма, не варта чакаць вельмі значных саступак. Аднак я хацеў бы падкрэсліць, што намаганні Злучаных Штатаў эфектыўныя дзякуючы вялікай вазе, якую Злучаныя Штаты маюць у міжнароднай супольнасці. Ніякай размовы пра людзей у абмен на зняццё санкцыяў не вядзецца. У гэтым плане ніякага абмену быць не можа. Таму давайце ацэнім гэта як пэўны пазітыўны пасыл. Людзей вызвалілі. А для нас, грамадзяне Літвы, надзвычай важныя. Вялікі дзякуй. Спадарства, давайте яшчэ раз нагадаем, хто ж насамрэч сёння выйшаў на свабоду сярод гэтых людзей. Гэта не толькі грамадзяне Беларусі, але 14 замежнікаў, у тым ліку грамадзяне суседніх краінаў Польшчы і Латвія, таксама Вялікай Брытаніі, Францыі, Нямецчыны. Пра гэта паведамілі журналісты агенцыі Reuters. Ну і адзін з вызваленых, такі топавы, найбольш вядомы палітык, это старшыня беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Народная грамада» Мікола Статкевіч. Яго ў 2021 годзе асудзілі на 14 гадоў зняволення ў межах так званай справы Ціхановскага. За кратамі ён правёў больш за 5 гадоў. І на дадзены момант нават ёсць сведчанне, што ён адмовіўся і знаходзіцца на нейтральнай тэрыторыі, адмовіўся пакінуць Беларусь. Ну а цяпер спадарства бачыць філосафа, метадолага, нашага калегу па Белсату Владзіміра Мацкевіча. Яго асудзілі на 5 гадоў. І амаль адбыў тэрмін, таксама больш за 4 адседзеў выйдзе. А гэта спадар Лосік Ігар, карэспандэнт службы амерыканскай радыё «Свабода». Таксама, спадарства, нагадаем, што за кратамі ён прабыў больш за 5 гадоў. Вызвалены таксама журналіст і кіраўнік гарадзенскага цэнтру гарадскога жыцця Павел Мажэйка. Ён быў асуджаны на 6 гадоў. А гэта наша калега Ларыса Шчыракова, асуджаная на 3,5 гады. Журналіст Евген Меркіс асуджаны на 4 гады, правёў за кратамі амаль 3. 5-гадовы тэрмін журналісткі Ірыны Слаўнікавай меўся скончыцца на лета ў траўні. Яна таксама вызваленая. Вельмі чакаем сустрэчы. Ну і як і з актывістам-блогерам Паўлам Вінаградавым, якога асудзілі на 5 гадоў, за кратамі трымалі амаль 4 гады. Таксама вядома пра вызваленне журналісткі Алены Цімашчук, журналіста Паўла Падабеда, рэдактара маладзечынскай рэгіянальнай газеты Александра Манцэвіча, відэааператара Вячеслава Лазарева, актывіста анархісцкага руху Міколу Дзядка меліся выпусціць сёлета ў красавіку пасля заканчэння 5-гадовага тэрміну, але замест гэтага распачалі новую крымінальную справу за нібыта непадпарадкаванне адміністрацыі турмы.
Ну і актывісту, былому старшыні Маладога фронту Змітру Дашкевіча, які меўся выйсці на волю ще ў ліпені 23-го, пасля больш чым года за кратамі неаднаразова працягвалі тэрмін паводле таго ж самага артыкулу. Пытанне, дзе ён пабачыцца з дзецьмі і жонкай, якія ў Менску. Сярод вызваленых таксама прафсаюзны лідар Александр Ярашук і Геннадзь Фядыневіч, евангельскі прапаведнік Мікалай Хіла, блогер Дмітрий Козлов, так званы шэры кот, актывісты еўрапейскай Беларусі Максим Вінярскі, Евген Афнагель і Андрей Войніч, лідар партыі зялёных Дмитрий Кучук, цяпер вы бачыце на сваіх экранах, жонка брытанскага дыпламата Юлія Фенер, паплечнік Міколы Статкевіча, Сергей Спарыш. На волю выйшла і загадчыца маркетынгавай службы літоўскага санаторыю «Беларусь» Елена Раманаўскіяне, нарадзінка Беларусі з літоўскім грамадзянствам, якую летась асудзілі на 6 гадоў зняволення паводле артыкулу «Агентурная дзейнасць». Фота з ёй апублікаваў у сацыяльнай сетцы экс-міністр замежных спраў Літвы Кястутіс Будрис. Ну і пакуль у Вільню мы не ідзем, няма нагоды, але чакаем. У студыі з'явіўся Зміцер Ягораў, прадстаўнік фонду Байсол. Зміцер, вітаю, добрыя навіны не толькі з Беларусі прыходзяць, але і, канешне ж, у вас. Распавядзі, што ўдалося сабраць вось за гэты невялічкі час? Так, прывітанне, сапраўды добрыя навіны, і тое, што зараз адбываецца на нашай платформе байсолаўскай па зборы грошаў, мы запусцілі спецыяльны адмысловы збор для гэтых людзей, якія цяпер выйшлі на свабоду. І ўвогуле вельмі складана мне зараз сказаць, колькі там грошаў сабрана, тому што гэтая лічба ўвесь час расце. Я заходзіў у студыю 5 хвілін таму, было, здаецца, 26 тысяч сабрана з 50 евро, так. І я думаю, што зараз уже можа быць там каля 30 тысяч, можете спраўдзіць, я тэлефон не браў з сабой у студыю. Ну і, безумоўна, гэта вельмі добрыя навіны, мы вельмі чакалі на такія падзеі і вельмі рады, што яны адбываюцца. Апрача таго, вось задаемся сёння пытанням, і многія палітыкі да таго, як стала вядома пра гэты трэк перамоў паміж Вашынгтонам і Менскам, задаваліся пытаннем, ці змогуць еўрапейскія краіны прыняць такую колькасць былых ужо палітычных зняволеных. Хаця пакуль што гэта ўсяго 52 чалавекі, тым не менш. Як вы бачыце развязанне гэтай праблемы? Безумоўна, патрэбная добрая воля гэтых краінаў. І мы, я думаю, усе беларусы, вы пагадзіце са мной, што мы вельмі ўдзячныя Літве за тое, што Літва прымае гэтых людзей, прымае нашых беларусаў, хоць выглядае гэта, безумоўна, як выдварэнне. Дэпартацыя, выдварэнне, я б сказаў, з краіны, грамадзянаў той же самай краіны. Гэта проста недапушчальна, гэта немагчыма. Але гэтыя людзі знаходзяць, прынамсі, часовы прытулак у Літве, і гэта выдатна. Калі будзе вызваленне такое больш маштабнае, там 1300 чалавек, натуральна, оно не зможа адбывацца ў адзін момант, у адзін дзень. Не будзе так, што дзверы адкрыюцца, альбо ўсіх пагрузяць у вялікія аўтобусы і калоны адправяць. Калі будзе такое вызваленне масавае, хутчэй будзе выглядаць як гэтае сённяшняе. Будзе прыязджаць там некалькі аўтобусаў. Можа, сёння 52, можа, калі будзе яшчэ масавае вызваленне, можа, сотню так зараз. Ось як Джон Кол акурат і казаў у Вільні каля амерыканскай амбасады. Бо гэта складана таксама тэхнічна, працэдуральна зрабіць візы там у адзін момант. А што да этой ідэі, пра якую агучыла днямі ў офісе Светлану Ціхановскую, была агучана датычна размяшчэнне, як ім падтрымаць, бо 50 тысяч збіраецца, это, я так разумею, это нейкі такі стандарт, што на это, там беларусаў 38, так, асоба, і 50 тысяч евро, это на першы час палітвязням. Але мы ж разумеем, што па 1000 евро, это так, это, можна сказаць, это нічога, так, і вось тут пытанне, вось эта ідэя, што размяшчаць іх в лагеры нейкім спецыяльным, так, на якім этапе цяпер ідзе абмеркаванне гэтай гісторыі, дзе іх размяшчаць, гэтых палітвязняў, ці это будуць нейкія рэабілітацыйныя праграмы, так, ці ўжо ёсць нейкая цэнтралізаваная сістэма. Вельмі класна, што праца над гэтым уже вядзецца, што пра гэта думаюць. Мне вельмі не падабаецца слова лагер. Я вось не ведаю, не мусіць быць лагер, не мусіць быць. Як заўгодна назавіце, толькі аднаго ў другі лагер. Так, я перакананы, што мы зможам запікавацца гэтымі людзьмі. Тое, што ты кажаш пра гэты збор 50 тысяч, сапраўды гэта не такая вялікая квота. Па-першае, кожны з гэтых палітвязняў, у тым ліку тыя, хто маюць акрамя беларускага грамадзянства яшчэ іншае, яны могуць атрымаць ад байсола па 1000 евро проста дапамогі.
А вось гэтыя грошы, які мы цяпер збіраем, гэта яшчэ дадаткова, таму што людзі прыехалі ў розным стане, з рознымі патрэбамі. Хутчэй за ўсё, гэтая квота не будзе падзелена так, што усе аднолькавую квоту, а будзем глядзець, якія ў людзей патрэбы, што яны будуць гаварыць, што ім трэба паправіць па здароўю, напрыклад, ці іншае. Ну, але гэтых сродкаў такі мінімум, які патрэбны. Акрамя таго, яшчэ у нас там стаіць 50 тысяч у гэтым зборы мэта, але это не азначае, што мы 50 тысяч збярэм і ўсё закроем і ніхто не зможа данаць. У нас так выглядае часта, што збіраюць нашмат больш сродкаў, чым мы ставім гэтую мінімальную квоту. А ёсць нейкая паняцце таго, што аднаму з вызваленых палітвязняў размяркоўваецца адная сума, а іншаму іншая. Ці гэта так не дзейнічае? Усім гэта ўсё аднолькава? Кожны палітвязень атрымае па 1 тысячы, это фіксаваная квота, на которую просто могуць разлічваць па змоўшванню, і рэшту мы будзем глядзець проста індывідуальна, глядзець, якія патрэбы ёсць, і спрабаваць знайсці нейкі баланс. Цяпер пра гэта складана сказаць, але цяпер у нас такое бачанне. Ну, але это ж не толькі байсол, это ж і некая сетка фондаў, так? Я так разумею, ты цяпер кажаш толькі ад байсола канкрэтна дапамога. Якія яшчэ магчымасці ў палітвязняў ёсць? Ёсць вельмі класныя іншыя арганізацыі, ёсць байхелп, ёсць арганізацыя ініцыятыва вольная, якія дапамагаюць тым, што арганізоўваюць ментарства для былых палітвязняў. Я сам валанцёр у гэтай ініцыятыве. Напрыклад, калі сям'я выязджае ў іншую краіну, ты ім проста дапамагаеш, як пайсці рахунак зрабіць, як пайсці падацца там на часовы побыт, калі ты ў Польшы і так далей. Ёсць цэлая палітра вось гэтых магчымасцяў, акрамя байсола, і тут, канешне, важна нам скаардынавацца ў межах таго ж гуманітарнага фонда, а таксама як супольнасці дапамагаючых арганізацыяў. Так. Ой, выбачайце, я заглядзеўся на фотку. Мікалай Статкевіч працягвае знаходзіцца на нейтральнай тэрыторыі паміж Беларусі і Літвы. Ён адмаўляецца быць прымусова дэпартаваным фактычна са сваёй краіны. Паглядзім, як это будзе гісторыя развівацца далей. Ну і мы таксама ведаем, што, напрыклад, палітвязень Зміцер Дашкевіч, ён пакінуў таксама, яго прымусова дэпартуюць цяпер у Вільню, і вядома, што жонка, дзеці все ў Менску, і вось нават не ведаю, што канкрэтна, да, байсол можа ў гэтай сітуацыі зрабіць, але наколькі, в прынцыпе, так, магчыма такая сітуацыя, што палітвязень прыехаў сюды, так, быў вызвалены, але пасля вяртаецца ў Беларусь. Ці ён можа такім чынам разлічваць на дапамогу? Так, безумоўна, калі нават вернецца пасля. Безумоўна, ён можа разлічваць на дапамогу ў любым выпадку. Адзінае, вядома, што ёсць такі момант, што мы прызнаны экстрэмісцкай арганізацыяй. І калі чалавек атрымае ад нас дапамогу і вернецца ў Беларусі, улады Беларусі пра гэта даведаюцца, то можа быць чарговая крымінальная справа. Таму, натуральна, мы нідзе там не вывешваем спісы, хто атрымаў дапамогу, хто не атрымаў, хто до нас звярнуўся, хто не звярнуўся. Гэта ўжо справа толькі паміж намі і гэтым чалавекам, і ніхто пра гэта больш не будзе. І што вот рабіць? Это сям'е выязджаць? Это я разумею, ты не спецыяліст в этом, да, не твоя это дзялка, але вот як практычна вязні ў такіх выпадках, вы ж працуеце увесь час з вязнямі, которых толькі вызваляюць, і што вязні забіраюць свае сем'і таксама з карнямі? Гэта вельмі часта так гісторыя выглядае, таму што ім проста не даюць спокою ў Беларусі. Іх ставяць вось на гэты надзор, на гэты ўлік, іх цягаюць, іх застрашваюць, ім не даюць, асабліва калі яны ў спісе экстрэмістаў, нічога немагчыма ў Беларусі зрабіць. Картку немагчыма сабе завесці ў банку, адкрыць сім-картку, завесці, уладкавацца толкам на працу немагчыма, то бок яны робяць жыццё невыносным чалавека і цэлай сям'і, і робяць все, каб выштурхнуць цэлую сям'ю. Бок тут гаворка, я вот і падкрэсліваю, што пра дэпартацыю не толькі канкрэтных нейкіх асобаў, а і сем'яў гэтых асобаў, і дзяцей гэтых. Безумоўна, это абсолютна бесчалавечная сітуацыя. Напрыклад, я сёння бачыў ці то пост, ці то каментар спадарні Дуліна, якая таксама была выведзеная з папярэдняй раунда. Так. І яна піша: калі б я ведала, калі б я магла тады падумаць пра тое, што можна не выйсці вось як Статкевіч нікуды, бо яна не хацела выязджаць з Беларусі. Яна хацела, нават калі адбыць тэрмін да канца, яна хацела застацца ў Беларусі, там ейны дом, там все ейнае жыццё. Маці ў е там, так. У кожнага свая гісторыя, кожнага ёсць. Ужо вось акурат можна агучыць іншую лічбу, сабралі больш за 32 тысячы еўро. Выдатна. За колькі часу? Гэта, гадзіны паўтары, плюс-мінус. Вялікі дзякуй усім, хто далучаецца да гэтага збора, ініцыятывы. Гэта проста вельмі
не толькі карысна для гэтых людзей, але для нас, як для арганізацыі, мы просто адчуваем, што Ну і цікава так, што працуем это не ў недарма, самы да. праймавы час, так, у Еўропе яшчэ нават не паўсюль закончыўся рабочий дзень, а людзі так ужо пачынаюць сочыць за тэмай і даюць грошы. Зміцер, як у былога белсатаўца не магу не запытацца пра твае пачуцці, калі даведаўся, што шэраг журналістаў, якія супрацоўнічалі з нашым тэлеканалам, сёння выйшлі на свабоду. Вялікая радасць, вялікая радасць. Зараз, вось, калі вы зачытвалі імёны і паказвалі фотаздымкі, я бачу, я просто палову з гэтых людзей ведаю асабіста альбо працаваў. Ну і тут, конечно, сэрца замірае ад гэтага. Вельмі, вельмі бракуе тых, хто яшчэ не выйшаў. Так? Вельмі чакаем Кацю, Андрэю, іншых нашых калегаў. Бо калі яшчэ не было гэтага спіса, прынамсі арыентацыйнага, весь час была надзея, што і яна таксама выйшла, і ён яшчэ выйшаў, і тая асоба. Але тыя, хто ўжо цяпер на свабодзе, я вельмі рады. Я вельмі хацеў бы з кожным з них пабачыцца. Спадзяюся, што ў хуткім часе гэта будзе рэальна. Так, нашы калегі перадаюць, што маем выказванне ўжо адносна сённяшніх падзеяў прэс-сакратара Міністэрства замежных справаў Польшчы спадара Вронскага. Я пакуль не ведаю, пра што ён будзе казаць, но але нагадаю спадарству, што акурат сёння так палітвязню вывозяць праз Літву, але і сёння праз некалькі гадзінаў будзе цалкам зачынена мяжа паміж Польшчай і Беларусю. Робіць гэта ў аднабаковым парадку Варшава. Давайте паслухаем, што кажа Вронскі. І нагадаю, што Анджэй Пачобут так і не быў вызвалены сёння ў гэтых партый вязняў, а мы ведаем, што якраз Анджэй Пачобут ёсць вось закладнікам дачынення паміж Менскам і Варшавай. Калі ласка. Сярод тых 52 вызваленых, пра якіх мы ведаем, якія ў спісе прысутнічаюць трое грамадзянаў Польшчы. У тым ліку асобы, асуджаныя на шматгадовыя тэрміны. Таксама там 8 грамадзянаў Беларусі, якія былі працаўнікамі і журналістамі тэлеканалу Белсат ды іншых польскіх медыяў, пра вызваленне якіх таксама дбала польская дыпламатыя. І хачу падзякаваць прэзідэнту Трампу, які асабіста прыняў у гэтым удзел. Спадзяёмся, што ў наступнай групе вызваленых з турмаў Беларусі будзе і Анджэй Пачобут, які цяпер на першым месцы ў нашых чаканнях. Франак Вячорка, галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай, паведамляе, што многія з тых, хто сёння вызваліўся, даедуць толькі да Вільні позна ўвечары, пасля чаго іх размяркуюць па шэлтарах, не па лагерах, не будзем гэтага казаць, як прасіў Зміцер, а на кантакт з грамадскасцю яны будуць выходзіць ужо толькі заўтра падчас адмысловай прэс-канферэнцыі спадарства. Што да стану іхнага, то ён адносна добры, кажа Франак Вячорка, хоць некаторыя маюць патрэбу ў медыцынскай і псіхалагічнай дапамозе, ці фонд BuySol, у тым ліку ваши калегі па BuyHelp, могуць аказаць вось такую дапамогу гэтым людям. Так, я дакіну. Экстранную, так? І я дакіну, вот, і эта псіхалагічная дапамога, это якого кшталту дапамога, з якімі праблемамі палітвязні выходзяць? Мы не займаемся псіхалагічнай дапамогай. Што мы можам гарантаваць адназначна? Это максімальна хуткую выплату вось гэтых грошай 1000 евро. Мы можам таксама праз нашу гарачую лінію, так, альбо ўвогуле, пры прынцыпе, мы як BuySol можам дапамагчы скіраваць да кагосьці спецыялістаў. У нас няма штатных там псіхолагаў, псіхатэрапеўтаў. Мы гэтым не зможам дапамагчы, але мы можам прынамсі быць вось такой кропкай, якая кропкай уваходу. Але гэта магчыма атрымаць, так, правильно, такую дапамогу. Так, але вот з якімі праблемамі ў асноўным палітвязні звяртаюцца? Так. Я магу дакладна сказаць вельмі тыповай сітуацыі, на што палітвязням грошы патрэбны, на што ім патрэбны сродкі, якія ў іх першыя патрэбы. Вельмі часта практычна ўсе нашы зборы, якія прыватныя, асабістыя, яны пра тое, каб зняць на першы час, заплаціць за жыллё на месяц, на два. Гэта закупіць лекі, гэта звярнуцца да доктара, і гэта ўрэшце купіць вопратку па сезоне. Так, то бок яны зараз з калоніі выехалі, што яны на сябе маюць, то яны маюць. Не ведаю, можа яны там з какімі-то пакетамі, з гэтымі турэмнымі, але ім патрэбна таксама нават звычайная банальная вопратка. І все гэта складваецца ў такую квоту, звычайна з таго, што я бачу, такая медиана, можна сказаць, гэта там 2000 евро, гэта вось такой на старт. Это вельмі сціпла, нашы людзі вельмі сціплыя. Яны не просяць там адразу здымаць ім цэлыя кватэры, так? Яны спачатку нейкі пакой, месца ў пакоі, самую танную, звычайную вопратку. Вось гэтая сціпласць, она таксама шмат пра што сведчыць. Дзіма, сёння ў Беларусі вызвалена было 52 асобы, але прызнаных новых 8 палітвязняў. Так? Ну,
арифметика будзе не на карысць, да, бо не на кожны дзень, не на карысць вызваленых, тому што не кожны дзень вызваляюцца яны, а палітвязні ці не кожнага дня. Так, у нас новыя з'яўляюцца. Ты кажаш пра тое, што вось маем шмат дапамогі, ну, шмат, за такі кароткі тэрмін сабральна, шмат дапамогі да тых, которых вы цяпер вывозяць у Літву, а што з палітвязнямі і сем'ямі палітвязняў, которые цяпер знаходзяцца ў Беларусі, ці у вашай арганізацыі даходзяць туды рукі і даходзіць туды дапамога? Так, доходзяць Якая рукі, сітуацыя? доходзяць рукі, доходзяць грошы. На шчасце, у нас ёсць свае каналы, мы можам дапамагаць сем'ям палітвязняў, тых, хто цяпер знаходзіцца ў турмах. Таксама на хіміі мы выплачваем грошы. Мы, натуральна, не могу казаць, якім чынам, так, але ёсць магчымасці перадаваць грошы ў Беларусь. Таксама гэта датычыць не толькі вось такіх збораў, не толькі вось гэтай дапамогі аднаразовай. Напрыклад, недавно у нас быў дзіцячы збор, дзе мы збіралі дапамогу для 250 дзетак палітвязняў. Прыкладна кожны чацвёрты, каля 20-25% гэтых дзетак знаходзіцца ў Беларусі. Вось, таксама перадаем грошы гэтыя туды. Так, а зараз, Віталь, я вот только уже закрыць эту тэму. Окей, ёсць сродкі, ёсць рукі, даходзяць, але гэта гаворка вось пра 1300 палітвязняў, пра якую сёння казаў Джо Кол, таксама. Так, мы ведаем, што насамрэч у Беларусі тысячы, ну, как бы больш у разы за эту лічбу. Просто што многія не афішуюць, многія не хочуць там праблемаў для сваякоў, лішняй увагі праваахоўнікаў і гэтак далей. Кожнага выбар. Але магчыма пасля вось гэтых падзеяў, калі палітвязень становіцца так прадметам гандлю на такім глобальным узроўні паміж Трампам, так і Лукашэнкам, то можа многія захочуць стаць палітвязнямі. Але калі іх няма ў гэтых спісах, калі яны не прызнаныя палітвязнямі, ці могуць іх сваякі звяртацца да вас па дапамогу? Безумоўна, могуць звяртацца, і трэба проста апісаць кейс, што здарылася. Так? Калі ёсць матэрыялы, нейкія справы альбо вырак судовы, таксама можна з гэтым да нас прыходзіць, да нас на гарачую лінію, і мы разглядаем такія заявы і аказваем дапамогу. А вось тое, што ты згадаў, таксама вельмі цікавая тэма, пра тое, што гэта на такім высокім узроўні вядзецца гандаль. Я лічу, што гэта для нас, для ўсіх праваабарончых арганізацый, памагаючых арганізацый, гэта таксама аргумент, каб звяртацца ў тыя ж Злучаныя Штаты, так, іншыя структуры еўрапейскія, якія заклікаюць вызваліць палітвязняў. Ну вось, вызвалілі, а цяпер дапамажыце нам ім дапамагчы. Безумоўна, беларускае грамадства, у тым ліку тых, хто выехаў, так, яны дапамагаюць вось донатамі, але таксама я думаю, што гэта такі моцны аргумент, які мы можам выкарыстоўваць у перамовах, каб гэтае фінансаванне грамадзянскай супольнасці, салідарнасці, яно не спынялася. Зміцер, таксама, магчыма, ведаеш, чуў, прынамсі, раней Андрэй Стрыжак каментаваў вось гэта праца эвакуацыйнай службы Байсолу. Цяпер закрываюцца межы. Польша плануе закрыць межы ўжо з гэтай ночы. Вялізныя чэргі пастаянна мы бачым на мяжы з Літвой, і пры гэтым Латвія ўвяла дадатковыя абмежаванні. Гэта абавязковая анкета, дэкларацыя перад уездам у краіну за 48 гадзінаў. Зараз ведаем, што раскручваецца пастаянна гэта справа беларускага гаюна, 60 фігурантаў, прынамсі. Ці у сувязі з гэтым павялічылася колькасць людзей, якія маюць патрэбу выехаць з Беларусі? Мы не бачым павелічэння нейкага сур'ёзнага істотнага заявак альбо просьбаў дапамагчы з эвакуацыяй. Гэта такая больш-менш сталая лічба. Тое ж самае датычыць і колькасці эвакуацыяў. Калі стала вядома пра вось гэтую сітуацыю вакол гаюна, пра гэты взлом, то мы ў той же самы дзень проста дзесяткі, за адзін дзень больш за 50 дакладных зваротаў было, і потым гэтая лічба пачала спадаць. Зараз гэта справа гаюна, яна, як мы бачым, яна ў прыярытэце ў сілавікоў. Людзей працягваюць арыштоўваць, працягваюць судзіць, але яны спрабуюць зрабіць гэта ціха. Яны не даюць розгаласу ў прапагандзе. Людзі, которые высылалі ў гаюн там год-два таму нейкія фотаздымкі, потым выдалілі чат, выдалілі тэлеграмы і так далей. Некаторыя ўвогуле забыліся пра гэта, яны ўсё роўна знаходзяцца ў небяспецы. Да іх таксама могуць прыйсці. І вось у гэтым самая такая праблематычная рэч. Мы спрабуем там праз свае соцсеткі, праз нашых партнёраў, праз журналістаў казаць больш пра сітуацыю вакол гаюна, каб людзі даведаліся пра гэта. Бо тады яны, прынамсі, ведаюць пра небяспеку, могуць хоць штосьці, хоць неяк падрыхтавацца да гэтага. Альбо прыняць рашэнне, каб выехаць. Тады яны таксама могуць звяртацца да нас, і мы людзей вывозім. Возім людзей, цэлыя сем'і. Закрыццё памежных пераходаў
вядома, ускладняе справу, але на шчасце ёсць яшчэ альтэрнатыўныя варыянты. І проста цяпер кожны дзень мы гэтым займаемся. На гэтым не спынілася, на шчасце, наша праца па эвакуацыі. Ну і вось гэтыя абмежаванні, я спадзяюся, таксама не будуць уплываць на нейкія абмежаванні па эвакуацыі гэтых людзей. Безумоўна, гэта акажа ўплыў. Некаторыя рэчы проста не зможам фізічна рэалізоўваць выезд праз польскую мяжу. Але гэта не спыніць самой эвакуацыі, самой гэтай працы. У нас ёсць свае розныя абхадныя хады, скажем так, як людзей вывозіць, як вывозіць цэлыя сем'і, і мы гэтым досведам карыстаемся. І я думаю, тут все будзе добра. Пакуль Беларусь мае хоць одну мяжу адкрытую, мы людзей будзем вывозіць. Так, Дима, ты уже давно у тэме, так, і памятам тебе і па журналісцкай працы, так, і вось апошнія гады ты працуеш у сферы салідарнасці, так, і падтрымкі беларускай. І бачыш, ты на тваіх вачах, беларусы выязджаюць з краіны, прыязджаюць у краіны Еўропы, так, табе ад гэтага якія это эмоцыі, бо я не ведаю, это добра, што людзі на свабодзе з іншага боку, так, але для многіх эміграцыя это прыносіць не менш, так, чым там турэмныя нейкія перажыванні, таму што у эміграцыі куча выклікаў, так, і даваць рады вельмі цяжка. На твою думку, пры выбары заставацца ў Беларусі, так, але там сядзець пад плінтусам, як кажа Зарунак, ці выехаць, а калі выехаць, то як настройвацца для таго, каб адаптавацца ў эміграцыі? Это я думаю, і сем'ям таксама палітвязняў, которых сёння вывезлі, важна разумець. Я думаю, што для людзей, якія вырашаюцца на выезд з сем'ямі, трэба проста падыходзіць да гэтага вельмі прагматычна. Не трэба сядзець на чемаданах, умоўна кажучы, там год-два, адразу пачаць у іншай краіне будаваць сваё жыццё. Гэта не азначае, што трэба распушчацца ў гэтым грамадстве, паланізавацца, калі ты у Польшы, альбо станавіцца літоўцам, калі ты ў Літве. Трэба захаваць сваю ідэнтычнасць, трэба захаваць сувязі з Беларусю, але не трэба губляць гэты час на спадзевы, які можа здзейсніцца праз год, можа праз 5, можа праз 10, альбо неведама калі. Я думаю, што тут трэба клапаціцца пра сябе, пра тое, каб старацца жыць добра, старацца уладкавацца ў новай краіне. А вось куды лепш ехаць? Куды уладкавацца? Ці это сталіца, якія краіны найлепш, так? Якога кшталту гарады? Безумоўна, зараз самымі прыязнымі для беларусаў з'яўляюцца Польша і Літва, так? Там, дзе найбольш беларусаў, там, дзе зразумелыя, чаму мы выязджаем у гэтыя краіны. Я думаю, што і большасць людзей туды і выязджае, і гэта зразумела. Калі мы гаворым пра гарады, дзе ўладкоўваць сваё жыццё, шмат хто з беларусаў на пачатку, з таго, што я бачу, выбірае вялікія гарады, там, кшталту Варшавы, Вільні, сталіцы, так, бо там лічыцца, там жыццё. Кракаў, так. Так, Кракаў, гэта Гданьск. Але, на мою думку, у Польшы яны трошку недаацэненыя маленькія гарады. Невялічкі гарады. Там, аказваецца, таксама ёсць усё для жыцця. Гэта не такі аграгарадок, як у Беларусі, скажем так, дзе нічога няма і няма чым заняцца. Там таксама можна класна жыць, прычым нашмат менш там каштуе зняць кватэру, альбо дом. Там таксама можна рабіць бізнес, там таксама можна знайсці працу. Гэта выглядае нашмат лепш, чым у Беларусі, нашмат перспектыўней. І гэта, я думаю, таксама важна для нас, для беларусаў, таму што мы бачым, што можа быць па-іншаму, што мы можам па-іншаму зрабіць гэтыя нашы маленькія гарады, альбо нават вёскі, і я спадзяюся, што калісьці гэты досвед прыедзе ў Беларусь. Так, паведамляюць нашыя калегі, што, я нагадаю, што вось гэтыя аўтобусы, якія вывозілі 52 вызваленыя асобы з беларускіх турмаў, яны прывезлі да літоўскай мяжы, прынамсі, некалькі асобаў, а цяпер толькі адна, прынамсі, асоба, гэта Мікалай Статкевіч, адмовіўся пакідаць Рэспубліку Беларусь і цяпер знаходзіцца на нейтральнай тэрыторыі, але разам з тым 5 машынаў з вызваленымі асобамі ўжо выехалі ад літоўскай мяжы і кіруюцца ў Вільню. Атрымалі літоўскія візы, так? І гэта ўжо, значыць, неўзабаве у нас будзе ўключэнне з-пад амерыканскай амбасады ў Вільні, дзе і куды яны кіруюцца, і дзе знаходзіцца таксама наша корэспандэнтка Анна Русінова і наш аператар. Так што пакажам. А мы дзякуем, канечне, за гэтую размову і за працу фонду «Байсол», прадстаўніка фонду Змітру Егорову. Зміцер, вялікі дзякуй за тое, што знайшоў час далучыцца да нашага эфіру.
А цяпер мы можам нагадаць спадарству, з чаго сёння ўсё і пачалося, як дыалог. І, канешне, яшчэ адзін каментарый вашай увазе пра чарговае вызваленне палітвязняў і пра скасаванне Злучанымі Штатамі Амерыкі санкцыяў супраць нацыянальнай авіякампаніі «Белавія», дакладней, частковага зняцця. Свае думкі Белсату выказаў старэйшы навуковы працоўнік Фінскага інстытуту міжнародных стасункаў. Рыгор Ніжнікаў, давайте паслухаем. Для Злучаных Штатаў гэта найпрасты варыянт. То бок уплыў мець будзе толькі хіба што сімвалічны. Зняцце санкцый з Белаві, то бок еўрапейскія санкцыі будуць працягваць дзейнічаць. І, канешне, галоўнае для менавіта Белавіі, для даходаў рэжыма, гэта каб еўрапейскія санкцыі былі знятыя. Але ж тым не менш яны атрымалі хоць нейкую, але прагаліну ў агульным заходнім падыходзе. А по-другое, конечно, той факт, что Белавия все-таки без американских санкций хотя бы может стать таким, скажем так, еще одним посередником для российских компаний, которые под санкциями. То бок это такие компромиссный вариант, который был наипростейший для Злучаных Штатов для компромисса. Кожное вызволение это уже перемога, так, гуманитарное, гуманистичное, то бок, коли нават это только 52, то ўжо, як кажуць, гэта 52. Але сапраўды так і атрымліваецца, што, на жаль, гэта адміністрацыя вырашыла гуляць у нейкім сэнсе па лукашэнкаўскіх правілах. То бок менавіта Лукашенка вырашае колькі, як і на якіх умовах ідзе гэты гандаль. І, на жаль, з гэтым нічога зрабіць нельзя. Гэта звычайная гісторыя з дыктатарскімі рэжымамі падобнага тыпу. Ёсць людзі, якіх ён ніколі, на мой погляд, на жаль, не выпусціць, бо для яго гэта палітычныя апаненты, якіх ён баіцца. І ён не можа себе дазволіць гэтага зрабіць. Таму яго, па-першае, выпускаць замежнікаў прасцей. І, дарэчы, гэта таксама робіцца для яго даволі простай задачай. Калі дзейнічае безвізавы рэжым, і кожны дзень можна браць сабе новага польскага ці літоўскага турыста, які заязджае ў краіну. А вось па-другое так, я лічу, што є сэнс у тым, асабліва сімвалічна пасля атакі дронаў, якая адбылася мінулай ноччу, што ён такім чынам пытаецца паказаць і літоўцам, і тым больш палякам, што ён хоча мець, я б не казаў добрыя, але прадказальныя стасункі з гэтымі краінамі, што тое, як некаторыя лічаць, што Лукашенко ніяк не ўдзельнічаў у гэтай расійскай атаке, што для мяне з'яўляецца даволі, па-першае, сумнеўнае, па-другое, калі так, то гэта наадварот выглядае нават горш, калі б ён удзельнічаў. Ён робіць такія крокі пасля атакі дронаў, то вось пасля такой сітуацыі вось вам пернік. Таму гэтыя гульні, на якія, на жаль, некаторыя заходнія палітыкі дагэтуль вядуцца. Спадарству нагадваем, што мы ў жывым эфіры і літаральна ў гэтыя моманты адбываецца фактычна так перасоўванне так вызваленых 52 асобы сёння з беларускіх турмаў, якія цяпер уже прайшлі літоўскі кантроль, я нагадаю, іх фактычна прымусова дэпартуюць. Пры этом Мікалай Статкевіч адмовіўся ад дэпартацыі і цяпер знаходзіцца на нейтральнай тэрыторыі паміж Беларусі і Літвой і, як паведаміў, што давядзе гэтую справу да канца, будзем за ёй таксама сачыць. А пакуль спадарству пакажам урыўкі відэа пра тое, як беларускія палітвязні, вот вы бачыце цяпер, праходзяць кантроль на літоўскіх памежнікаў. Да, на адных з гэтых здымкаў бачна журналістка Ірына Слаўнікова, у тым ліку і іншая... Александра Манцевіча, Галіну Дзербыш, жанчына вельмі цяжкая хворая, моя суседка па вёсцы Абухова, таксама вызвалена. Змітра Дашкевіча мы бачым таксама на этой картинке, Ігора Осіка, ну і Владзіміра Мацкевіча. Агулам 52 асобы, з іх 38, нагадваю, гэта грамадзяне Беларусі і 14 гэта грамадзяне замежных краінаў. 51 асоба, бо Мікола Статкевіч застаецца на нейтральнай частцы беларуска-літоўскай мяжы. З намі ўжо на сувязі
відэасувязі працягнем тэму абмяркоўваць адносна санкцыяў, якія знялі Ці не знялі? амерыканцы часткова з авіякампаніяй «Белавія», з кіраўніком беларускага расследавальніцкага цэнтру Станіславам Івашкевічам, які ўжо з намі на відэасувязі. Стась, вітаю. І маё першае, канечне, пытанне нават не пра санкцыі, а вось твая рэакцыя на сённяшняе вызваленне палітзняволеных, калі ласка. Ну, вядома, вельмі радасна бачыць на волі многіх людзей, якіх я ведаю асабіста. Гэта, безумоўна, добры дзень у гэтым плане. Ну, але калі мы паглядзім на сайт вясны 96, то прям побач з гэтым паведамленнем пра вызваленне сённяшніх палітвязняў мы бачым яшчэ одно вызваленне пра прызнанне яшчэ 8 чалавек палітвязняў. Гэта толькі, я так разумею, за апошні вельмі непрацяглы час. Таму, на жаль, гэта, я б сказаў, што гэта беспрэцэдэнтна выгадны для Александра Лукашэнкі гандаль палітвязнямі, тому што раней, калі пачынаўся гандаль палітвязнямі, то плюс-мінус папаўненне спісу палітвязняў, наколькі я памятаю, прытарможвалася з тым, каб гэтая колькасць палітвязняў змяншалася. Гэтым разам мы бачым проста, падобна, што імкненне амерыканскае кіраўніцтва атрымаць загаловак пра, загаловак, я не палітолог, там для каго яшчэ ім патрэбна гэта карцінка пра 50 вызваленых чалавек. Пры гэтым, мне падаецца, упершыню настолькі абсалютна ігнаруецца тое і пакідаецца магчымасць беларускім уладам набіраць пры жаданні яшчэ большую колькасць палітвязняў адначасова. Так, ну і вось Лукашенко пра гэта казаў сёння таксама, што яны гавораць, так, ну, па-першае, не выключыў так натуральна працягу вызвалення палітвязняў, ну і цытата, яны гавораць 1900, 1300, 1400, але мы не хапалі першых, хто трапляўся на вуліцы, мы разумеем, што яшчэ некалькі тысяч ходзяць і коса глядзяць на ўладу, на краіну, хочуць тут нешта перавярнуць. Я так разумею, што вось і папаўняецца палітвязні, так, это вось некалькі тысяч, пра якія кажа Лукашенко, што ў Беларусі засталося нібыта некалькі тысяч апазіцыянераў, але зараз іх таксама упакуюць. Таксама ёсць тэрміновае паведамленне пра тое, што Мікола Статкевіч вярнуўся ў Беларусь. Як гэта выглядае, пакуль да канца не зразумела. Я думаю, што мы будзем паведамляць. Так, але это інфармацыя ад літоўскіх памежнікаў. Так, ад літоўскіх памежнікаў, безумоўна. Стась, да Белавіі. Да Белавіі давай вернемся. Вось частковае зняцце гэта. Што, ў прынцыпе, гэта значыць для беларусаў, якія карыстаюцца паслугамі айчыннага авіаперавозніка? Ці штосьці ўвогуле значыць гэта? Уласна, для зняццё амерыканскіх санкцыяў, а не еўрапейскіх, усё роўна, наколькі я разумею, пакідае еўрапейскае неба закрытым, і могуць быць, нейкія палёгкі, вядома ж, з закупам самалётаў, з закупам запчасткаў, што даволі крытычна для авіяцыйнага парку Беларусі. І вельмі наўрад ці, што гэтыя выгады не адчуе на сабе тады і расійская авіяцыя по імпарце гэтых. Ну і вось, дарэчы, ёсць заява Гітанаса Наўседы, прэзідэнта Літвы, адносна таго, ці здымуць еўрапейцы санкцыі з Белавіі, ды і ввогуле з Белавіі, я зацытую, ні пра які абмен людзей на санкцыі гаворкі быць не можа, кажа прэзідэнт Літоўскай рэспублікі. З гэтага пункту гледжання ніякага абмену быць не можа. І ён падкрэсліў, што тыя фактары, праз якія еўрапейскі звяз у свой час увёў санкцыі супраць афіцыйнага Менску, пакуль што нікуды не зніклі. Ці гэта значыць, што, ў прынцыпе, Белавія, толькі у тым сэнсе, што Лукашенка, як ты кажаш, будзе больш спакойным, што вось ягоныя боінгі будуць рамантавацца, ён можа кудысьці лятаць. Большага эфекту гэта нічога не значыць. Не просто Лукашенко будзе спакойна атрымацца эксплуатацыя тых боінгаў, это ўсё ж такі грошы. Все роўна Белавія лётае ў Расію, там куды яшчэ в якія не еўрапейскія краіны праз Расію. Але тое, што на сённяшні дзень ёсць супрацьлеглая абсалютна тэндэнцыя ў стаўленні да санкцыяў,
з боку еўрапейцаў, амерыканцаў, прычым ролі ў іх памяняліся, калі пры папярэдняй адміністрацыі амерыканцы былі драйверамі санкцыяў, шмат калі, не заўсёды, але вельмі шмат калі. Ну, то зараз мы бачым цалкам наадварот. Ну, і мы бачым увогуле хаатычнасць у гэтых кроках і відавочнае імкненне да нейкіх загалоўкаў, каб паставіць галачку, што это ўжо будзе тады заканчэнне 9-й вайны, калі хто-нибудь... Імкненне для того, каб закончыць 9-ю вайну паміж беларускімі ўладамі і яе народам. Відавочна, што для загалоўкаў гэта робіцца і нема, ну, я не праглядаю паслядоўнай пазіцыі амерыканскіх уладаў тут. Так, а пакуль працяг гісторыі з Міколам Статкевічам, адзін тут прадстаўнік дзяржаўнай памежнай службы Літвы Гедрус Мішуціс паведамляе, што ён быў на тым баку, то бок не на літоўскім, і не пераходзіў на тэрыторыю Літвы, не было ніякай спробы нават перасячы мяжу, цяпер яго няма, таму што ён схаваўся ў глыбіні, імаверна, пункта пропуску беларускага. На твою думку, калі мы кажам вось пра эту прымусовую дэпартацыю, так, ці варта звяртаць увагу на тое, што это злачынства, ці ёсць шанец агулам гістарычна такім чынам зафіксаваць гэтую падзею, што каб яна была ў гісторыі нашай злачыннай, так, каб ніколі больш такога не магло быць дапушчана, бо пакуль што мы бачым, што это такая частка нормы становіцца, людзі цешацца, ну, натуральна, бо выйшлі на свабоду, лепш, чым у турме, хаця і ў Літве, так, але на свабодзе. Ну, мы бачым, што калі раней, напрыклад, еўрапейцы пасля 2010 года яны патрабавалі вызвалення палітвязняў і рэабілітацыі. Значыць, у гэтым, але у выніку дамагліся праз 5 гадоў толькі вызвалення. У гэтым выпадку верагодна, што калі нейкі кампраміс значыць, будзе на даляглядзе, то вядома, будзе вельмі спакуслівым для блізкіх тых людзей, якія сядзяць, значыць, змірыцца з тым, што яны вызваленыя хаця б і вымушаны былі эміграваць з краіны, ну, але, вядома, гэта нашмат горш, чым не рэабілітаваць палітвязняў, а выгнанне з краіны. Значыць, выгнанне з краіны мне цяжка ацэніць як не юрысту, але я так разумею, што на маё абывацельскае ў гэтым плане вока гэта гучыць як злачынства. Філасофскі карабель. Магу сказаць толькі вось пра што любое паляпшэнне рэальнае в беларускім грамадстве, на маю думку, і в прынцыпе мы бачым, што Менск вельмі жыва рэагуе, толькі і выключна на нейкімі рэальнымі крокамі, а не такімі паказальнымі, як вызваліць некалькі палітвязняў і выгнаць іх, і на іх месца заняць, і на іх месца пасадзіць некалькі іншых, таму што, ў прынцыпе, для беларускіх уладаў гэта можа быць нават і выгодна ператварыць некаторых з палітвязняў, з мучанікаў у, значыць, эмігрантаў, якія будуць на іх спадзяванне там непрыкаяныя. Яшчэ калі яны сябе не цалкам знойдуць у эміграцыі, то вось будзе уладам нагода, значыць, каб спрабаваць іх імідж мяняць з іміджа мучаніка на нейкі іншы. Але мы бачым, што ўлады вельмі востра рэагуюць на любое ўзмацненне за кантролем санкцый, якое на сённяшні дзень мы назіраем у еўрапейскага звязу, прынамсі намер і пэўныя крокі ў справе яшчэ больш шчыльна кантролю за абыходам санкцый. Усе ўжо стаміліся пра гэта чуць за апошнія 5 гадоў, а тым не менш, і сапраўды гэтыя крокі, яны вельмі маленькія з кожным годам на працягу гэтыя 5 гадоў, але нават гэтыя маленькія крокі збіраюцца ўжо на 5-й год санкцыяў у нейкія
у нейкую крытычную масу, якая пры, напрыклад, чарговым расследаванні, як супраць экспарту беларускіх азотных вугнаенняў. Расследаванне беларускага расследавальніцкага цэнтру было з месяц таму, і гэтым расследаваннем мы паказалі, як абыходзяцца санкцыі ў кожнай з памежных з Беларусю краінаў Еўразвязу. Пасля кожнага расследавання кожная краіна Еўразвязу закрылася для гэтага. І на сённяшні дзень мы бачым з нашых крыніц, з дакументаў, якія мы атрымліваем ад нашых крыніцаў, ад абыходчыкаў санкцый дзеля горадня Азоту, што яны упершыню за ўвесь час не знаходзяць, як экспартаваць санкцыйныя гарадзенскія азотныя угнаенні Украіны і Еўразвязу наўпрост, а праз мора, праз расійскія порты, гэты экспорт, як мы бачылі са злітых справаздачаў, для іх стратны. Ось, таму і это атрымалася нечакана, тому што пасля таго, як закрылася Латвія, то раптам яны страцілі $60 мільёнаў на год, магчымасць зарабляць $60 мільёнаў на год, на сённяшні дзень яны страцілі. І гэта вельмі, гэта мае быць так адчувальна, і таксама даносіліся чуткі, значыць, з каля дыпламатычных колаў, што Александр Лукашенко, што беларускія ўлады з амерыканцамі вялі таксама перамовы аб тым, каб яны пераканалі Літву пусціць беларускія азотныя угнаенні. Нават не калійныя, па нейкай прычыне азотныя. Альбо магчыма, што гэта першы крок, а калійныя это занадта вялікія. Альбо магчыма, што калій можна прыбыткова экспартаваць і па чыгунцы, а азотка толькі прыбыткова калі. Стась, надзвычай это цікава. Так, я веру, што это у нас паведамляюць, што нібыта неўзабаве можа быць відэа з нашымі калегамі, вызваленымі Белсата, так, белсатаўцамі. Спадзяёмся, неўзабаве зараз яно з'явіцца, толькі вось чакаю ўласны сігнал. Я нагадаю, што наша карэспандэнтка знаходзіцца ў Вільні каля амерыканскай амбасады, куды сёння кіруюцца 52 вызваленыя асобы з беларускіх турмаў, 38 грамадзянаў Беларусі, 14 замежных грамадзянаў, не 52, 51. Так, хацелася б яшчэ... Мікалай Статкевіч у выніку не пакінуў, так, вярнуўся ў Літву. І толькі я ў калегу запытаюся, ці мы маем ужо гэтае відэа. Так разумею, што вельмі хутка яно з'явіцца. Пакуль што, спадарства, падзякуем Станіславу Івашкевічу за гэты разгорнуты каментарый. Я нагадаю, што Станіслав Івашкевіч і кіраўнік беларускага расследавальніцкага цэнтру быў з намі на відэасувязі, абмяркоўвалі ў тым ліку санкцыі, якія часткова былі зняты з нацыянальнай авіякампаніі «Белаві». Ну і так, давайте нагадаем спадарству, што з чаго пачаўся сённяшні дзень і вызваленне гэтых палітвязняў, а менавіта, што вызваленню папярэднічаў прыезд у беларускую сталіцу амерыканскага адваката і пасланніка кіраўніка США Дональда Трампа Джона Коула. Як сцвярджае прэс-служба Лукашэнкі, той 5 гадзінаў размаўляў з кіраўніком Беларусі і некаторымі дэталямі падзяліліся беларускія прапагандысцкія рэсурсы. І як гэта было, давайте паглядзім у матэрыяле Антона Бяздольнага. Пра важную сустрэчу Лукашэнкі працягласцю 5 гадзін прэс-служба кіраўніка Беларусі паведаміла толькі апоўдні па менскім часе. Пазней стала вядома, што ў Палац Незалежнасці прыязджаў амерыканскі адвакат, намеснік спецпасланніка Трампа Джон Коул. Джон, приветствуйте. Спасибо, что приехал. Спасибо, ты молодец. Размову, на якой з беларускага боку прысутнічалі кіраўнік КДБ Іван Церцель і прадстаўнік нашай краіны УААН Валентин Рыбакоў, Лукашенко пачаў з кампліментаў Трампу. Пасля перайшоў да тэмы вызвалення палітвязняў. Паўтараючы за Трампам, ён назваў іх закладнікамі. Если Дональд настаивает на том, что он готов забрать к себе этих всех освобожденных, Господь с вами, давайте попробуем выработать глобальную сделку, как любит господин Трамп, большую сделку.
Он это так называет. Як выявілася, адмысловы пасланнік Трампа Коул прыехаў у Менск з навіною. ЗША пастанавілі адмяніць санкцыі па дачыненні беларускага перавозніка Белавия. Это решение, которое было принято президентом, который сказал, сделайте это немедленно в отношении Белавии. И сейчас это решение, которое уже утверждено, принято всеми соответствующими министерствами и ведомствами, которые вовлечены в эту работу. Са свайго боку Лукашенко запрапанаваў Злучаным Штатам увесь комплекс эканамічнай супрацы, нават выкарыстаць Беларусь як пасярэдніцу ў гандлі з Расіяй. Коул жа заявіў, што ЗША плануюць аднавіць з Менскам паўнавартасныя дыпламатычныя адносіны. Цяпер яны на ўзроўні часова паверанага ў справах ЗША ў Беларусі. Я знаю, что мы хотим, чтобы посольство вернулось. Я знаю, что оно вернется. Это вопрос близкого будущего. Мы хотим иметь посла, мы хотим иметь полный состав посольства здесь, и мы будем работать над этим. Амаль адразу пачала з'яўляцца інфармацыя пра вызваленне 52 палітвязняў. Першым пра гэта паведаміў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа, які паказаў вызваленую грамадзянку Літвы. Пазней інфармацыю пацвердзіла прэс-служба Лукашэнкі з удакладненнем, што вызваленыя 14 грамадзянаў замежных краінаў і 38 беларусаў. Улады назвалі іх экстрэмістамі і тэрарыстамі. Антон Бяздольны, Белсат. Спадарства чарговыя аўтамабілі пад'язджаюць да амерыканскай амбасады ў Вільні. Бачым гэта на кадрах дыпламатычныя нумары. Чуем нават голасы, выклікі «Жыве Беларусь». Іх сустракаюць журналісты, паплечнікі, напэўна ж, сваякі. Ну і будем спадзявацца так, што ў гэтых аўтамабілях і знаходзяцца ўласна вызваленыя асобы сёння з беларускай турмы, вызваленыя і дэпартаваныя прымусова, увага, на тэрыторыю Літвы, з іншага боку Літва пагадзілася так прыняць, і цяпер каля амерыканскай амбасады ў Вільні, бачыце, мноства журналістаў. Ужо ёсць у нас неўзабаве, можа, і пакажам фотаздымак з унутры амерыканскай амбасады, дзе таксама ўжо і ёсць, знаходзяцца першыя палітвязні вызваленыя. Ведаем, што не ўсе палітвязні пагадзіліся на прымусовую дэпартацыю. Мікалай Статкевіч працягвае на дадзены момант знаходзіцца на нейтральнай тэрыторыі паміж Беларусю і Літвой і спадзяецца назад вярнуцца. Літоўскія памежнікі сцвярджаюць, што адзін з палітзняволеных, маючы на ўвазе Мікалая Статкевіча, пайшоў у глыб самой Беларусі, памежнага пункту. Ужо зараз у нашай студыі з'явіўся палітык Павел Латушка, кіраўнік НАУ і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету. Добрый вечар. Добрый, спадар Павел, ваши рэакцыі, калі даведаліся вось пра гэтае вызваленне? Важна, што выходзіць кожны і кожная. Кожны беларус і кожная беларуская. Мы павінны падзякаваць прэзідэнту Злучаных Штатаў Амерыкі, амерыканскай адміністрацыі, дзярждэпартаменту за тое, што яны робяць вялікія намаганні дзеля таго, каб выходзілі людзі. З іншага боку, мы павінны быць рэалістамі. Рэалістамі і ацэньваючы гэту сітуацыю, мы паглядзелі, што з моманту вызвалення Сергея Ціхановскага праваабаронцы прызналі палітзняволенымі 115 асобаў. Это з 21 чэрвеня. Так, на сённяшні дзень гэта выглядае як канвеер. На жаль, гэта канвеер, бо нашай умовы, якую мы кажам і перадаем у тым ліку нашым партнёрам, каб яны артыкулявалі Лукашэнку і яго рэжыму, павінна быць спыненне рэпрэсій. Бо калі ён не спыняе рэпрэсіі, то, конечно, мы радуемся кожнаму, хто выходзіць на свабоду і бачым іх твары. Гэта шчасце для нас, шчасце перадусім для іх блізкіх, для людзей, для іх саміх, правда. Але мы разумеем, што тады канвеер не спыняецца, ён усё роўна саджае новых людзей. Важна, што амерыканцы не знялі санкцыі. Я лічу, што гэта таксама важна. Яны прыпынілі. Яны выдалі генеральную ліцэнзію, а санкцыі не адменены. Значыцца тое, што мы прасілі амерыканскі бок, каб дамоклаў меч над Лукашэнкам знаходзіўся. Калі ён будзе вяртацца да рэпрэсій, значыцца, будуць санкцыі ўведзены зноў. Хацеў бы звярнуць увагу нашых гледачоў. Ларыса Шчыракова, журналістка, зараз абдымаюцца многія іншыя палітвязні. Ну, гэта момант шчасця, правда, да. З галоўным дарадцам. Так, давайте, можа, включым і гук, калі ёсць, паслухаць. Ну, Франк галоўны абдымальшчык. Ну, да. Часамі глядзіш на вызваленых палітвязняў і не адразу можаш іх пазнаць, настолькі яны схуднелыя, настолькі яны выглядаюць іначай, чымся мы прывыклі іх бачыць. Да іхнага зняволення
Так, ну і картинка будзе ісці, што там будзе адбывацца, як толькі нешта будзе важна адбывацца, мы будзем это чуць, адразу будзем даваць в эфір, У нас есть живая трансляция, живый сигнал. Казаць палітвязні. Светлана Тихановская. І Світлана Тихановская, до речі, у якої сьогодні день народзінаў. Вось крышачку такі супадзення ці не спадарпае. Ну і 11 верасня таксама World Trade Center. Калі вось вы казаць пра гэтую канкрэтна здзелку, так? 52 палітвязні у абмен на паслабленне Белавіі, вяртаючыся да размовы, хто прадзешавіўся з бакоў тут? Мне падаецца, што шчыра, удзячны амерыканскаму боку, але пакуль выйгрывае Лукашенко. Бо фактычна ён павінен быў адрэагаваць толькі на сам факт тэлефоннай размовы Трампа з ім. На сам факт таго, што Трамп піша яму ліст, што ён віншуе яго з днём нараджэння, дорыць яму запанкі, да? Ён публікуе пасты, звяртаецца да яго, сціскаем зубы, калі кажуць прэзідэнт Беларусі, праўда? Зразумела, што для нас гэта непрымальна. Але ён праводзіць такую прапазітыўную дыпламатыю. На гэтыя крокі павінен быў Лукашенко вызваліць значна больш беларускіх палізнявольных, лічу так. Але яшчэ раз скажу, мы тут жа не у гульню лічбаў гуляем, праўда? Для нас, нават калі адзін чалавек выйшаў, дзякуючы гэтай камунікацыі, дзякуючы гэтаму дыялогу, гэта важна. З іншага боку, нас крытыкавалі заўсёды за санкцыі. Памятаеце гэтую гісторыю? Сёння ў парадку дня санкцый. Коул, конечно, кажа, не, гэта не была здзелка, звязаная з санкцыямі. Ну, я разумею дыпламатыю. А рэальна Лукашенко некалькі дзён таму назад, сустракаючы Сергіенка, што сказаў кіраўніком яго палаткі, генералам КДБ? Што у нас праблемы з расійскім рынкам. Мы 2,5% падзення рынка з экспортам. І прызнаў санкцыі. Так, прызнаў санкцыі. Еўрапейскі рынок абваліўся. Афрыканскі рынок. І сёння ён зноў-такі кажа пра санкцыі. Так што рэальна... Это вельмі добра, што амерыканцы дапамагаюць ім здымаць. І пры гэтым, дарэчы, яшчэ хацім звярнуць вашу увагу на гэтыя кадры. Бачылі у тым ліку Ігора Лосіка, журналіста Радыё Свабода. Дарэчы, амерыканская адміністрацыя дамагалася вызвалення ў тым ліку журналістаў Радыё Свабода. Андрей Кузнечык быў вызвалены да гэтага. Юрась Зянкович, адвокат, американский громадянин, который был у нас сегодня, директор департамента МЗС Польши, Кашева-Мішел, Анна Кашева-Мішел тут присутнічає, я гляжу. Бачым на этих кадрах, спадар Павел казаў сёння Лукашенко про то, что он готовы заключить с Дональдом Трампом глобальную сделку. А чем она может полягать? Давайте откроем карты, что, как любит говорить президент Трамп. Глобальная сделка – это утягнуть в эту коммуникацию зараз европейцев. Американские санкции, бо я координатор санкційної політики, розумію, что они уплывовые, але не настолько, наколькі бы могли допомогти Лукашенко выйти з макроэкономічного крызісу. Гэта Белавія, мы бачым прыпыненне, гэта беларускі калій, але калі Літва не прапускае беларускі калій, гэта праблема з лагістыкай, і гэта банкі, частка банкаў. Самы магутны санкцыйны інструмент гэта 14 санкцыйных пакетаў, уведзеных Еўрапейскім саюзам супраць рэжыму Лукашэнкі, і 18 расійскіх, у якіх знаходзяцца таксама беларускія элементы. І вось за гэта зараз будзе весці барацьбу Лукашенка. І ён фактычна, ён адмаўляе Трампу. У мяне зараз уражанне, ён кажа: мне уже недостаткова, что вы мне телефонуете. Мне недостаткова, что вы мне пишете листы. Запанки. Ён хоча уже увесці ў гэтую гульню еўрапейцаў. Але важна адзначыць, што Польша падымае стаўкі. І сёння з 0 гадзін яна зачыняе акенцы у мяжы з Беларусю. Гэта для нас, для беларусаў дрэнна, бо зразумела, мы хочам, каб беларусы камунікавалі з Еўропай. Але з іншага боку, таксама Польша дапамагае адкрыць акно магчымасцяў, у якое трэба ставіць пытанні, улазіць рукой, локцем прасоўваць і казаць, што мы патрабуем вызвалення ўсіх, спынення ўсіх рэпрэсій, дэкрыміналізацыя грамадска-палітычнага жыцця, гэта змены законаў, за якія фактычна Лукашенко саджае людзей, рэпрэсуе людзей, каб незалежныя СМІ маглі працаваць, каб палітычныя партыі маглі працаваць, пазаўрадавыя арганізацыі. Трэба ставіць больш умову, бо ён зараз у цяжкой сітуацыі. Американцы спрабуюць прадаць пазітыўны парадак дня. Яны кажуць: давайте гандляваць, нават мы пазней вернемся да пытання рэпрэсій. Но так не атрымаецца. Гандляваць з кім? З тым, хто яшчэ трымае 1000 людзей? З тым, хто працягвае рэпрэсіі? Ну, я думаю, што тут хутчэй пакуль словы, вонкавыя словы з боку амерыканскіх дыпламатаў. Спадар Павел, але вы ці бачыце патэнцыял на агул і шансы, што ў цяперашняй сітуацыі
найвышэйшага пункту эскалацыі ў нашай рэгіёна, так і у дачыненнях з нашымі суседзямі, чтобы в прынцыпе ці это акурат добры момант, як вы дыпламат скажыце, пік эскалацыі выкарыстоўваць для перамоваў ці наадварот чакаць пакуль пік спадзе, так і ісці амерыканскім шляхам, так што Амерыка цяпер апрабіруе, пратэстуе, так якім чынам здымаць санкцыі, якім чынам з Лукашэнкам размаўляць, і Еўропа стасункі вяртаць дыпламатычных прадстаўнікоў у Менску, у тым ліку. Слухайте, гэта ўжо этап пройдзены. Польша закрыла мяжу і выставіла свае ўмовы. Польша не будзе, наколькі я разумею, адмаўляцца ад таго, каб Лукашенко не выканаў гэтыя ўмовы. Публічна ўмовы выказаў учора міністр замежных спраў Сікорскі. Ён кажа пра вызваленне Анджэя Пачобута, ён кажа пра вызваленне каталіцкага манаха, якога затрымалі нібы за шпіянаж, і ён кажа пра гібридную вайну. Я меў размову з першым намеснікам міністра замежных спраў Барташэўскім учора і пазаўчора, і заўтра буду мець сустрэчу МЗС Польшы. Для мяне, як для палітыка, для беларуса важна, каб і нашы партнёры ў Польшы, і Брюссель устаўлялі ў гэтыя ўмовы дадатковыя таксама прычыны. Так што ступень эскалацыі сёння не дазволіць таго, каб перайсці, напрыклад, у пазітыўную камунікацыю Польшы з рэжымам Лукашэнкі. Ён павінен выканаць умовы, пасля якіх Польша адмаўляецца ад ультыматуму. Але вось як, на вашу думку, Польша ацаніла ці не ацаніла учорашнія жэсты па выніках дронавай атакі, так, на Польшу? Слухайте, давайте таксама зразумеем, чаго хоча дабіцца Лукашенко. Гэта кажа генерал Муравейка. А хто такі генерал Муравейка? Выпускнік Акадэміі генеральнага штабу Збройных сіл Расійскай Федэрацыі. Гэта той генерал, які 2 гады таму назад сказаў, у нас ёсць права зброяй прарубіць акно ў Балтыку, бо супраць нас ідзе эканамічная вайна. Гэты генерал, які расказвае палякам, што я вас інфармую, але пытанне да Лукашэнкі. Калі ён кажа, што ён прэзідэнт, ён пастаянна гэта ўзгадвае, чаму ён не збівае дроны, які ўлетаюць з тэрыторыі Расіі? Чаму он не збівае дроны над Беларусю? А пазней у апошні момант ён кажа палякам: рыхтуйцеся, хавайцеся ў бульбу, да вас дроны і ракеты ляцяць. Гэта выглядае смешна, правда? Але з іншага боку, гэта было скаардынавана з рускімі. Я перакананы, што Муравейка без згоды генеральнага штабу Збройных сіл Расіі гэта бы не зрабіў. Бо адначасова расіяне прапанавалі камунікацыю палякам. Спадар Павел, я зацытую сённяшняга Лукашэнка, які казаў, дарэчы, наконт гэтых дронаў. Яны да нас не ляцелі, гэтыя беспілотнікі. Мы бачылі, куды ляцелі гэтыя беспілотнікі. І ўсё, што маглі знішчыць, мы збілі гэтыя беспілотнікі. Але некалькі засталося. Мы імгненна, загадзя, наколькі гэта магчыма, праінфармавалі Польшу. Што ў выніку атрымалі, задаецца пытанне. Бязглуздзіца. Ну ён жа кажа, яны да нас не ляцелі, мы ведалі, куды ляцелі, мы збілі, не паказалі. Так да каго яны ляцелі? Калі ляцелі, адразу ты ведаў з мяжы Расіі, што ляцелі ў Польшу, чаму ты не збіваў? Значыць, ты не хацеў збіваць, ты дапамагаў Расійскай Федэрацыі. У апошні момант ты вырашыў згульняць гульню. Давайте яшчэ зразумеем. Лукашенко кажа пра глобальную здзелку, у тым ліку ў кантэксце вайны з Украінай. Перадусім. І тут ён зноў вяртаецца да гэтага тэзіса, які мы абмяркоўвалі. Мінск-3. Ён хоча дамагчыся. А што ў гэтым кепскага? Не сёння, не заўтра, можа праз паўгады, каб Мінск-3 адбыўся ў Беларусі. Але напрыклад, мы разумеем, што гэта скарыстае Лукашенко для падняцця сваёй суб'ектнасці, да прызнання. Калі ён гэтага хоча, я не ўяўляю сабе такія размовы, калі у турмах беларускіх сядзяць палітычныя вязні, калі рэпрэсіі працягваюцца, калі няма незалежных СМІ, няма палітычных партый. Мы павінны казаць нашым партнёрам, ён гэтага хоча, няхай зробіць тое, што патрэбна, каб такія размовы маглі тэарэтычна. А калі ён пераканае амерыканца ў тым, каб правесці такія перамовы, а толькі потым вызваліць уже ўсіх астатніх палітвязняў, ну і спыніць, можа быць, нейкі час. Хтосьці верыць Лукашэнку? Я не веру. Амерыканцы ж вераць, яны кажуць, што яны давяраюць адзін аднаму. Цяпер нарошваецца гэта... Джон Кол казаў, што мы выбудоўваем. Выбудоўваем давер, мы не ведаем пра крокі, якія будуць рабіць узаемна. Ну, гэта не зусім так. Амерыканскі бок дакладна ведаў, што Лукашенко хоча зняць 3 віда санкцый. Белавія, калій і банкі. Яны ведалі пра гэта. Ну, зараз, я кажу, зараз гэта з дыпламатыя. Я не хачу перашкаджаць амерыканскай дыпламатыі. Яшчэ раз, я ўдзячны тое, што ён робіць. Дай Божа, каб яны дамагаліся, але б хацелася, каб, калі пасадзілі 115, прызналі палізняволеных, так вызвалілі 115, ну тады хоць разуменне нейкае ёсць, але мы павінны дамагчыся вызвалення ўсіх. Ну, але так, ну, але і... Рэчы, мне амерыканцы казалі падчас апошняй сустрэчы, я перапытаў двойчы, ці размова ідзе пра ўсіх палізняволеных, і мне двойчы адказалі. Усіх.
Толькі так, калі вось гэты трек, які мы маем цяпер, амерыканскі, што пакроплі на некалькі месяцаў, так, ну і будзем шчыра, ну гэта паслабленне для Белавіі, так, ну там не некая яны супер... змогуць атрымліваць што? Яны могуць абслугоўванне, гэта з пункту гледжання бяспекі добра, яны могуць запчасткі купляць ліцэнзаваных кампаній, ліцэнзаванае абслугоўванне, але на маёмасць Белаві не зняты санкцыі, і гэта выдача ліцэнзіі, а гэта не азначае адмена санкцый. У любы момант, калі Лукашенко парушае гэтай дамоўленасці, амерыканцы могуць... А ён можа нейкім чынам выбудаваць такую схему, каб амерыканцы гэта не засяклі і прадаваць гэтыя запчасткі ў тым ліку Расіі? Ну, тэарэтычна ўсё магчыма, абыход санкцыю да гаспадара Івашкевіча пытанне, ён пра гэта раскажа. Але гэта таксама, мне як бы выключае гэта з логікі прэзідэнта ЗША, які заклікаў недаўна, на днях, Еўрапейскі Саюз увесці дадатковыя моцныя санкцыі на тавары з Китая і з Індыі, каб узмацніць ціск на Расійскую Федэрацыю. Канешне, Белавія гэта не той кантэкст, не тая магчымасць для абыходжання ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі санкцый. Тут праблем не стварае. Але калі пайсці далей, глыбей, ну тады Лукашенко зноў становіцца лідарам у абыходжанні санкцый у інтарэсах Расійскай Федэрацыі. А нам же таксама важна, каб спынілася вайна, правда? Так, але нам важна вызваліць сваіх, але мы таксама падтрымліваем і Украіну, каб агрэсія была спынена. І тут трэба разглядаць гэта ў больш шырокім кантэксце. Еўрапейцы так лёгка не ўвойдуць і гэтай перамовы, а Лукашенко зараз фактычна, я кажу, пашырыў гэта на Еўрапейскі Саюз і сказаў амерыканцам: мне вас недастаткова. Я спадзяюся, што амерыканцы гэта зразумелі. Вы верыце, вось калі гэты, то бок трек амерыканскі, па капелькі вызвалення палітвязняў, патрошачкі асаблення санкцыяў, расшырыць вось на эту глобальную нейкую здзелку, так? Бо цяпер мы ведаем, днямі будзе сустрэча міністра Сікорскага з шэфам дыпламатыі Китая, так? Сёння адбылася з Калгам, то бок гэта вось у межах гэтага треку можа штосьці вось цяпер вырашыцца, так, датычна, в прынцыпе, якім чынам будзе так здымацца ізаляцыя з Беларусі, ці мы маем чакаць заканчэння вайны і ў нейкіх там пачатку мірных перамоваў ужо глобальных, звязаных з заканчэннем вайны ва ўкраіне. Кітай можа згуляць сваю вельмі важную ролю ў гэтай сітуацыі, і візіт міністра замежных спраў Китаю ў Варшаву, размовы з імі, і мы пра гэта будзем таксама размаўляць з польскай дыпламатыяй, можа быць скарыстаны на нашу карысць. Але яшчэ раз, я вельмі апасаюся, што нашы партнёры могуць спыніцца на нейкім моманце. Для нас вельмі важным з'яўляецца стратэгія вызвалення ўсіх, спынення рэпрэсій, дэкрыміналізацыя грамадска-палітычнага жыцця. Там увогуле 12 пунктаў прапісана, што мы перадалі амерыканцам і Еўрапейскаму Саюзу. Дарэчы, Лукашенко прызнаў, што амерыканцы ведуць размовы з беглымі, але таксама і прывесці да круглага стала. Да, гэта можа мара, гэта можа такая стратэгічная мэта, але без вырашэння унутрыпалітычнага крызісу немагчыма верыць у тое, што Беларусь не будзе пагрозай для краін суседзяў, у тым ліку пагрозай для бяспекі Польшы. Вось я баюся, што нашы партнёры на нейкім этапе могуць проста сказаць: хопіць, мы дасягнулі нейкіх мэтаў, далей мы ўжо не ў стане і мы не будзем працягваць гэтую камунікацыю, дамагацца ад Лукашэнкі дадатковых крокаў. Паведамляюць таксама нашыя калегі з Вільні, што яшчэ адзін аўтобус заехаў на тэрыторыю амерыканскай амбасады ў хуткім часе. Таксама можа быць выступ журналіста Ігора Лосіка. Пакуль жа, ў прынцыпе, хацеў бы вярнуцца да сённяшняга дня, калі мы ўжо абмяркоўваем у першую чаргу тых, хто даехаў да Вільні і хто застаецца на нейтральнай тэрыторыі. Мікола Статкевіч, спадар Павел, што будзе са Статкевічам у дадзеным выпадку, калі ён ўсё ж такі вырашыў вярнуцца ў Беларусь? Глядзіце, фактычна вы правільна сказалі, каментуючы гэтую сітуацыю, гэта дэпартацыя. Гэта парушэнне права, гэта парушэнне Канстытуцыі. Лукашенко, я кажу, чытае толькі адзін раздзел прэзідэнта, як яго можна аб'явіць імпічмент. Все, што іншы ён нават калі прачытаў, адразу забыўся. І то для яго это ўжо прачытаная кніга. Да, і гэта таксама жудасная гісторыя. Фактычна ён пазбаўляе грамадзян Беларусі права выбару месца пражывання. Грамадзяне Беларусі перадусім маюць права пражываць дзе? На тэрыторыі Беларусі. А ён дэпартуе палітзняволеных, як дэпартаваў у тым ліку нас, бо вымусіў нас пакінуць тэрыторыю Беларусі, стварыўшы сітуацыю, атмасферу страха і тэрора, калі людзі баяцца затрымання арыштаў і проста уцякаюць з краіны. Гэта называецца дэпартацыя. Што будзе з Статкевічам? Гэта герой.
Гэта чалавек, які барацьбіт. Ён сапраўды ён дэманстраваў гэта неаднойчы, і тое, што ён зрабіў, гэта словы велічэзнай павагі для гэтай асобы, для гэтага чалавека. Што зробіць з гэтым рэжым? Ну, гэта будзе таксама выклікаць для амерыканскага боку. Калі ён прыме рашэнне яго вярнуць у турму, ну, гэта будзе такі жэст вельмі негатыўны, у тым ліку для амерыканцаў. А для перамоваў? Я вельмі прасіў бы нашых амерыканскіх партнёраў вельмі прагматычна глядзець на Лукашенка. Гэта хлус. Гэта чалавек, які здрадзіць, які падмане заўсёды. Тут 10 раз трэба пераправерыць перад тым, як давяраць Лукашенку. Алесь Бяляцкі так і не выйшаў на волю. Мы так разумеем, это будзе прадмет здзелкі вот ужо наступнай. Глобальная, як кажа У Лукашенко. тым ліку Анджэй Пачобут. Вось у меня сёння было шмат, больш 20 інтэрв'ю польскім сродкам масавай інфармацыі. Все пыталіся пра Анджэя Пачобута. Мы павінны разумець, гэта як ас у рукаве, да? Гэта карта, якую ён хоча выкарыстаць. Чаму ён? Чаму для Лукашенко это такое вось важное? Разумееце, тут вось заўсёды гэтая дылема. Вось глядзіце, нам баліць сэрца за палітзняволеных. І мы падымаем у публічнай прасторы чалавека, прозвішча. Мы кажам пра Бабарыка, пра Калеснікаву, пра Пачобута. Мы падымаем як бы інфармацыйную увагу да іх. Лукашенко разумее, што гэта, прабачце, дорага каштуе камусьці. І ён разумее, што для палякаў гэта важна, а мы не можам забыцца пра яго, бо нам сумленне не дазваляе. Праўда? Ну як мы скажам? А мы забыліся пра Анджэя Пачобута. Не можам. Мы пра гэта таксама кажам. І ў выніку ён разумее, ага, ён каштуе шмат. Значыцца, ён будзе ўводзіць гэтую тэму, як яна і сёння ёсць, у білатэральныя, у двухбаковыя адносіны з Польшай. Ён хоча атрымаць ад Польшы крокі. Ён хоча нават, я сказаць, прымусіць палякаў у нейкім сэнсе саступіць. Ён хоча паказаць, што вось Анджэй Пачобут у яго руках гэта сіла націску на Польшу. Ён будзе, на жаль, Але Варшава тут падымае стаўкі. Варшава падняла стаўкі, да. І вось зараз у яго вельмі цяжкая сітуацыя. Да, ну вось мне вот я і хацеў задаць это. Таму я выхад. Я вось адразу адказваю. Мы учора аналізавалі гэтую сітуацыю, нават з амерыканцамі я размаўляў. Пазаўчора у меня была сустрэча ў амерыканскай амбасадзе з новай часовай паверанай ЗША. І мы размаўлялі, ну окей, што было б цікава Лукашенка? Ён пад прымусам можа штосьці зрабіць? Пад прымусам ён не хоча. Таму Коул сёння кажа, гэта же не здзелка, гэта не прымус, гэта такія дабравольныя жэсты. Окей, супер, дыпламатычна, гэта вельмі правільна разгуляная сітуацыя. Калі мы кажам пра сітуацыю, напрыклад, з Пачобутам, з іншымі палізняволенымі, з мяжой, то тут важна Лукашэнкі прадаць унутр. Чаму ён гэта зрабіў? Не пад ціскам Польшы, а, напрыклад, по просьбе Китая. Товарищ Си позвонил, и я решил освободить. Это перед своими силовиками. Мне, шчыра кажучы, мне ўсё равно. Няхай ён прадасць гэта так. Галоўнае, каб гэта сталася, а мы з вами будзем разумець, чаму гэта сталася. Ну і, так на мою думку... Хаця гэта не спадабаецца амерыканцам. Калі гэта будзе пад просьбе Китая. Адбываюцца вызваленні, так, і сустрэчы з амерыканскім бокам акурат падчас вучэнняў Захад-2025, так зніжае рызыку, што Александр Лукашенко ўмяшаецца ў нейкія правакацыі датычна суседзяў і дэстабілізацыі сітуацыі ў рэгіёне, а цяпер вось будзе такім лапкі склаўшы. Ну, вы ведаеце, тут таксама трэба быць рэалістамі. Калі бы ён хацеў зменшыць рызыкі, ён адмовіўся бы ад гэтых вучэнняў. Ці ён стане адмовіцца? Ну, власна. Таксама пытанне, чаму ён не збіваў дроны? Чаму ён не збіў дроны, якія ўляталі ў паветраную прастору? Чаму яны пралецелі на тэрыторыю Беларусі, а пазней інфармаваць Польшу? Ну, гэта здзек. На мой погляд, гэта такі здзек у адносінах да палякаў. Так, я з вами пагаджуся, што можа гэта нейкі крок да дээскалацыі. Але калі мы будзем з вами бачыць на мапе, што ў Валкавыску, у Смаргоне будуць стаяць падраздзяленні расійскай арміі пры падтрымцы беларускай арміі, а з таго боку, а Валкавыска это колькі у нас? 35-40 кіламетраў ад Польшчы, Смаргонь 35-40 кіламетраў ад Літвы. З другого боку стаяць армія НАТО. Польша сёння заявіла, што яны разварочваюць 40 тысяч салдат. І зразумела, бо яны памятаюць 2022 год. І тут трэба разумець, у чым прычына дзеянняў Польшы, бо яны памятаюць гэта. І гэта можа ўзнікнуць сітуацыя казус белі. Лукашенко выкарыстоўвае мігрантаў, якія атакуюць мяжу, у тым ліку з ахвярамі, з боку польскага, праўда. І тут можа узняцца нейкая сітуацыя, бо ён аддае ў распараджэнне рускім тэрыторыю Беларусі. Ён аддае паветраную прастору ў распараджэнні рускім. Ён аддаў Беларусь рускім, ён аддаў знешнюю ваенную палітыку. І зараз у яго сапраўды цяжкая сітуацыя. З аднаго боку, Пуцін не можа купляць все, што ён хоча прадаць, ён не можа даць яму фінансавыя сродкі, з другого боку, яму трэба ісці да амерыканцаў, да еўрапейцаў, але там сидзіць Пуцін. І я яшчэ з свайго досведа дыпламата скажу так, як толькі Лукашенко перакрочыць нейкую мяжу,
і гэта забачыць рускі, яны зробяць такую правакацыю, што адкіне Лукашэнку назад. І ён это ведае. Да, І таму, магчыма, вось... Ён сам давёў да гэтай сітуацыі. Это рызыка рэальная. Я быў амбасадарам, колькі было прыкладаў, калі мы рыхтавалі візіты на вышэйшым узроўні, напрыклад, у Польшу, прэм'ер-міністра за дзень да гэтага затрымліваюць памочніка ваеннага аташэ за шпіянаж. Візіт Навіцкага, быў такі старшыня Савета Рэспублікі, таксама Геннадзь, да, прэм'ер-міністрам. За дзень затрымліваюць Анжеліку Борыс з наркотыкамі на мяжы літоўскай. І зрываюцца візіты, разумееце? І гэта хто рабіў? КДБ. А КДБ кім кантралюецца? Рускімі, ФСБ. З манахам таксама сітуацыя. Таксама вельмі падобная. Так, мутная. Спадар Павел, то, на вашу думку, у дадзенай сітуацыі демократичные силы, бо днями как раз Карбалевич написал, что вот в этом во всем эскалации так демократичные силы ни на что не уплывают. Неправда, не згодны, не мае рацию. Я сапраўды вельмі здзіўлены таким выказваннем паважанага чалавека. Ну, прабачце, калі мы вялі гэтую камунікацыю, я асабіста сустракаўся, размаўляў з спадаром Смітам. Я не буду уже казаць пра Светлану Ціхановскую, колькі разоў. Мы не перацягваем коўдру на сабе. Размаўлялі ўсіх, хто мог. І тут не пытанне заслуг кагосьці, ні маіх, ні Ціхановскай, ні кабінета, ні карцыны рады. Пытанне справы, што людзі ўваходзяць. Я адразу кажу, не трэба казаць, што хтосьці на сябе цягне коўдру. Таму тут ён не мае рацыю, гэта раз. Другое, амерыканскі бок, як вам толькі што сказаў. Пазаўчора сустрэча з часовай паверанай. На мінулым тыдні сустрэча з амерыканскімі дыпламатамі. Сустрэча з усімі амбасадарамі краін, якія прымалі ўдзел у Вашынгтоне у сустрэчы з Трампам. Перадача ім двухэтапнай стратэгіі, якім чынам мы бачым развіццё гэтай сітуацыі. Учора размова з першым намеснікам замежных справ Польши, заўтра размова МЗС Польши. Уплываем? Так. Уплываем на 100%? Не. Ну, давайте будем реалистами, нават у дыпламатыі гэта немагчыма. Павел Павлович, вы казали про это дилемма и тупик, так, эту цуцкманкці, там, што-кольвек, у якой ситуации теперь опынуўся Александр Лукашенко. И ён уже вылазіў з падобных ситуаций 2014, так, але дзякуючы камандзе, дзякуючы Владимиру Макею, вы тады былі ва ўрадзе. Цяпер ёсць каманда у Александра Лукашенко, каб зреалізаваць этот выскок. Ну, его асабістым перакладчыкам являецца Валентин Рыбаков, які сёння перакладаў гэта, да, пастаянны прадстаўнік. Ну і Наталья Піткевіч. Рыжынкоў нейкім чынам адсунуты на другі план, яго ўвогуле не бачна у гэтай ролі. На сённяшні дзень ён не абладае такой матываванай прафесіянальнай камандай, але нават пытанне тут не ў камандзе, тут пытанне яго волі і гатоўнасці зрабіць гэтыя крокі. Тады ж размова шла пра вызваленне некалькіх палітычных зняволеных. Сёння ідзе размова пра тысячы, сёння ідзе размова пра вайну, сёння ідзе размова пра гібридную вайну, пра дэзінфармацыю, пра акты тэрору, сабатажа, які здзейнічае разбілі шпіёнскую сетку ў Европе. За мяжой, шпіёнскія сеткі, да. Колькі экстэрытарыяльных злачынстваў здзяйсняецца, колькі завочных прысудаў здзяйсняецца. Паглядзіце, колькі ён навараціў. І ў гэтай глобальным кантэксце, я разумею яго, чаму ён кажа пра глобальную здзелку, таму што двухбакова ён нічога не вырашыць з амерыканцамі. Так прасцей абнуліцца. Да, але мы кажам, мы павінны ў гэтай сітуацыі мець сваю стратэгію. Наша стратэгія двух крокаў, наша стратэгія, я агучыў, што мы чакаем, і мы будзем, конечно, прасіць, лабаваць, артыкуляваць, фасілітаваць у нашых партнёраў менавіта гэты падыход. Як яны прымуць гэтую стратэгію? Бачым, што часткова прымаюць. Ці будзе яна рэалізавана? Я таму заклікаю кожнага палітыка, кожнага беларуса, хто мае кантакты з палітыкамі, з дыпламатамі, давайте разам працаваць на тое, каб максімальна атрымаць з гэтай сітуацыі. Спадар Павел, калі вернемся ўсё ж такі вось да гэтага скандалу са шпіёнскай сеткай ў Еўропе, ці тут ёсць нейкая логіка развіцця гэтых падзеяў, ці гэта все-таки просто супадзенне, то бок затрымліваюць у Беларусі польскага нібыта шпіёна. У Еўропе спецслужбы усходнееўрапейскіх дзяржаў, у тым ліку Чэхіі, Румыніі і Вугоршчыны разбіваюць, які заяўляюць гэтую шпіёнскую сетку. У Беластоку, зноўку ж амбасадараў высылаюць і Чэхія, і Польшча. Не амбасадараў, там дыпламатаў, прадстаўнікоў, так ці інакш. Вось гэта як укладаецца? Нішто не з'яўляецца так выніковым, як прынцып узаемнасці. Калісьці мне сказаў намеснік міністра замежных спраў Польшчы, выдаляючы чарговага беларускага дыпламата з пасольства ў Польшчы. Я на ўсё жыццё
запомніў гэты выказванне на польскай мове. Скажу так, конечно, у дыпламаты дзейнічае прынцып взаемнасці. Калі выдалілі дыпламата, у адказ павінны выдаліць іншага. З іншага боку, мы разумеем, што Лукашенко дае вялікія сродкі разам з Расійскай Федэрацыяй да матываванай дзейнасці на тэрыторыі краін, перадусім суседніх краін. Як сказаў мне высокі палітык польскага ўрада, 80% дзейнасці КДБ Беларусі на тэрыторыі Польшы скіравана супраць дэмакратычных сілаў Беларусі. Таму яны працуюць праактыўна. Выведка раней працавала па прынцыпу збора інфармацыі, вербавання людзей, да? А зараз яны працуюць праактыўна, бо яны ладзяць, рыхтуюць дыверсіі і сабатаж. Яны вербуюць дзеля таго, каб рабіць дыверсіі і сабатаж, дэстабілізаваць сітуацыю ў краінах знаходжання. Чаму была гэта атака дронамі? Гэта дэстабілізацыя ў грамадстве сітуацыі, пачуццё страха, трывогі. Гэта вельмі важна разбудзіць. Праверыць, як працуе ПВО Польшы, як працуе НАТО, як прыменяць адказу адпаведнага няма. Устава НАТО. Гэта ўсё стратэгія Расійскай Федэрацыі, а Лукашенко тут ёсць такім вінцікам, які дапамагае яму, бо ён страціў суверэнітэт. Калі, я звяртаюсь да яго, калі ты маеш гэты суверэнітэт, вызвалі ўсіх, давай пачнем дыялог, як захаваць незалежную Беларусь. А КДБ, займіцеся тым, каб змагацца з расійскімі шпіёнамі на тэрыторыі Беларусі, з рускім мірам на тэрыторыі Беларусі, а не за пазіцыяй, якая хоча сваёй дзяржавы, свабоднай, вольнай, дэмакратычнай. Спадар Павел, давайте яшчэ вернемся да вызвалення вядомых, в прынцыпе, сённяшніх палітвязняў. Павел Усаў, палітык-палітолог, у сваім тэлеграм-канале адзначае, што гэтае вызваленне у апазіцыі можа ўзмацніць атмасферу канфліктаў і супярэчнасцяў. Павел Усаў заўсёды шукае канфлікты. Ён такі чалавек сам дзіўна. Ён быў у нашай камандзе, заўсёды быў вельмі станоўчы, вельмі канструктыўны, а зараз у яго ўсё дрэнна, ўсё крытычна, і ўсюды ён бачыць праблемы. Але тым не менш, маўляў, улады і робяць на гэта разлік. Я скажу так, я буду шчаслівы, калі побач будзе шмат лідараў, які будуць змагацца з гэтым рэжымам, які будуць публічныя, які будуць не толькі гаварыць, але рабіць, назапашваць гэтыя санкцыі, прыцягваць Лукашэнку да адказнасці, рабіць інфармацыйную працу ўнутры Беларусі. Да дай Божа, я шкадую, што ў 2020 годзе з урада не зайшло 5 міністраў. Прабачце, я быў былым міністрам, а калі б сядзела зараз тут яшчэ 5 членаў урада, можа, ў той момант нават бы адбыўся разлом. А чаму гэта не адбылося? Хіба што гэта асноўнае пытанне? Ён заўсёды хоча шукаць тут нейкае падвоенае дно. Залежыць усё ад чалавека. Конечно, я не магу даць руку, што хтосьці, хто выйдзе, не пачне нас крытыкаваць. Пачне, мае рацыю. Ён адседзеў гэтыя 5 гадоў. Ён мае рацыю крытыкаваць. Канструктыўная крытыка і гатоўнасць працаваць, нават не пытанне разам, а працаваць, менавіта працаваць, рабіць штосьці, каб знішчыць гэты рэжым у Беларусі. Дай Божа. Дякую вялікі, спадар Павел, вам за размову. Трошки мы зацягнули. Я рады, што 52 асобы на свабодзе. Вельмі. Чакаем сустрэчы асабіста. Неўзабаве з'явіцца карцінка, я спадзяюся, зноў, як гэта выглядае ў Вільні, прыезд палітвязняў. Мы ж спадарству, можа, нагадаем пакуль, як Святлана Ціханаўская пракаментавала дадзеную падзею сёння. Все-таки не будзе спадарні Святланы цяпер, але яна з'явіцца неўзабаве. Тым не менш, у нашым эфіры ўжо гучалі словы кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета. Тым часам Беларусь ужо адчувае наступствы затрымання польскага монаха Гжэгаша Гавела, якога афіцыйны Менск вінаваціць у шпіянажы. Пра гэта ў эфіры тэлеканалу ТВП-Інфо заявіў намеснік міністра замежных справаў Польшы Марцін Басацкі. Пра тое, што Польша цяпер робіць намаганні для вызвалення. Басацкі, давайте послухаем, што кажа. Białorusini w ubiegłym tygodniu przekroczyli kolejny. Беларусы на мінулым тыдні перайшлі чарговы рубікон, калі затрымалі польскага монаха спосабам, які цалкам дакладна ёсць іхняй правакацыі, каб яшчэ мацней абвастрыць адносіны. Наш адказ зразумелы, і яны гэта бачаць і адчуваюць. У нас ужо ёсць сігналы, што яны церпяць з гэтай прычыны. Закрыццё азначае закрыццё мяжы і эканамічную ізаляцыю. Gospodarczo Białoruś to odczuje. Пра тое, што Польшча цяпер робіць намаганні для вызвалення монаха Кармеліта, заявіў і міністр замежных справаў краіны Радосław Сікорскі ў эфіры радыё РМФ-ФМ. Аднак, якія менавіта захады робяцца, не ўдакладніў. Паводле Сікорскага, калі б вызваленне польскіх грамадзянаў, якія цяпер застаюцца ў беларускіх турмах, залежала толькі ад польскага боку, яны былі б на волі. Кіраўнік МЗС Польшчы нагадаў, што ведомства заклікае устрымацца ад паездак у Беларусь і Расею. Ну і зрабіць гэта немагчыма, калі вы накіруецеся ў Беларусі з Польшчы ці наадварот з Беларусі ў Польшчу, бо
Праз лічаныя гадзіны, што праўда, яшчэ ёсць шанс, хаця такіх шансаў улічваючы чаргу, то не. Рэалізаваць. Сапраўды, лічаныя гадзіны застаюцца да закрыцця мяжы паміж Польшаю і Беларусю, і гэткая пастанова Варшавы, як мы ўжо неаднаразова казалі у нашым эфіры, наўпрост звязаная з вучэннямі «Захад-2025», якія заўтра распачнуцца на тэрыторыі Беларусі. На пераходзе Тэресполь-Берасці цяпер здымачная група Белсату, Зміцер Міскевіч, наш журналіст. Зміцер, вітаю, цёмна і дажджліва там, а агулам як абстаноўка, калі ласка, табе слова. Што апроч дажджу адбываецца на польскай мяжы? Добрый вечер, паважанае спадарства, добрый вечер, Алесь, добрый вечер, Віталь. На самой справе тут невялікі рух, я быў, шчыра кажучы, вельмі здзіўлены. Мы ўвогуле, калі вось толькі прыбылі, то чаргі з аўтамабіляў не было зусім. Напэўна, гэта першы раз в жыцці, калі я бачыў такую карціну, што не было аўтамабіляў на гэтым памежным пераходзе. Аўтобусы былі, там 3 штукі, але аўтамабіляў не было. Вось за гэты час, пакуль мы тут стаім, ужо аўтамабіляў крыху наехала, але ўсё роўна, ну, гэта мяжа, ведаеце, як такая чарга, прабачце, на гэтай мяжы, ну, ведаеце, як в Макдрайв, то бок, ну, яна не такая вялікая. Пакрысе все людзі гэтую мяжу праходзяць, то бок аўтамабілі праязджаюць, все даволі спраўна. Насамрэч, ну, нейкай такой панікі не заўважна, але, канешне, настроі у людзей, так бы мовіць, песімістычныя. Ну, зразумела, што збольшага людзі не радыя таму, што адбываецца. Вот вам таксама паказваюць гэтую мяжу, стаяць аўтобусы, ёсць магчымасць і на падсадку трапіць, таксама і такая практыка мною назіралася. То бок все як звычайна, толькі за выключэннем таго, што ось практычна ўжо праз некалькі гадзін гэтая мяжа будзе зачыненая на невядомы час. Што цікавага, пакуль самі кіроўцы, напрыклад, аўтобусаў вялікіх не ведаюць, як будзе сітуацыя развівацца далей, ім кіраўніцтва не паведаміла, што планаваць, не планаваць на бліжэйшыя дні. Увогуле ніхто не ведае, ці будуць адбывацца нейкія рэйсы, ці не будуць. Падобна, пакуль нічога не планавалі. Але з другого боку вось ходзяць чуткі, напрыклад, што могуць аднавіць рэйсы ад 17 числа, і нібыта папярэдне некаторыя кампаніі прымаюць заяўкі на гэтую дату. Але пакуль гэта чуткі, пакуль вось гэта такія размовы сярод людзей. Насамрэч, тут бачна, што людзі некаторыя разумеюць такія рашэнні польскага боку. Вот бачыце, надвор'е не самае лепшае. Тут, напэўна, і прырода сама не вельмі радая такому развіццю дачыненняў паміж Польшчай і Беларусю, і таму, што гэтая мяжа будзе зачыненая. Бо вот я, шчыра кажучы, таксама пачуў парачку такіх меркаванняў, асабліва людзей, которые былі з Берасці, якія кажуць, ну, слухайце, мы всё жыццё туды і сюды вось ездзілі, і для нас гэта лічы дом родны, то бок гэта все вельмі блізка, гэта частка просто нават штодзённай руціны, так бы мовіць, і частка вельмі важная звычайнага памежнага жыцця. А вось цяпер, калі гэта зачыняецца, насамрэч, я думаю, што і у, скажем так, звычайным побыце людзей шмат чаго падобна зменіцца. Ну і зразумела, што ніхто гэтым не задаволены. Хоць вот таксама ёсць людзі, которые разумеюць прычыны гэтага рашэння і кажуць, што, ну, канешне, абараняць сваю краіну трэба разнастайнымі метадамі. Ну, маўляў, калі да цябе ў дом спрабуюць ламіцца злодзеі, то падобна ты прымаеш нейкія захады дзеля таго, каб ад гэтага нейкім чынам сваю сям'ю хаця б і сваю маёмасць абараніць. Ну, з другога боку, ёсць людзі, канешне, которые не разумеюць менавіта такога падыходу ў зачыненні мяжы. Зноў жа ёсць пытанне аб тым, наколькі гэта ўплывае. Дима, дякуй. Дякуй табе вялікі за гэты расповед. Мусім пераключыцца хутка ад польскай мяжы, там, дзе ты знаходзішся, у Вільню, дзе Святлана Ціхановская выйшла да журналістаў. Так, мы бачым, што былі вызвалены, так, і прывезена чарговая партыя палітвязняў, вони так патрошаць. О, слухаем. Зараз наші палітзняволены ўжо з намі на свабодзе, ім патрэбен час, каб трошкі рэабілітавацца. І я удзячная кожнаму і кожнай, хто трымаў пытанне палітзняволеных на парадку дня. За кратамі застаюцца яшчэ як мінімум 1300 палітзняволеных, і мы не можам остановіцца, пакуль усе не будуць вольны.
Дякую вам велике, что вытримали. Служу на свободе. Люди не сдаются. Все эти годы пошартовали, працевали, как бы почали вызволять людей. Зараз ось уже третя група, яка визволена, і ми не повинні спинятися, поки кожний і кожна не буде ось так перед нами стояти і не побачить, що люди свободні. Дякую велике всім. Про Миколу Статкевича. И он здесь на границе остановил автобус и забрал всех. Святлана Тихановская выступила перед политвязнями, которые уже прибыли до американской, их привезли до американской депосады, а теперь выбил дверь и вышел. выступая Галина Дербиш. Вот каля Светланы Тихановской находится Галина Дербиш, жыхарка вёски Абухова, Городенского района. Мела цяжкую хваробу за кратами, онкологичную, и там лечение проходило. А что он говорил при этом? Чему он вышел? Выпускайте, я слышу. Так, а гэта Александр Манцевич в окулярах, галоўны рэдактор рэгіянальнай газеты. Я буду государь могучей державы. Так само на кадрах бачым журналістку Ларису Шыракову, якая зараз вось акурат абдымаецца, напэўна, са сваімі знаёмымі, сябрамі. Бачылі сярод іншых Ігора Лосіка, таксама журналістку Ірыну Слаўнікаву. Ніхто не пакіне людзей адзін на адзін з... А якія документы далі людям? Ну і ў той жа час журналісты выдання «Наша Ніва», прынамсі, сцвярджае, што Мікола Статкевіч вярнуўся ў Беларусь, то бок да Вільні даехалі не ўсе сёння вызваленыя палітзняволеныя. Так, ну і добра, што Галіна Дербіш на свабодзе, добра выглядае. Добра, што таксама сталыя палітыкі, грамадскія лідары Віктор Ярашук, Геннадзь Федыніч таксама на свабодзе. Бачым таксама Барыс Гарэцкі, беларуская асацыяцыя журналістаў, вітаюць сваіх калегаў, журналістаў на волі пасля некалькіх гадоў зняволення. Таксама для нас, для на волі прымусовай дэпартацыі. Вельмі важна і вельмі кранальна бачыць сваіх калегаў, журналістаў на волі, хаця і не ў самой Беларусі пакуль што. Так выглядае гэта, да, не на волі, але не дома. Праваабаронцы таксама вясны тут прысутнічаюць. Першапачаткова паведамлялася, што сённяшняе вызваленне можа закрануць таксама вясноўцаў, аднак гэтага не здарылася. У тым ліку былі вялікія спадзяванні ў грамадства на вызваленне нобелеўскага лаўрэата Алеся Бяляцкага, кіраўніка праваабарончага цэнтра «Вясна». Гэтага не здарылася, як і не вызвалілі іншых праваабаронцаў, у тым ліку спадара Валентина Стефановича і Владимира Лапковича. Ну і юрыст Павел Сапелка, праваабарончай ініцыятывы «Вясна», патлумачыў сённяшнюю падзею, так пракаментаваў: гэта не акт дабрыні, а чарговы інструмент рэпрэсій, маючы на ўвазе, што гэта прымусовая дэпартацыя палітвязняў, гэта злачынства. Ну, сапраўды, самыя розныя эмоцыі. Старшыня беларускай асацыяцыі журналістаў, бачым там Андрэй Бастунец, у тым ліку такая доўгая чаканне, і нарэшце нашыя калегі даязджаюць да Вільні, дзе могуць свабодна ўдыхнуць вольнае паветра, не народнай землі, што праўда, аднак пабачыцца са сваімі калегамі, адчуць вось гэту салідарнасць і падтрымку з боку вольнага свету. Ну і, канешне ж, варта яшчэ дадаць вялікую заслугу адміністрацыі амерыканскага прэзідэнта ў сённяшнім вызваленні, пра што ўжо, ў прынцыпе, казалі палітыкі ў нашым эфіры, у тым ліку Павел Латушка. Ларыса Шыракова, журналістка Белсату у мінулым, тут таксама прысутнічае. Слёзы радасці, я думаю, што безумоўна. Як вы зараз сябе адчуваеце?
Ну, я вообще хотела вернуться до дома и не хотела, ну, потому что это будет восприниматься как черговое криминальное злочинство. Сябры, я вельмі шмат чаго хочется сказать, это реально, и хочется, и мушу, але я просто хочу вернуться, не крыдуйте, коли ласка. Бо реально я не уявляю себе мое житье без Беларуси. Я хочу там жить, на самом деле. И я думаю, что это вельми жестко, что я реально отбыла весь термин 3 года, а теперь меня еще выслали, и я мушу... А у меня тут ничего нема, ни дома, ни родных, ни... Ну... Вам сказали, что вы не можете вернуться? Не, мне так не сказали, но просто меня же выслали. Колония Антошкина находится в Гомеле. И просто варто было просто отчинить браму и меня выпустить, и я просто там полгодины была бы дома. Когда я сидела, померла моя мать, и у меня не было... Мало того, что мне не было возможности побыть на поховании. Я нават зараз не могу пойти на ее могилу, потому что меня просто сюда вывезли. Но я лишу, что это уже двойное покарание некое. Ну, позбавление воли, а теперь еще и это высылка. Ну, сябры, пробачьте, я сама журналистка, я с задоволением давала интервью, но просто, ну вот реально хочу до дому. А про Катерину Андрееву, як ви пересікалися? Ми працювали... Ви можете спинитися і почти потім відпочити, коли зможете. Можете спинитися в будь-який момент. Відпочити спокійно і потім розмовляти. Глядите, як вам легше. Так, у колонии пересекались? Мы готовы, мы катко. Ну, Катя знаходится уже 5 год, конечно, в колонии. Это невероятно великий термин. И ей не такий психічний стан, я би сказала. Ну, просто вона вельми стомлена від колонії. Просто і кожен з нас там, ну, просто всі наші розмови були тільки про те, но коли нас помилують, що відбувається, ніяку інформацію ми не отримуємо, насамрэч. И она вельми фрагментарна. Если мы нечто по телевизору глядим, то мы спробуем читать какие-то подтексты, некую такую информацию отрымливать. Ну, в смысле, нехто приносит со споткания некую информацию. Она вельми фрагментарна. Но все мы живем только одним, что мы выйдем, что мы не будем сидеть наши эти абсурдные термины, которые нам дали ни за что. И, конечно, ну, Кате, ну, ей тяжко, ей вельми тяжко. И она нам вот однажды сказала летось такую фразу, что ну, я не рада за тех, кто... Ну, нет, не буду эту фразу зараз повторять. Просто она вельми хоче уже выйти, и она вельми хоче быть тут свободным человеком, потому что она это заслужила. Вибачайте, я просто не спала несколько ночей, и думки блытаются, и я просто... Здоров'я, і ваші, і Каті. Катя вельми добра выглядае, яна прыгажуня, у яе добрае здароўе. І, в прынцыпе, пры жаданні можна захаваць здароўе на калоніі. Мы сёння размаўлялі з хлопцамі, і, конечно, на мужчынскіх калоніях, відаць, складанее, но у гомельскай калоніі на Антошкіна у всех... Ну, мы не выкарыстоўваем там тэрмін палітычны, мы выкарыстоўваем 10-я катэгорыя, это тыя, хто стаіць на профілактычным уліку як асоба, якая схільная да экстрэмісцкай і іншых форм дэструктыўнай дзейнасці. І, в прынцыпе, усе мы з падтрымкай, все мы маем магчымасць купляць. Ну, не все, конечно, бо ёсць людзі, у которых закрыты пераводы, і яны не маюць магчымасці купіць нічога ў краме, ну, толькі тое, што яны атрымліваюць з перадач. Вось. Ну, если есть магчимость, если есть желание там некой физухой заниматься, меня не пускали у спортзал, но я у локалцы там, девчаты стоять палять усе 80% ці 90%, а я стою займаюся. Ну, неяк здароўе можна насамрэч захаваць, ну, изначально яго трэба мець. А так, если ты здоровенький там, то збольшага там, ну, оно так не убивается, а за пару гадоў так докладно нет. Віншую! Звайзуна проважаємо! Повний!
Отойдите, пожалуйста, дайте работать. Пожалуйста. Так, это была Лариса Шчыракова, вядомая журналістка з Гомля. Мы бачили яе эмоцыі ад таго, што фактычна адседзеўшы амаль што ёй заставалася зусім мала свой тэрмін, яе дэпартавалі, вывезлі з Беларусі, хаця за той час, пакуль яна знаходзілася за кратамі, памерла яе мама. Яна нават не змагла цяпер нават выйсці і наведаць яе магілу. Столько времени прошло, я все это перетерпел, и поэтому сейчас Блогер я Широкот, отношусь к этому, знаете, так спокойно за все время. Я наблюдаю за происходящим, просто смотрю, что нам здесь теплый прием организовали, что очень много людей неравнодушны, что нам помогли. И мне интересно, как бы, что будет дальше. Готов ответить на вопросы. Если... Вас так само выпустили у гэтым, у чым вы знаходзіцеся за кратами, у гэтай вопраць? Ко мне просто пришли ночью где-то... Можно мы заснимем? Вот это, засними вот это. Сними вот это. Около 3 часов ночи меня разбудил оперативник и сказал, чтобы я собирался и шел с ним. Я просто забрал вещи, забрал вот одежду и пошел на КПП. Мне провели обыск, все мои вещи отдали и потом выпустили. Там уже меня ждала машина с представителями КГБ Беларуси. Они меня посадили туда и привезли просто на границу, а потом посадили со всеми в автобус и нас депортировали из собственной страны просто, без объяснений причин, без ничего. Хотели бы остаться в Беларуси? Да, я хотел бы остаться в Беларуси, я хотел бы заехать домой, по крайней мере. То есть, если не на совсем, то на какое-то время, понимаете, у меня есть там вещи, у меня есть там некоторые дела, но никто об этом не спрашивал, это никого не интересует. Поэтому вот имеем то, что имеем. Який у вас стан здоровья зараз? Неплохой. К счастью, я могу сказать, что со здоровьем у меня все неплохо. Я не болел все это время, я не обращался фактически в медицинскую часть. Мне не надо была никакая помощь. К счастью, все нормально пронесло. Поэтому здоровье неплохое, но провериться, там, да, может быть, какие-то есть заболевания, там, да, может быть, это было бы неплохо. Як інші зараз політв'язні? Яке здоров'я? Извините. Інших політв'язнів, что можете сказать? Может, ну вот мы видели, когда освободили Тихановского, об этом стало известно, скажем так, довольно-таки быстро. С ИК-20 Мозырь, где я находился, освободили тогда же, когда и Тихановского, Игоря Корнея, журналиста «Радио Свободы». Он был в 10-м отряде, вот мы с ним... Про тих, хто зараз знаходиться ще за кратами, як вони себе відчувають? Що... Ну, держатся, скажем так, стараются, но не все. Некоторые находятся в ШИЗО, по КТ, то есть там, ну, разные, скажем так, отношения, по всем индивидуально, то есть у кого-то лучше, у кого-то хуже. Но я бы не хотел много сейчас об этом говорить, дабы не ухудшать положение никого, и тем более там фамилии называть, поэтому давайте в другой раз. Скажите, какое ваше имя и фамилия? Козлов Дмитрий Олегович, блогер «Серый кот». Так, спадарства, глядзіць, нагадваю, прамую трансляцыю з Вільні. Каля амерыканскай амбасады цяпер знаходзяцца вызваленыя з беларускіх турмаў 52 асобы, з іх 38 грамадзяне Беларусі, вядомыя грамадскія дзеячы, журналісты, палітыкі і 14 замежных грамадзянаў. Зміцер Козлов, вядомы блогер «Шэры кот», быў затрыманы яшчэ, нагадаю, спадарства да падзеяў жніўня 2020 года. Бачым, што многім палітвязням, якія праходзілі паводле палітычных артыкулаў, маюць жоўтыя біркі. Як сказала... Калі ласка, сюды ўсе. Тыя, каго забіраюць, Радыё Свабода і іншыя, вы ідзеце па сваёй праграме. Добра? Так. Ну и, как сказала Лариса Шчыракова, так, в нашем интервью только что это вот желтые бирки у политвязнев, это так званая 10-я категория, схильная до экстремизма. Вось, Іра Славнікова, наша журналістка. Я адчуваю себя вельмі добра. Вельмі всем удзячная, что столько людей сегодня вышло на волю. Это сапраўды такі, ну, файны дзень. Вельмі важных асобаў вызвалілись, і я спадзяюся, што гэты працэс не скончыцца, і мы разам усе дастанем усіх палітвязняў з беларускіх турмаў. Хотели бы застаться в Беларуси? Так. Но пакуль у меня не было такого выбора, меня сюды привезли, ну, пакуль так.
А что вядома про Катерину Андрееву, может, про ее? Ну, Катерина Андреева пакуль застаецца ў калоніі, на жаль. Ось. А які ваш стан здоров'я? Ну, со здароўем, дзякуй Богу, ўсё нармалёва. Не пашкодзілася за гэтыя гады. Ці было для вас нечакана, што вас так хутка адпусцілі, выпусцілі? Ну, ведаеце, у турме ты весь час чакаеш, спадзяешся, і, ну, нарэшце это здарылася. Але, канешне, гэта было неспадзявана. Дзякуй. Журналістка Ірина Слаўнікова, якая таксама сведчыць пра тое, як палітвязні ў прынцыпе чакалі гэтага вызвалення ў любы момант, бо хоць звесткі даходзілі з апазненнем у турмы, тым не менш яны даходзілі, адпаведна, канешне ж, пра перамову паміж Менскам і Вашынгтонам шмат хто з іх чуў. Больш за 3 гады Іра Слаўнікова адседзела за кратамі. У вину журналисты ставили удел у экстремистским формовании. Какой ваш стан здоровья? Как вы себя отчуваете? Отлично, отлично. Я в шоке, если честно. Я до сих пор не верю, что это реальность, это правда. То есть это не миф какой-то. Где-то часов в 6 утра нас выдернули с колонии, никто ничего не сказал и увезли. То есть тоже мы ничего не знали. Но вот сейчас это происходит, и я не верю своим глазам. Спасибо большое, огромное всем, кто постарался нас освободить, кто принял в этом участие, ну и всем тем, кто был с нами так или иначе, поддержал нас как мог. Спасибо большое. Я могу сразу забрать троих. Машина или замка. Господарства некаторым з палітычных вязняў, у прынцыпе, падыходзіў ужо тэрмін зняволення, ён сканчваўся, і яны былі вызваленыя крыху раней. Такую выпадку таксама з журналісткай Ларысай Шыраковай, якая сама засведчыла ў эфіры нашага тэлеканалу, што яна адседзела 3 гады зняволення, нават больш, і ўжо мелася б выйсці ў хуткім часе на волю. Аднак ёй не дазволілі нават пабыць на роднай зямлі, адразу гэтая дэпартацыя адбылася. Бачым таксама вось людзі, знаёмыя, сваякі сустракаюць тых, хто так доўга не мог іх пабачыць. Павел Виноградов, блогер. Как твое имя и фамилия? Виноградов Павел, мое имя. Фамилия можно Виноград. Виноградов Павел. Да. Чувствую себя потрясающе. Я в восторге, было круто. Вы, наверное, ждете от меня что-нибудь еще? Вы тогда задайте мне какой-нибудь вопрос, чтобы я знал, на что вообще отвечать. Ці было для вас нечакано, что вас так хутка отпустят? Нет, я всего этого ждал. Как только отпустили Тихановского, я понимал, что я выхожу ко Дню народного единства, 17 сентября, вот он я. И когда мне надели вчера мешок на голову и куда-то повезли, я понял, что я выхожу. Я только не знал, что сюда. Ну, такой вариант рассматривал. Який у вас стан здоров'я зараз? Мое здоровье гораздо лучше, чем было в 2022 году, на удивление. В этом плане, конкретно в моем случае, пенитенциарная система сработала отлично. Я похудел, жена довольна за мой внешний вид, еще, может, напишет благодарственное письмо в ДИН. Вот, все будет замечательно. Единственное, зубы и глаза. Ну и, может, там, пока сидел в изоляторах, повредил себе немножко спину и шею. Спал на дереве или на плитке, было не очень удобно. Ну, может, так. Ну, короче, нормально все, господи. Мне 37, я молод, здоров и полон сил. Планы на будущее уже какие-то есть? Значит, сейчас мне подвезут... Все верно, сейчас мне подвезут коньяк. Я его выпью и буду слушать. Буду слушать, что тут происходит, что тут к чему, кто с кем, кто против кого дружит. Будет, я думаю, мне очень сильно интересно. Хорошо. А когда вы ждете свою жену? Я жду свою жену сейчас, но, к сожалению, это невозможно в данный момент, поэтому она приедет как-нибудь. Я надеюсь, скоро должно было быть свидание. У меня как раз суд разрешил в субботу с сыном. Сына не видел с 21 года. Вот, но, видимо, как-то встретимся мы уже здесь, в Евросоюзе. Дякую. Было клево, никому не верьте. В тюрьме классно. Но не всем. Надо быть извращенцем. Виноградов Павел Юрьевич. Можно виноград. Все, счастливо.
Павел не губляе гумару. Зараз пачулі сведчанні. Дарэчы, Павел Вінаградаў, калі не памыляюся, ужо некалькі разоў быў прызнаны палітзняволеным. Першы раз ён праходзіў яшчэ, падаецца, да 2010 года па крымінальнай справе. У 2010 годзе пасля выбарчай кампаніі ён таксама быў асуджаны, сидзеў у калоніі і быў прызнаны праваабарончай супольнасцю палітвязень. Паўтор сітуацыі адбыўся ўжо пасля выбараў 20-го. Павел, хоць і знаходзіўся ў родным горадзе, асабліва стараўся не свяціцца перад праваахоўнымі органамі, аднак так ці інакш за сваю блогерскую дзейнасць. За ранейшую, так, і хутчэй за ранейшую дзейнасць. Вельмі спадзяемся на тое, што нашы калегі, у тым ліку блогер Павел Вінаградаў, у хуткім часе зможа таксама далучыцца да нашага эфіру. І мы б маглі з ім шмат пра што паразмаўляць. А вось Александр Манцевич, рэдактар рэгіянальнай газеты. Быў бадзёры, з аптымістычным настроем і ведаў, што усе гісторыі маюць добры канец, калі пра гэта думаеш і гэтага хочаш. Было для вас нечакана, што так хутка вас могуць вызваліць? Было нечакана. Ну, нейкія там у паветры былі чаканні такія, але канкрэтна пра мяне я хацеў дадому. Я хацеў дамоў, дом у мяне ў Беларусі. Мяне прывезлі сюды. Прымайце. І што вы зараз адчуваеце, калі вас сюды прывезлі? Ну, как бы, што не дадому вы трапілі? Не, дзякуй, ўсё. Дзякуй, калегі, ўсё. Не, ўсё, дзякуй. Александр Манцевич, ўсё. Дзякуй, вялікі. Больш не буду ні слова. Александр Манцевич, галоўны рэдактар рэгіянальнай газеты «Спадарства», быў у эфіры. Ён таксама, як і іншыя нашыя калегі, пацярпеў за сваю журналісцкую працу, за сваю сумленную прафесійную дзейнасць. Спадарства, у каментарах удзельнікі чату нагадайце, як называюцца гэтыя турэмныя торбы? Так, як часамі кажуць, пажыткі, балуны, вось так характарызоўваюць гэтыя торбы. Там яшчэ ёсць на шы. Пытаюцца таксама, дзе Уладзімір Мацкевіч, не было яго пакуль бачна. Ведаем, што спадар Уладзімір таксама намагаўся не выязджаць з радзімы. І разам з спадаром Вінярскім Максімам і Геннадзем Федынічем і Міколам Статкевічем яны нейкі час знаходзіліся на нейтральнай тэрыторыі. Наташка! Все, мы обнимаем. Мы обнимаем за вас пока что, вот. Дитя, я тебя 5 лет не видела. Ты вам охуеешь, какой я стала. Наташа, ну давай. Тихо, у нас тут пресса, Наташа, тут пресса. тут пресса, так прошу. Все хорошо, да пускай ругаются. Наташа, я приеду. Мама, слушай, такая, у тебя нету сейчас польских документов, да? А я не знаю, где мой паспорт польский. Мамка, послушай меня, пожалуйста. Я сейчас связалась с теми людьми, которым возможно и превыше, да? Ну? И я, сейчас тебе нужно польские документы. Я уже, начала этим заниматься. Добре. Чтобы мне доставили. Что мы с подругой приедем в Вильнюс и лично привезем. Наташа, мы тебе позвоним. Я, наверное, поеду с польский дом где-то. Я не знаю куда. Просто я... Все нормально там. Ты, мама, сначала, с тобой же все люди, Наташа, давай я отдохну. Я целую ночь провела у КГБ, у СИЗО КГБ. Меня там... Я устала очень. Я же до Дуды тоже добиралась. Кеша, правильно. Но он сказал, я не могу ничего сделать. Я у Дуды была, у президента Польши. Мы все зробим. Ну, мы сейчас, я сейчас Андрея подключила, потому что Настя, к сожалению, приписанная, да? Наташа, прошу, не ругайся. Тут пресса стоит, ты посмотри. Посмотри, сколько всех. То моя цурка, которая находится teraz в Польской. Немножко... Добре, ви розмовляєш спокійно. Так. Так, пытаются у чате, где Статкевич. Паводле апошніх паведамленняў, Мікалай Статкевич
так і не вярнуўся застаецца на нейтральнай тэрыторыі. На нейкі час ён сыходзіў у бок беларускай памежнай службы. У любым выпадку літоўскія памежнікі сцвярджаюць пра тое, што ён не заходзіў на іх тэрыторыю. Журналісты «Зеркала» прыводзяць такую інфармацыю, што Мікола Статкевіч выбіў дзверы і вярнуўся назад да беларускага боку. Пра гэта распавялі экс-палітзняволеныя журналістам. Вось на месцы падзеяў пакуль там, дзе стаяла камера, дзе можна было назіраць палітыка на нейтральнай тэрыторыі, яго няма. Ну і раней таксама перадавалі калегі, што Мікалай Статкевіч паведаміў, што гэтую справу ён да канца давядзе. Такую справу ці вяртанне ў Беларусь 20-го года справу. Ну, варта зазначыць, што Мікола Статкевіча Павел Мажэйка. Воля — это тое, пра што можна марыць. Марыў я, напрыклад, 3 гады. Мае сябры, калегі, которые засталіся яшчэ там, в калоніях за кратамі, таксама марыць, спадзяюся, што ўбачым вельмі хутка іх. Які зараз стан здароўя ў цябе? Чаму пытанне? Ну, як ты адчуваеш сябе менавіта, як фізічны стан здароўя? Добра. Ты хацеў застацца ў Беларусі? Я застануся ў Беларусі. Тут варыянтаў быць не можа. Пытанне толькі часу. Па-перше, трэба агледзецца, што тут, як тут, і так далей, і так далей. Ну, нас без аднаго слова вывезлі, то бок нам ніхто не тлумачыў, ніхто не пагражаў, ніхто не тлумачыў, які ў нас там правы абавязкі цяпер, ці забаронены нам в'езд, ніхто гэта ні слова не сказаў нам. Таму я разумею, што прынамсі для многіх, для некаторых шлях не закрыт назад у Беларусь. Як выглядала ваше такое вызваленне? В 6 раніцы я стаяў, галіўся, падышоў супрацоўнік калоніі і сказаў збірацца. Без тлумачэння. Все. Пасля прынеслі рэчы. І праз там 8 гадзін мы ўжо ехалі. 4 чалавека з калоніі. Павел Мажэйка, журналіст, былы палітзняволены, быў таксама ў эфіры. Ведаем, што Павел доўгі час таксама чакаў сустрэчы са сваёй сям'ёй. Вельмі спадзяемся, што гэта хутка здарыцца. І Павел Мажэйка, магу памыляцца, але вялікія шансы, што не памыляюся, з'яўляецца першым беларускім журналістам палітвязням. Яшчэ быў асуджаны ў канцы 90-х, працуючы ў газеце «Пагоня» па артыкуле «Паклёп» і адбываў пакаранне таксама яшчэ ў канцы 90-х, пачатку нулявых. Пасля была кар'ера прэс-сакратара кандыдата аб'яднанай апазіцыі Александра Міленкевіча, заснавання гарадзенскай бібліятэкі, которая выдала дзесяткі кнігаў нарадзінцаў гародні ці пра Ну і гарадзенскага цэнтру у тым ліку апошнія гады, чым займаўся Павел. Зрэшты, вёў праграму «Інтэрмарыум» гістарычную праграму на тэлеканале «Белсат». Я разумею, что же все вас замучили. Але хоть трошечки. Як вы зараз себе відчуваєте? Что у вас? Я не верю, что я на свободе. Я не верю, что я здесь на свободе. Вчера меня забрали и одразу в СИЗО КГБ закинули. Меня там такое... Мне пришлось их назвать гестаповцами за такое обращение. И сегодня то же самое повторялось. Я думала, меня не выпустят из СИЗО КГБ. Я даже не верю. Я не верю, я не знаю... Я не верю, что я на свободе. Я не знаю, как я вырвалась из СИЗО КГБ. Вы казали, что у вас документы забрали, так? Все забрали. Мне нават паспорт был зробленый уже до того обнаглели. Забрали документы, паспорт был зробленый на колонии. Той, когда при обыске забрала КГБ, а тут зробили новый паспорт. Да даже КГБ забрала этот новый паспорт. Это нонсенс. Я не знаю. Забрали все документы, забрали все забрали. У меня были заметки по делу, там я хотела дальше обращаться. Они все забрали, где дело фабриковалось. У меня все было помечено. Ничего нету. Які у вас зараз чекання? Що найбільше ви хочете, перше, саме може? Я хочу залезть и вымыться, замыть гэты бруд туремный.
и выспаться, бо я не могу вам передать адчуванне. Я разбитая, змучоная здесь. Я ніякая, зусім ніякая. Не дай Бог людям оказаться там у тых колониях. Я 5 годов, 10 декабря будет ровно 5 годов, як я у тюрьме. Нам уже треба идти, уже пойти. Давайте пойдем Спасибо всем, кто помогал, спасибо люди. Спасибо за свободу. Господарства, вельмі цяжка перадаць і нам, у тым ліку, вельмі цяжка адчуць усе тыя эмоцыі, якія зараз адчуваюць гэтыя людзі, усе гэтыя героі, якія сёння выйшлі на свабоду, і таксама, канешне ж, адчуць увесь той боль, праз які яны прайшлі за гэтыя гады зняволення. Ну, нам это еще так чакае. Мноства кнігаў, романаў і фільмаў. Господарства, мы яшчэ вернемся ў наш беспасярэдні эфір. Зараз перадаем слово нашим коллегам з праграмы «Прасвет». Сергей Пеляса, Зміцер Міцкевіч ужо ў хуткім часе павядуць таксама крышку аналітыкі, а пазней вернемся і працягнем наш спецыяльны эфір. Добрый вечер, сябры. Мы працягваем спецыяльны эфір, прысвечаны вызваленню палітвязняў. Зараз у нас атрымалася даехаць да Вільні, і мы знаходзімся ў месцы, дзе збіраюцца все тыя людзі, якіх вызвалілі. Мы чакаем яшчэ і наступную трэцюю партію, якая павінна даехаць з мяжы. Так што вось тут побач са мной Павел Виноградов, таксама наш калега, і мы супер рады цябе бачыць. Прывітанне, сябры. Здравствуйте, люди. Два слова скажи. Послание твоим землянам на воле. Очень интересно. Я на самом деле вот так вот не готовился, чтобы прямо вот так вот. Все будет хорошо. Делайте. И все будет. Вы знаете, я вот понял, вот пока сидел, что не такие-то они там и страшные, не такие-то они там и сильные. В принципе, их можно уделывать даже в одиночку. Главное не ссать, кто сыт, тот гибнет. И тогда наша возьмем 8-2. Дякую, великий. Отпочиваю, ведаем, что был тяжкий день. А якой ты сегодня прочнулся, до речи? А якой тебя будили? Подъем в исправительных учреждениях Республики Беларусь в 6 утра. И я просыпаюсь каждый день в 6 утра. Сегодня я проснулся на Американке в СИЗО КГБ. И наконец-то я там побывал, давно хотел. И як уражение от Американки, кажется, там ремонт, некие разбираются, все. Я особенного ремонта там, откровенно говоря, не заметил, но очень интересно, сотрудники пытались заставить меня прослушивать стоя гимн Республики Беларусь. Это было какое-то их незаконное требование. То я им они мне объясняли в свойственной им манере, что я это делать должен. Я им в свойственной, такой же, как они ко мне обращались, манере объяснил им, что я этого делать не буду. Ну и вот как-то так прошло мое сегодняшнее утро. Как вы ехали в автобусе с іншими політвязнями, вы разумели, что вас выводят? Про что вы размовляли? Какие были эмоции? Многие ребята не верили до последнего, что мы окажемся на свободе. Некоторые думали, что это пранк, и сейчас выйдет Валдис Пельш и скажет, это была программа «Розыгрыш», все разворачиваемся и едем обратно домой, но все-таки, видите, доехали сюда. А про что мы разговаривали? Ну, что ж, мы будем прям при всем говорить, про что мы разговаривали, ну... Расскажем это в программе «Винограда», правда? Возможно, все будет. Дякую, великий, отпочивай. Вельмі радая бачыць цябе на волі. Счастлива. Дарагі сябры, тут вельмі шмат адбываецца, вельмі шмат знаёмых сяброў, якія чакалі, таму што мы не ведалі, калі людзі прыедуць з мяжы. Мы ведаем, што былі праблемы з дакументамі у некаторых палітвязняў, не было так проста перасекчы мяжы. Мы таксама ведаем, што некаторыя 4 людзей не захацелі пакінуць тэрыторыю Рэспублікі Беларусь, як Мікола Статкевіч. І на дадзены момант я не маю інфармацыі, дзе знаходзіцца Мікола Статкевіч, але вот давайте пойдзем. Тут яшчэ ёсць наша цудоўная калежанка Іра Слаўнікова. Ірачка, можем тебе? Вітаю, коллеги, я зараз на сувязі з сыном. Михась, привітання. Сынулькин, все, отпочивай. Сынулькин, отпочивай. Так, добра. Добра, хвіліночку займем час, і я ведаю, што зараз самае галоўнае гэта твои блізкія. Вельмі класна, што муж змагаўся за цябе як сапраўдны лев. Ты ведаеш гэта? Я гэта ведаю, так. І нават прыходзілі дзяўчыны са спатканняў і казалі, она говорит, а як прозвішча ў мужа? Говорит, так его усе ведаюць. Маці, там, сёстры, які змагаўся, каб вызвалілі жанчын. Ну, у меня
і ўсіх жанчын. Ірачка, якое першае жаданне, што ты хочаш зрабіць на волі? Канешне, пасля таго, як прытуліць свайго мужа, але што хочацца яшчэ вельмі зрабіць зараз? Хочацца адпачыць, хочацца пабачыць усіх сяброў, знаёмых, блізкіх, якія мяне падтрымлівалі, я ведаю. Мяне, маіх бацькоў, мужа. З усімі спаткацца ў такім, паразмаўляць аб усім, бо 4 гады это сапраўды шмат. Ведаю, што свет змяніўся. Хочацца проста сесці і па-чалавечы паразмаўляць. Калі ты проста у тых умовах, у якіх мы знаходзілись, там было, канешне, там штосьці чалавечае такое, але ты весь час адчуваў, гэта калонія ўсё ж такі. І хочацца адчуць сябе зноў вольным чалавекам, зноў палюбіць сябе, зноў палюбіць гэты свет і полюбіць гэтае жыццё, як я его любіла раней. Я думаю, што ты любіш яго. Калі мы ехалі зараз у машыне, ты сказала, што такое адчуванне, што быццам бы і не было гэтай калоніі. Так, гэта сапраўды так. Нібы гэта был нейкі жудасны сон, і цяпер я буду зноў жыць, працаваць і любіць гэтае жыццё. Спачатку мусіш прыйсці ў сябе і адпачыць, гэта самае галоўнае. Так, гэта галоўнае. Яшчэ хочацца, канешне, пабачыць бацькоў, вельмі хочацца пабачыць бацькоў. Ці ты ведаеш, што мяжа зараз зачынена? Так, у нас там былі навіны, мы, канешне, весь час сачылі і ведаю, з якой прычыны гэта. Я спадзяюся, што гэта не будзе доўга і межы нарэшце яны адчыняцца назаўжды, як гэта было раней. І мы зноў будзем сябраваць усе разам. Сябраваць і будаваць вольную будучыню. Я ведаю, што зараз глядзяць все нашы калегі, мы за цябе все вельмі перажывалі, вельмі чакалі на волі. Хочаш сказаць пару словаў тым, хто знаходзіцца зараз і ў студыі, і ў рэжысёрцы, всім нашым сябрам і калегам з Белсата. Калегі, я весь час прыгадывала вас, прыгадывала, як мы вельмі файна з вами працавалі, якую файную працу мы рабілі. Я вельмі удзячная вам за то, што вы рабілі, робіце і будзеце рабіць надалей. Пачекай, Паша, калі ты уже тут з нами, класна, што ты прыехаў. Мы вельмі рады цябе бачыць. Мы приехали разом с Ирой, так что нас важно было, что вы нас чекали, это важно. Так, і змагаліся, і не забыли. Кожное слово, кожные какие-то месседжи, там еще что-нибудь, это для нас было вельмі важно. Даходзіла штосьці там у турме да цябе? Я асабіста быў фактычна атрымліваў толькі ад сям'і лісты, калі ідзе размова пра лісты, тэлефанаванне, і то это было толькі там пэўныя асобы, але вельмі шмат людзей. Не ведаюць, я не зраблю ім горш ад того, што я скажу, но людзі ведалі і канал, і нас, і разумелі важнасць этой работы, тым больш, калі мелі магчымасць гэта ўсё параўнаць з тым, што яны бачылі па официальном телебачении. Почекай, Ирочку мы отпустим до мужа, а тебе еще не отпустим до жонки, бо так само ведаем, что Ирина тут. Паш, вельмі рада тебя бачить ад усёй гародні, велізарнае прывітанне. Я ведаю, што гарадзенцы тебе тут уже першыя сустрэлі. Дзякуй, так, было нечакана, сапраўды, таму што, шмат насычана это такая падзея за сённяшні дзень. Кажу, абудзіўся там я 5:20, а пасля, это звычайна, але а 6 мне ўжо сказалі, што трэба кудысьці з рэчамі тэрмінова ехаць, а што да чаго, потом стаяць 5 такіх мажных дзядзькоў у тых самых балаклавах, которые кажуць, вырашай ехаць у мешку на галаве ці ехаць звычайна. У нас было 4 чалавекі, якіх, я так аказалася, вызвалялі. Хто з табой яшчэ быў? Хлопцы былі з Віцебска. Мы з большасцю упершыню убачыліся нават в этой машине, якой нас везлі. Ведаю, што 2 былі хлопцы з Віцебска, і таксама яны паспяхова былі вызвалены. Вы ўжо пабачыліся з сям'ёй, дзеткамі, выраслі моцна. В маім выпадку я сына бачыў, калі ему было, калі не памыляюся, 2,5 гады, цяпер ему на 3 гады больш. То есть і для мяне, і для яго. Да, зрэшты, з усёй сям'ёй это час, калі трэба зноў будзе, што называецца, пэўна, прыцірацца, знаёміцца па-новаму. Таму гэта важны перыяд. Я вельмі хочу быць на вышыні этого задання, якое стаіць перад мной. Напэўна. Ёсць нейкая мара зараз, што хочаш зрабіць на волі? Перш за ўсё, я хочу, каб
у турмах рэжыма не засталося ніводнага чалавека асуджана па палітычных матывах, а там насамрэч вельмі шмат людзей і людзі вельмі дастойныя. І сама што мяне вельмі прыемна ўразіла, што это людзі абсалютна ўсіх ад звычайнага селяніна да прафесароў, гэта весь спектр беларускага грамадства. Людзі, якія кінутыя, я перакананы ў этом абсалютна без прычыны. Вось чыста палітычныя матывы. Хачу гэтых людзей пабачыць. Таксама для мяне вельмі важна было б дачакацца, бо я не ведаю, ці вызвалена адвакат Юлія Юргелевіч, якая была судзілі разам са мной. Таксама хачу дачакацца і вызвалення, зрабіць все, што з майго боку можна зрабіць, каб яна выйшла на волю. І таксама разгледзецца, паглядзець, хто ёсць, чым займаецца. Мы змагаліся за всіх натуральнае вызваленне палітвязняў, але перадусім нашых калегаў. І вось ведаеш, шмат кажуць, што амерыканцы вызваляюцца, але насамрэч я ведаю, што гэта высілкі велізарнай колькасці людзей. І з беларускага боку, і з польскага боку. Я ведаю, што польскае міністэрства замежных справаў змагалася за вас, як і львы, і міністр Сікорскі, і людзі, якія працуюць у міністэрстве. За гэта велізарная падзяка ім таксама, таму што яны мусілі тлумачыць амерыканцам, чаму гэта важна. І мы заўсёды казалі, асабліва падкрэслівалі вагу журналістаў. І таму сёння маёць сэрца асабліва цеша, што ажно 8 людзей, звязаных з нашым тэлеканалам. Па-рознаму, але тым не менш звязаных, яны з'явіліся на волі. Ці вось штосьці пра Белсат да цябе даходзіла? Альбо пра лёс, можа, Анджэя Пачобута, таму што сёння таксама шмат хто пыталі і чакалі, ці Анджэй будзе на волі. Ведаеш, сённяшнія калоніі гэта месца, дзе абсалютна абмежаваная інфармацыя, я кажу, і для людзей, якія сядзяць па палітычных прычынах, палітычных матывах, наогул інфармацыя, это цяжка нават апісаць, но яе практычна няма. Ты чытаеш між радкоў у дзяржаўнай прэсе, ці там глядзіш ты радкі, там бегучыя радкі в тэлевізійных каналах. Ось, таму все трэба было верыфікаваць, праверяць, і таму асабліва, што называецца, бы перажывалі ўнутрана, але асабліва ты таксама не ведаеш, які лёс нават чалавека, які там практычна ў суседнім атрадзе тваім у калоніі. Вось. А што тычыцца той, што змагаліся за вызваленне людзей, мне здаецца, што все роўна, паўтаруся, што спыніцца можна будзе толькі тады, калі не застанецца ніводнага чалавека у турме па палітычных матывах. А у нас такі жарт ужо быў, што у нас беларусаў пасадзіў беларуса, вызваліў, ці там вызваляе амерыканец. Такі жарт сумны, канешне, быў, но ён быў. Таму, і зноў жа, кажу, не спыніўся, проста дзякаваць усім, хто выдаткоўвае свой час, працягвае это рабіць, сілы, магчымасці, фінансы, рэсурсы, все, што можа быць на тое, каб палітычных вязняў не было у турмах беларускай дзяржавы. Іншае пытанне цана, я думаю, што, канешне, свабода тут перакрывае ўсе іншыя кошты. Абсалютна згодны, што свабода гэта самае істотнае, і все гатовыя заплаціць любы кошт. Затое турбуе толькі тое, што нягледзячы на тое, што вызваляюць, вас вызвалілі, але палітвязнямі прызнаюць чарговых асобаў, ёсць чарговае затрыманне. В этом вся і справа, што мы, калі там абмяркоўвалі ці бачылі тое, што какие-то паведамленні, што вызваляюць, першае было пытанне, ці працягваюць садзіць. І калі ты разумееш, што працягваюць людзей кідаць у следчыя изолятары, кідаць у суды, а ты ведаеш на сваім прыкладзе, што там это все калея, конвейер, там все уже адпрацавана, і чалавек не мае, на мой погляд, не мае ніякіх магчымасцяў там абараніць, давесці сваю культурацыю. І ты разумееш, што гэта вызваленне, да, добра, но з другого боку зноў жа десяткі, сотні людзей, а можа і тысячы людзей трапляюць па-ранейшаму в этой турмы. І гэты працэс, гэты молах трэба пастарацца спыніць. Паш, я бачу, што ты ўжо паспеў перапрануцца трошкі. Прыемна апрануць штосьці не турэмнае? Турэмна мне застаецца, напрыклад, таму што абутак все ж такі ён турэмны, але пакуль што мне в ім зручней. Вось, таму все ж таки 3 гады не мінаюць так проста. Але першае, што было, таму што першае жаданне было прыняць душ цёплы, і я гэта зрабіў. Цудоўна.
Трымайся, адпачывай, всього добрага, застаемся на сувязі. Перадай прывітанне ўсім гледачам Белсату, калі ласка. Агромаднейший дзякуй. Мы это чули просто, что вы с нами, что с кожным з тых, хто з годами працаваў для вас, даводзіў до вас альтэрнатыўную інфармацыю, праўдзівую інфармацыю про тое, што адбываецца, робіцца ў Беларусі. Еще раз скажу вам дзякуй і трымаем кулачкі за тых, хто ще там за кратамі, але спадзяемся, што неўзабаве выйдзе на волю. Паша, мы привезли вам кветки, яны, правда, там засталіся. Може, я все-таки їх вручу тобі, от гляді, тут вручають, а я покуль пошукаю наші кветки. Ти стройненький, ти пригоженький. І наші кветки, урешті, до тебе дійшли. Добре, дорогі сябри, ви бачите, як гэта адбываецца. Добре, доброго вечера. Ну что, а мы идем? Ой, поглядите, кто тут пришел. Волечка, привітання. Да. Сегодня добрый день. Добрый день. Хотелось бы, каб быў лепшы і для Дениса. Ну, мы спадзяемся, что на гэтым не скончыцца працэс. Вольга Івашына, жонка Дениса Івашына, таксама журналіста, які таксама сядзіць у турме. Я ведаю, што вельмі жорстка з Денисом таксама абыходзяцца за... Ну, в прынцыпе, калі глядзець там параўноўваць з нейкімі іншымі гісторыямі, то, напэўна, не самы горшы варыянт. Але, ну, канешне, нам хацелось бы бачыць яго на волі, таксама радавацца, як сённяшні героі. Сёння мы все радуемся за тых, хто выйшаў, але таксама кажам пра тое, што неабходна змагацца за тое, каб у беларускіх турмах не засталося палітвязняў. Як ты думаеш, хто можа гэта зрабіць, хто мае гэту ўладу? Ну, на дадзены момант толькі два бакі хіба што. Найперш, канешне, рэжым, который трымае людзей, бо ў яго толькі ключы ад турмы ў вязніцу. І другое, гэта адміністрацыя Белага дома. Воля, жадаю табе як хутчэйшага вяртання і вызвалення Дениса, таксама трымайся, калі ласка. А мы крочым далей. Тут вельмі шмат цікавага адбываецца. Я запрашаю нас з камеры, вы бачыце, што тут шмат. Приехал автобус, кажуть, ребята, приехал... Где он? Где он? Глядите, приехал автобус, так что мы зараз бежим с вами сустракать. Поглядите, а тут якія закаханыя. Якія закаханыя тут размаўляюць. От бачыце, мы здымаем, нават вельмі несанкцыянавана. Зараз едзе бусік, і таму мы будзем зараз сведкамі акурат таго, як прыязджае чарговая партыя людзей, якіх найдаўжэй трымалі на мяжы. Тут вельмі вузкая дарога, шмат машынаў прыехала з сваякоў, сяброў, друзей розных. І вот паглядзіце, давайте глядзець, хто тут з намі. Прывітанне, сябры, мы бачым вельмі шмат твараў. Вы бачыце, я думаю, што можа быць трошки некомфортна са святлом нашим вызваленым палітвязням, але тым не менш гэта настолькі важная падзея, што мы, конечно, працягваем прывітанне, вітаем на волі. Вітаем на волі, сябры. Выбачаемся за моцнае святло, але мы вельмі радыя вас бачыць. Два слова беларусам, якія вас так чакалі на волі. Ой, як вы адчуваеце сябе? Вялікі дзякуй усім, хто нам дапамагаў. Нам было вельмі цяжка, але мы зараз на свабодзе і вельмі очень счастливы. Да, спасибо белорусам, что нас поддерживали всю дорогу. Дякую вам, дякую за вашу мужність і стойкость. Привітання. Добрий день, вітаю вас на волі. Привітання. Можна вас обняти? Можно. Это великая радость. Мы вас витаем на воле, не будем моцно затримляться. Стомленные, голодные? Не только голодные, я скажу, что не только стомленные, як мы задоволенные тем, что это скончилось, и яны знов не угадали. Яны не угадали. Мы еще змагаемся, правда? Не, безумовно, навошта жыць, каб не змагацца. Я скажу дзякуй Злучаным Штатам Амерыкі, дзякуй літоўцам, яны вялікую працу на сябе взялі, і, безумовно, гэта вельмі добрая праца. Дякую вам велізарна, адпачывайце. Евген, привітанне! Вітаем на волі, добрый дзень! Гэта сёння вельмі добрый дзень, мы вітаем вас усіх на волі. Взаемно.
З якими думками ви приїхали сьогодні у Вільню? Ну, думки, зразумела, нашсовые и радостные, потому что я уже поспел хотя бы довольно долго поразмовлять со своей жонкой, со своей мамой, со своими сябрами, но по-другое думки про тых, хто застаўся там усё ж таки. Там засталося вельмі шмат людзей, і мало таго, гэта людзі, якіх выкарыстоўваюць як тавар. І іх працягваюць выкарыстоўваць, іх будзе яшчэ больш, можа быць яшчэ больш, і таму я разумею, што вялікая радасць, вялікае шчасце, што сёння шмат людзей выйшлі на свабоду. Таксама умоўна вельмі, таму што нас фактычна дэпартавалі з краіны, нас пазбавілі пашпартоў, то есть адмыслова шэраг людзей, прыблізна чалавек, каля паловы з нашай групы, у якіх былі пашпарты дакладна зробленыя, іх нам не аддалі. У нас няма беларускіх пашпартоў. Но па-другое, гэта свабода звязаная з адказнасцю за тых, хто там застаўся. Зразумела, мы вельмі рады. Вітаем вас на волі. Разумеем, што вам трэба адпачыць. Таму мы вас пакідаем. Хто нас падтрымліваў, хто чакаў, хто дапамагаў нам выйсці. І не спыняемся змагацца за вызваленне ўсіх іншых. Мы да гэтага далучаемся. Всего добрага, всего добрага. Яшчэ секундачку. Паглядзіце, тут цэлая група людзей сабралася, якія чакаюць палітвязняў. Мы зараз спрабуем зарыентавацца ў тым, што адбываецца. Прывітанне! Магу два слова. Як себя отчуваете? Пробачьте, терпимо. Можете представиться? Сергей Спарич, Народная громада. Николай Садкевич, Народная громада, остался в Беларуси. Отказался выезжать, да. А расскажи, коли ласка, что ты ведаешь про Микола Садкевича? Мы все переживаем. Я только что виделся с ним, он выглядит очень хорошо. Настроение у него отличное, выглядит здоровым. Мне даже показалось, что он выглядит даже лучше, чем в начале 2020 года, потому что тогда он просто очень сильно переживал. Вот, перед всеми этими событиями он просто жутко переживал за то, как это случится и тому подобное. Вдруг белорусы покажут себя плохо. Сейчас он доволен, в принципе, что белорусы себя показали хорошо. Он сказал, что нация создана, все увидели, что нация существует, это самое главное. Государства пока что нету у белорусов, но нация есть. Вот, если есть нация, то есть надежда какая-то. Значит, но со здоровьем у него не очень. У него аритмия достаточно серьезная. Вот у него был только что приступ утром. Вот, и раницей был сердечный приступ у Миколая. Не сердечный приступ, у него приступ аритмии. Это намного лучше. Это не смертельно, но это нехорошо. Поэтому ему тяжело в этот момент передвигаться и тому подобное. Вот. И у него проблемы с легкими, у него были 3 раза ковид, у него были серьезная пневмония. Вот. И у него еще с 90-х годов бронхит хронический, он кашляет постоянно. Вот. Но тем не менее выглядит хорошо, настроение у него отличное. Я бачу, что у вас так само невероятная энергия и заряд. Дякую вам. Я устал. Мы разумеем, что вы стомлены. Чего вам найбольш зараз хочется? Чтобы, наконец, Беларусь была вольной. От бачите, що кажуть стомлений політв'язник, а Білорусь була вольною. Відпускаю вас трошки відпочити. Дякую велике, застаємося на сувязі, а ми крочимо далі. Привітання. Скажіть нам пару слов для наших глядачів. Вітаю ми всіх. зараз в прямому ефірі. Глядачі Белсата нас глядять. Уся Білорусь нас глядять. Я вельмі рады, дарагія сябры, што нарэшце гэта прыгода закончылася, і мы на волі. Прагнеш волі, то бяры. Мы їх взяли. Возьмем далей, возьмем волю. Глядите, лунаюць чырвона-белыя сцягі, сустракаюцца. Статкевичем сьогодні розмовляв. Добра. Спадар Александр. Спадар Александр, кажуть, що ви со Статкевичем розмовляли. Я Ген. Ви розмовляли со Статкевичем? Ну, расскажите, Евген, ну, расскажите. Вы так любите нас. А вы нас. А мы вас А сколько раз помните, сколько вы раз за 4 года нас? Спадар Евген, гэта зараз ёсць, што ёсць. Тым не менш, глядзіце, шмат людзей сабралося. Вот бачыце, тут ёсць зараз такі стыхійны мітынг сабраўся. Розныя сцягі, еўразвяза, і бела-чырвона-белы, і літоўскі сцяг. Вот мы бачим, что люди сустракаются со своими близкими сябрами.
Так что глядите, что тут адбываецца. Лукашенко у Гагу, ёсць транспарант, маўляем з кімсьці. Тут вось ёсць медыкі, напрыклад, якія будуць ахоўваць здароўе. Мы здымаць не будзем, ёсць просьба ад тых людзей, якія займаюцца. Зараз мы паспрабуем знайсці яшчэ кагосьці, з кім можна будзе паразмаўляць. Добрый дзень. Яшчэ раз. Я вас уже словила. Дзякуй вялікі, а вы які прыгожы. Зараз. Вы які прыгожы. Да. Скажите, калі ласка, давайте отойдем сюда. Бачите, хлопцы кричаць «Жыве Беларусь». Магчыма такое уявіць было, калі вы сидели у турме? Не, я скажу, завсёды не покидало такое натхнение, что нечто повинно зрабіцца, потому что эти люди все посажены по беззаконию. И правда ще наш повинна, подобається это уладі, не подобається. Але ж правда яна завсёды возьме верх над тым, што беззаконием, якое творилось и творится. И что было самое страшное, калі вы сидели у турме? Я не скажу, що там було самое страшное. Треба себе завсёды лічыць чалавекам і адстойваць гэта. Калі ты это можаш рабіць, то ты себе адчуваеш спокойно. Я это змог зрабіць, тому адчував себе достатково спокойно. Ці у вас уже атрымалася паразмаўляць з блізкімі, сябрамі, сваякамі? Так, паразмаўляў з жонкай, яна мне, скажу, что это показал час, что такую преданность треба мець было на увазе раней. Я скажу, что дзякую ёй, тому что толькі яна частенько при всіх тих, хто 12 чоловік, ось, і це настільки низько, скажу, щиро. Нічого, все одно зробимо те, що потрібно. Зробимо інші документи, але тим не менш у серцях все одно застаємося білорусами і білорусками, правда? Ні, я скажу, ніхто, ось вони вже тут ніяким чином не докопаються і ніяк не дождуться того, щоб ми сказали, що ми не білоруси. Ми білоруси, і Білорусь наша. Дакладна так. Дзякуй вам. Трымайцеся. Вы гонар нашай нацыі. Мы спадзяемся, што хутка будзем бачыць вызваленне таксама іншых калегаў і сяброў. Это вельмі добра, тому што я скажу, не кожны можа вытрымаць гэта все. Як называлі нас БЧБшники, вось тых, што 10-й вось это контроль, і бачыш, людзі мяняюцца. Шмат людзей, якія туды, звычайно попали за то, що лайк один. Такие все нерасторопные, тяжко. Але я скажу щиро, я нават там меня мастак попросил один. Напиши ты эссе на белорусской мове, никто не может писать. И я написал его, я хутко его написал. Про что было эссе? Эссе было про то, яким чином поднять мову у нас. Яким чином? Я з добрими словами сказав, що треба крами відчиняти на білоруській мові, треба питати, щоб є цукор, а не сахар, тоді буде завжди цукор з нами. І казати «добрий день» і «калі ласка». Так я так і говорив, але ж у цей час я стояв на прийомі начальника ІК, щоб мене повинні посадити у ШИЗО. А вас сковали за беларускую мову? Ні. Але ж я скажу, що в гэты тэрмін падводзіўся вынік гэтага всяго і дэмакратычна ў першы раз, без прозвішч. І моя праца займае першае месца. І мне павінны скасаваць гэты все ШИЗО. Як гэта пабачылі, прыйшлі і скасавалі яны гэты увесь скасавалі і сказалі, што такога у нас не было, і ніхто нічога не пісаў. Бог з імі. Но все равно я скажу, что люди, когда почитали, это была такая добрая завага до меня, и я скажу, люди молодцы. Дякую вам, вы молодцы, дякую за вам, за вашу позицию. Трымайцеся, сілаў вам, адпачывайце. Трэба паесці, пад'есці, напэўна, штосьці смачненькае. Я скажу, что не зусім хочется, потому что все такие настрой, а калі зачароваліся, скажу щиро, что по спартовному нас это все обурило, так, низко скажу щиро. Ничего. Это не самое страшное. С гэтым разберемся. Разберемся. Главное, что мы тут, и мы со своими. Дакладна, мы со своими, а вы з нами. Гэта вельмі вялікая радасць для нас усіх. Добра. Дякую вам, велізарны. Всего добрага. Адпачывайце. Привітанечка. Я бачу. О, зеленые мне подарили. Які кветочку тебе подарили. Так, теперь буду заниматься партийной деятельностью. Бачив кветки у турмі? Не бачу. Там точно не бачу кветок ніяких. Было вельми тяжко. Я
4 голодовки в одиночке, буквально 7 месяцев. Вот, мне там какой-то низкий статус дали, сказали, что я типа в Беларуси возглавлял ЛГБТ-сообщество. Были такие катования, что просто... Низкий статус – это самое страшное, что может быть. Да, так? в тюрьме, да, там так прессовали, что просто невыносимо. Это все и администрация поддерживала, и, скажем, и сами заключенные, то есть люди, которые еще более-менее как-то адекватно, которые по второму разу заезжают, там по 411 статьи очень много, те как-то еще поддерживали. Ну и мужики, которые реально с головой, то есть они тоже поддерживали, в принципе, там солидарность, какие-то продукты давали, то есть как-то так было. Но было вельми тяжко. Но благо 4 года я оставил фактически, там в Беларуси, и если было еще 14-11, у меня в понедельник должна быть 14-11, то есть мне бы еще там год или 2, потому что я порвал протокол допроса, которого допроса не было, там я 7 минут буквально записали, что допрос, с адвокатом нельзя было встретиться, то есть, хотя ребята сказали, что наняли адвоката, короче, в Беларуси по-прежнему все вельми тяжко. Что вам давало силы протрыматься в тюрьме? Семья было очень сложно, я не получал письма, но когда получал буквально семья, наверное, я понимал, что люди меня поддерживают, как-то морально. Что-то снилось, что-то, какие-то мысли были в голове. Но вообще, наверное, семья. Семья и практически надежда. Вот в этой стране, но, судя по всему, пока еще ничего не поменялось. Ну, але все працюють на то, каб щось змінилося. Так. І ваші голоси вельми важні в этом всім. Так, и я думаю, что всем все будет добро, и все мы как колисти вернемся в Беларусь, в новую Беларусь. Что бы ни казал там Лукашенко, все-таки новая Беларусь, это новая Беларусь. Я зараз проехал по Вильні, и она изменилась за 2 года. Это вельми как-то вельми добро, и в Беларуси треба тоже свои змінення, как мы не отставали от литовцев. И великий дякую за то, что вони роблять для нас, для білорусів, для тих людей, які знаходяться за кратами. Там ще у Вельмі много людей, які там за посты, за лайки. Короче, такого трэша. Люди сидят за то, что вот здесь люди находятся в безопасности, а их родственников сажают. То есть, не знаю, там очень сложно все описать, потому что действительно происходит какой-то трэш, и это ничего не меняется. Ничего не поменялось. Что вы хочете сказать белорусам, які застаюцца ў краіне, тому что зараз нас глядзіць вельмі шмат людей, весь свет фактично нас глядзіць? Что можно сказать белорусам? Была надежда на 25-й год, и она не сапраўднілась. Там понимаю, что голосовали, наверное, супраць усіх, было так, и в тюрьме я тоже проголосовал супротив, хотя было вельми тяжко, за мной стоял там надзиральник, не давал там проголосовать, але у камеры не было ни одного человека, який поддержал. То есть была надежда, и она не здарилася, и зараз надо нечто робить, как что-то быстрее поменять этот режим. И всем, кто остался в Беларуси, просто, не знаю, то есть нету слов, наверное, что для них, чтобы у них не умирала надежда, наверное. Потому что надежда будет, все мы будем все равно жить в новой Беларуси, в новой свободной Беларуси. Ці сапраўднае сяброўства у вас здарылася ў калоніі? Не, у меня было вельми тяжко. Я находился 7 месяцев в одиночке. Не было никаких сябровств, потому что меня там называли, есть там слово... На литеру «П»? На литеру «П», да, то есть, и это длилось буквально постоянно, то есть я высокого роста, был на голодовке, и я когда выходил в жилую зону, промзону, мне просто не давали прохода, и у меня не было действительно сябров. Поддерживали люди, которые негласно, может быть, где-то кто-то понимал с молодых сотрудников, но все равно в общей массе было тяжко.
И люди, которые вот, по экстремистским статьям, яны вельми добра тоже поддерживали. Дякую вам велізарне. Я вас відпущу трошки під'їсти. Напевно, у вас був сьогодні вельми тяжкий день. Представтеся, коли ласка, нашим глядачам. Дмитрий Курчук, ну, думаю, что председатель «Зеленых». Привітання. Привітання, Микола. Привітання. Мужчина Кремень, просто вельми рада тебе бачити на волі. Що хочеш сказати білорусам? Нас зараз глядить вельми шмат людей. Хочеться, перш за все, почати з подяку. Хочу пробачити одразу, коли когось забудусь на перший раз. Хочу найперш подякувати своїй жонці, яка чекала мене весь цей час і все стойко переносила разом со мною. Хочу подякувати своїм товаришам-анархістам, які, не глядячи на всі складаності, підтримували мене усі ці роки. Моїм батькам, звісно, маті, батьку, які так само покутували разом зі мною. Велике дякую всьому дипломатичному корпусу Єврозв'язу, які за нас конкретно вступилися, впраглися в цих так само неймовірно тяжких умовах. Ну, їхня заслуга у многим в тому, що ми ввогуле живі вийшли. Особливо Литве, і нас сьогодні чудовно зустріли. Це просто такий невиразний контраст, те ставлення, яке до нас було усі ці роки, як нас зустріли литовські поміжники, дипломати. Звичайно, вельми приємно було. Так само хочу подякувати, звісно, Світлані Тихановській і всім білорусам у еміграції, які змагаються, білорусам не в еміграції, в Білорусі, які протягують змагатися за те, що наша справа живе. Ну і, звісно, хочу подякувати всьому свободному світу, товаришу Трампу за те, що не забувся про нас, не глядячи ні на що, і так само добивався конкретно нашого визволення. Ну, ось, я щасливий, що я живу у світі, де стільки шмат добрих людей. Микола, ці штось ці ведаеш, ці сустракаў недзе ў калоніях, ці атрымліваў інфармацыю пра тваіх сяброў-анархістаў. Я асабіста хросная маці Ігора Аліневіча. Таму, як бы, для мяне таксама гэта асобная такая моя персанальная гісторыя. Ці, можа, штосьці ведаеш і можаш расказаць? Ну, конечно, про своих товарищей, да и не только про анархистов, про всех старался десь трошки по крупицах збирати інформацію. Це у зоні, ну я в зоні майже не був, практично там з 5 років я весь час просидів у камерній системі. Це справді квест, ти весь час ізолюваний, окрім цієї звичайної ізоляції. Якби тебе ще ізолюють додатково, як не я там їх проходив, як який лідер, там, типу того, ізолююсь максимально. Тобто ти по крупицях спробуєш які чутки, які що збирати. Ну, звісно, чув за товаришів, спробував відсочувати. Ну, усіх приблизно одно і те ж, долбежка. Що допомагало тобі не звар'ятіти? Що тримало силу духа? Віра в Бога і віра во власну правоту. Ну и, конечно же, подтримка. Хотя эту подтримку максимально образали, вы ведаете, я думаю, не скажу на вину, что и с листами весь час были проблемы, и там дозволяли только от родных, и то и от родных не завсёды. Вера, ну, я уже, в принципе, сказал. Дякую великі. Які плани зараз? Чи вже було щось подумати, що би ти хотів зараз зробити на волі? Ну, видите, напланувати зараз можна 2 кілометри, але наколькі гэта атрымаецца зрабіць, ну, трэба перш аглядзецца. Я потрапіў абсолютно новую рэчаіснасць. Калі мяне садзілі там у лістападзе 22-го, гэта был не то, что одна Беларусь і один свет, ну, это был іншы свет. Не толькі браць Беларусь, а нават геапалітычную абстаноўку. Іншая беларуская грамадзянская супольнасць, все было іншае. Ну і таму, конечно, ну, я планирую в будучыні звязаць сваё жыццё з Беларусю. Я думаю, працягну, не думаю, ведаю, што працягну змагацца за праўду, за справядлівасць. Ну, гэта маё жыццё, я не бачу сэнсу адступаць. Былі думкі, што трэба не выязджаць, а заставацца ў краіне. І вось мы бачым, што Статкевіч Мікола застаўся, і зараз всі перажываем, бо не ведаем, што з ім адбываецца. Шчыра кажучы, я ў гэтым плане рэаліст. Я разумею, што ну, для мяне застацца ў Беларусі это то самае, што застацца ў турме. Шмат я карысці там прынесу седзячы, я так не думаю. Таму па шчырасці я ўсур'ёз такі варыянт не разглядаў. Ну, выкінулі, будзем нешта рабіць у такой сітуацыі, не мы першыя, не мы апошнія. Дакументы у тебя таксама забралі, як і ва ўсіх іншых, так? У меня двойчы гэта адбылося. Па-першае,
калі мяне толькі затрымалі 5 год таму, губазікаўцы спусцілі в шрёдер мой пашпарт у мяне на вачах. Ну, але мне, правда, на Валадаркі адразу зрабілі новы, ну, адміністрацыя. А і ўжо гэты паспарт мне, ну, аджалі КДБшнікі, калі я з'язджаў. Ну, просто я прыехаў без нічога. Некая рэч яшчэ з мінулага жыцця ў цябе засталася з сабой, вось, якая прыйшла яшчэ з волі ў Беларусі праз турму і зараз тут ёсць з табой, ці ёсць штосьці такое? Наўрад ці. Стараюся больш канцэнтравацца на нематэрыяльным ўсё ж такі. Гэтыя здабыткі ў мяне ніхто не адбярэ. Дакладна. Дзякуй табе вялікі, Мікола. Сіла, крымень, поспехаў, трымайся, адпачывай, адпускаем цябе. Бачыце, якія цудоўныя людзі выходзяць. Людзі, якія даюць нам надзею на тое, што змены ў Беларусі магчымыя, і гэта абсалютна так. Давайте пройдземся і паглядзім, што тут адбываецца. Мы бачым, што насамрэч палітвязні раз'язджаюцца, іх разбіраюць блізкія, знаёмыя, сябры, якія тут жывуць у Вільні. Людзі сустракаюцца, размаўляюць паміж сабой. Але я думаю, што мы зайдзем яшчэ, напэўна, унутр паспрабуем. Ці хтосьці з вас быў бы гатовы паразмаўляць з намі, падзяліцца сваімі ўражаннямі? Прывітанне, як цябе завуць? Меня зовут Вадим. Вадим, что ты тут робишь? Скажи шчыра. Я здесь живу, сейчас в шелтере, в замке Допомога. Я тоже убегал от политического преследования из Беларуси не так давно. Что сегодняшний день для тебя означает? Ну, это большая радость, что люди, которые искренне сражались за свободу Беларуси против фальсификации выборов и на протяжении многих лет, вот как Николай Зидок, например, выказывали свою позицию и были осуждены несправедливо, наконец вышли. Это большая для нас радость, это достойные люди, которые новой Беларуси очень нужны. И я рад, что я знаком с ними теперь, я рад, что они с нами здесь. И как бы, этот день будет в памяти нашей диаспоры как очень такой большой праздник, наверное, что наконец-то мы добились освобождения этих людей. Дякую великий. Я бачу, что тут есть люди, які хочуть з нами размовляти. Привітання, як тебе зовут? Евген. Евген, що ти тут робиш сьогодні? Для кого? За ким ти прийшов? Чи ти тут живеш? Так атрымалася, що я так само тут живу, але для мене персонально сьогодні добра новина визволення Олександра Борисовича Манцевича. Я сам з Молодечна, я криху писав у регіональну газету, поки вона існувала, і, ну, це, натурально, не чужий для мене чоловік, хочеться його побачити. А ти вже побачив Спадара Мацевича? Удалося його побачити ще ні? Ні, ось чекаю. Ну, бачите, тут ёсць шмат знаёмых, сяброў. Я думаю, мы зойдзем унутр яшчэ. О, бачите, Міколу забіраюць, таксама кветачкі падарылі, фатаграфуюцца сябры. І вось такая радасць. Бачите, атрымалі такія пакуначкі з нейкай першай дапамогай. Вось, бачыце. Я бачу, што нават анархічныя кветачкі табе падарылі, сябры. Вельмі прыемна. Кветачкі, а што яшчэ? Яшчэ і сцяг. Кветачкі ў турме гэта немагчыма. Ну, калі толькі плесень лічыць кветачкамі, якая часам зацвітае ў камеру сырой, тады так, а ну так. Добра, адпускаем цябе да сяброў. Дзякуй. Дзякуй вам. Дзякуй. Так, ну што там, ідзем, давайте сходзім яшчэ паглядзім. Тут у нас што адбываецца ўнутры, я вам пакажу, бо гэта шэлтер, у якім жывуць шмат якія беларусы, якія ўцякаюць. Тут імправізаваны канцэрт адбываецца. Прывітанне! Добры дзень, добры. Прывітанне. Выходзяць некаторыя палітвязні, а мы паспрабуем зайсці на канцэрт. Пойдёмце паглядзім, што там адбываецца. Спяваюць «Грай, Брута». Карацей, з меру бяспекі мы не можам вам паказаць на дадзены момант, але мы бачым, што хлопцы взялі ў рукі гітары, спяваюць «Грай», памятаюць песні, спяваюць. Гэта азначае, што ёсць сілы і ёсць жаданне. І гэта все, што адбываецца зараз. Так, што тут у нас яшчэ? Давайте мы паразмаўляем, тому што я тут бачу яшчэ шмат людзей, якія ёсць. Дзяўчыны, прывітанне.
Могу я з вами порозмовляти? Так, калі ласка. Прывітаннем. Што адчуваеш? Ты абдымалася так сёння і з Пашам Мажэйкам, і з усімі. Ну, конечно, я радость адчуваю. Я сёння як кажу, так як вожик, знаешь, такие волоски поднимаются, дрыжики. Вот я сёння целый день як вожик. У меня давно таких эмоций уже не было. Яны у меня такие все запаволеныя, но сёння ад самага ранку. Вось больш ні пра што не думаеш, як толькі вось што нашых вызваляюць. Ну, зразумела, што гэта з палону выкідваюць з краіны. З аднаго боку сумна, а з другого боку гэта такая радасць, што людзі жывыя выходзяць. Пашечку вельмі чакалі, вельмі ждалі, і шмат каго, і шэрага ката чакалі свайго земляка. Вельмі радая, што ён ёсць і тут. А зараз шукаю Галіну Дзербыш, не магу пакуль знайсці. Ну, спадзяюсь, зараз знайду таксама. Галіна Дзербыш, мы ведаем, што гэта зняволеная пенсіянерка, якая ў вельмі цяжкім стане, у ёй праблемы са здароўем. Так. Я з Галінай Дзербыш ад самого пачатку, як яе у гарадзенскай турме она была, то насіла ёй перадачы, я з ёй па магчымасці весь гэты час была на сувязі, таму я вельмі шмат ведаю пра яе. Таму адмыслова вось прыехала па яе, каб сустрэць яе, хацела б яе забраць. Ну, паглядзім, ці адшукаю, можа, хтосьці ўжо кудысьці яе забраў. Буду зараз высвятляць. Я ведаю, што Галіну Дзербыш забралі польскія дыпламаты, таму што яе цяжкі стан здароўя, каб адразу накіраваць яе ў шпіталь. І хутчэй за ўсё яе вывезуць адразу ў Польшчу, каб аказаць дапамогу, і, магчыма, там яна сустрэнецца таксама са сваёй дачкой. Ну, тада гэта цудоўная навіна, тады, ну, ўсё роўна я не дарма сюды ехала, я пабачыла усіх, каго хацела. Канешне, яшчэ аднаго чалавека хацелася бы пабачыць дакладна. Каго? Міколу Статкевіча. Ну і таксама вельмі чакаю Пашу Северынца і Юлію Юргелевіч. І таксама яшчэ некалькіх чалавек, не буду пакуль называць. Ну, зразумела, всіх астатніх палітвязняў вельмі хочацца бачыць на волі. Вельмі. Все нам патрэбныя на волі, таму, шаноўнае гаспадарства, глядзіце, мы застаемся зараз у Вільні, дзе будзем працаваць для вас, а пакуль я буду перадаваць слова ў нашу студыю, дзе чакаюць мае калегі, якія таксама збіраюць шмат інфармацыі для вас. Так што заставайцеся з Белсатам, глядзіце наш стрым, мы пакажам вам все, што адбываецца сёння падчас вызвалення палітвязняў. Абавязкова пастаўце лайкі, націсніце, калі вам гэта... Господарство студыя Белсат, Алесь Залеўскі, Віталь Бабін. Працягваем наш адмысловы эфір, прысвечаны вызваленню 52 палітычных зняволеных у Беларусі. І апошнія навіны з гэтай хвіліны. 50 000 еўраў для вызваленых палітвязняў сабралі усяго за 3 гадзіны. Господарство заяўленая сума ў скарбонцы ўжо ёсць, але збор тым не менш працягваецца. Кожны вызвалены атрымае 1000 еўраў, як ужо казаў прадстаўнік фонду Байсол Зміцер Егораў у нашым эфіры. Са сродкаў міжнароднага гуманітарнага фонду. Аднак гэтай сумы недастаткова, вядома, для таго, каб пакрыць усе патрэбы палітзняволеных. Таму Байсол адкрывае збор на 50 000 еўраў для дапамогі палітвязням, якія былі сёння выпушчаны на свабоду. Мы мяркуем, што многія з іх будуць у цяжкім стане і некаторым спатрэбіцца тэрміновая дапамога, паведамлялася на платформе Апалы на 18-ю сёння вечарам. Ну і працягваем. Так, ужо 64 000 еўраў сабраныя на гэтую хвіліну, хаця гэта інфармацыя была зусім яшчэ не так даўно агучаная таксама фондам Байсол. Так, ну і працягваем сачыць за гісторыяй Міколы Статкевіча. Я нагадаю шаноўнаму гаспадарству, што ён адмовіўся прымусова быць дэпартаваным і пакінуць Беларусь, бо мы бачылі, як на мазаўскіх аўтобусах іх вывозілі да літоўскай мяжы, а з літоўскай мяжы ўжо на дыпламатычных аўтамабілях везлі да амерыканскай амбасады. У Вільні зняволеных дык вось Мікола
Миколая Статкевича не было ў гэтых аўтамабілях, і літоўская памежная служба пацвярджае, што ён так і не прыбыў у краіну, а гэта значыць, ён знаходзіцца ці то дагэтуль на нейтральнай тэрыторыі, ці ўжо на тэрыторыі Беларусі. Ёсць нават дэталі, якім чынам ён гэта рабіў. Ён сказаў: Миколай Статкевич, я яшчэ паваюю, расказала адна з палізняволеных, якая ехала побач са Статкевичам у аўтобусе, а потым выбіў дзверы аўтобуса і выйшаў на беларускі бок. Я думаю, што зараз будзе больш дэталяў з тым, якім чынам палізняволеныя дабіраліся да Вільні ад нашай каляжанкі і кіраўнічкі Аліны Коўш. Так, мы вяртаемся у Вільню. Аліна, калі ласка, табе слова. Дзякуй, калегі. Мы працягваем заставацца ў Вільні. Гэта тое месца, дзе збіраюцца зараз вызвалены палітвязні. Разам са мной Стася Глінік. Стася, прывітанне. Напэўна, ты ведаеш, як адбывалася трошкі гэтае вызваленне. Можам прыадкрыць, хто спрычыніўся да таго, каб гэтыя людзі выйшлі на волю, таму што гэта праца не толькі амерыканцаў, што навідавоку, але гэта праца і еўразвязаўскіх дыпламатаў, гэта праца беларускіх дэмакратычных сілаў. Раскажы, калі ласка, што тое, што можна расказаць пра працэс вызвалення? Ну, канешне, гэты працэс ідзе даўно, і перамовы з нашымі партнёрамі. Тут в першую чаргу, канешне, гэта заслуга міжнароднай працы Святланы Ціханаўскай і усіх дэмсілаў, усіх, хто сустракаўся. Вось сказалі увесь час там, што офіс займаецца толькі міжнароднай палітыкай, вось ён вынік. Гэта адзін з такіх вынікаў міжнароднай працы Святланы Ціханаўскай у тым ліку, таму што толькі таму, што вось яна ездзіла ўсе гэтыя гады, займалася і гаварыла пра гэта і размаўляла з усім светам пра наш боль. Толькі таму вось калі склаліся абставіны святовай палітыкі так, што надышоў час, толькі таму всплыла тэма палітвязняў вось у такіх нечаканых, мажліва для ўсіх умовах, але досыць лагічных, калі займаешься гэтым. Сёння все, хто выйшлі, казалі пра тое, што немагчыма спыняцца і што трэба абавязкова давесці да таго, каб у турнях не засталося палітвязняў. Што дзеля гэтага робіцца, што кожны з нас можа зрабіць, што могуць зрабіць палітыкі? Трэба працягваць гаварыць пра палітвязняў, ціснуць на рэжым, працягваць перамовы з нашымі захаднымі партнёрамі. Ну, тут як заўсёды, так, то бок. Што асабліва цябе сёння ўсцешыла, скажы, калі ласка? У меня сёння адбылася сітуацыя, што не пазнала чалавека, якога я добра ведаю, і я стаяла як абсолютно незнаёмай асобе, тлумачыла, куды зараз ісці, што будзе зараз адбывацца, там на вы, ўсё. І мне кажуць: дзякуй, Стась. І я не пазнала чалавека, які выйшаў. І, агулам гэта вельмі такі дзень, які на ўсё жыццё, так, кожны раз гэта б'е ў сэрцы. І тое, як сёння мы назіралі за Статкевічам праз гэтую камеру на каменным лозе, мне здаецца, менавіта тое, што зрабіў сёння Миколай Статкевич, паказвае, што гэта не тое, што людзі выйшлі на волю абсалютна, таму што з гэтых людзей не знялі абвінавачванне, ім не далі дакументы о тым, што яны свабодны людзі, ім не пакінулі выбару застацца ў Беларусі. Гэта, па сутнасці, прымусовае перамяшчэнне. Прымусовая дэпартацыя, кажа. Гэта не дэпартацыя, кажуць пра жыхароў ўсё ж такі іншых краінаў, звычайна, пра жыхароў сваёй краіны нават тэрміналогіі няма, бо і практыка такая не вельмі звычайная. Прымусовае перамяшчэнне гэта называецца афіцыйна, але што не ўбірае факту, што гэта абсалютна поўнае працягванне парушэння чалавечых правоў і рэпрэсій. Дзякуй вялікі. Стася Глінік была з намі. Тут ўсё ж застаюцца людзі, і мы спрабуем яшчэ разабрацца, што тут адбываецца. Бачым, што тут машыны перасоўваюцца, частка людзей з'язджае.
насамрэч частка палітвязняў знаходзіцца зараз на другім паверсе, дзе накрыты для іх стол. Вы разумееце, што гэтыя людзі сёння прачнуліся о 6, як звычайна прачынаюцца ў калоніі. Потым яны мелі вельмі доўгі шлях. Хацелася б сказаць, доўгая дарога дадому. На жаль, гэта доўгая дарога на чужбіну была, але тым не менш гэтыя людзі зараз на волі. Для іх накрыты стол валанцёрамі. Аліна нас чуе? Вось гэтага замка, дапамога, шэлтара, дзе зараз жывуць розныя беларусы. Вы бачыце сцягі, тут вісяць украінскі, беларускі, літоўскі. Тут таксама дэжуруюць медыкі. І каб аказаць дапамогу, але пакуль такіх выпадкаў, каб гэтая дапамога была аказаная, яна не была. Добрый дзень, добрый дзень, прывітанне. Сёння мы тут вельмі радасная дзень, вельмі радасная навіна, што вы адчуваеце, што вы зрабілі, што мы все яшчэ можам зараз зрабіць, каб падтрымаць тых людзей, якія выйшлі на волю. Слушайте, ну для меня вообще каждый человек оттуда это такой прямо... Давайте представимся. Ольга Коллегова, правильно? Наталья Коллегова. Наталья Коллегова. Все хорошо, да. Волонтерская организация «Допомога». Знаете, для меня это с самого начала в 2020 году. Я этих людей, вас всех полюбила. И для меня это каждый кусочек вот этих людей. Вот как это, знаете... Ну, у меня так был в свое время в 28 году загублен в тюрьме Губчака, это КГБ Могилева, мой дед. И для меня каждый из этих людей как будто восстанавливает картину моего рода. И для меня это прямо очень личностное. Поэтому мне сложно понять ваши эмоции и всех других эмоций. Это про победу, а у меня это про возвращение меня самой. Поэтому для меня это скорее вот это прямо совсем про любовь. Поэтому, поэтому я не могу ничего сказать. Я просто рада. Вот, знаете, как бы вы встречали, ну, не знаю, своих внуков, детей, кого-нибудь такое. Для меня это вся такая эта история. Давайте переадкрыем занавесу. Мы не вельмі можем зайсці зараз туды, унутры. Просили дать трошки приватности вызваленым людям. Давайте расскажем, что там зараз адбываецца. Там есть концерт, там есть вечера. Кто это все готовал, як вы рыхтаваліся? Ну, это все волонтеры. Это все наши люди, которые точно такие же, освобожденные, которые раньше получили свободу или которые убежали от режима. Это все люди репрессированные, не то что убежали, это вот все комьюнити. Знаете, на самом деле, я однажды у этого чудовищного человека Игоря Тура услышала, когда он сказал, что если кого-то не будет прощать, то не тех, кто может сделать, объединить комьюнити. И не тех, которые... Потому что белорусы, говорит, они обычно так растворяются. А сейчас белорусы стали объединяться. Это прямо наша мощь, это наша сила. Это прямо вот наше то, что мы можем вот в этот момент объединяться. Это то, что мы любим. Вот я лично это люблю с 2020 года. Когда в 2020 году люди после задержания Тихановского стали выстраиваться в эти громадные очереди в поддержку Бабарика, вот тогда я ушла туда. И вот до сих пор не вернулась. И, конечно, мы все очень ждем, чтобы... Не просто выпустили эти 1300 человек, что прекратились репрессии, но только мы же понимаем, знаете, что произойдет за прекращением репрессий? Произойдет смена режима. Потому что люди наши, они, посмотрите, готовы, они в любой момент готовы объединиться и сделать опять то, что они сделали в 20-м. Я думаю, што яны гатовыя нават зрабіць больш. Пасля маіх размоваў з імі я адчуваю неверагодны заряд энергіі, іх абсалютную моц, такую яшчэ аточаную, як сталь проста падчас вось гэтай адсідак, якім было вельмі цяжка, але яны не прызнаюцца ў тым. Яны нам кажуць, што все не дарма і варта змагацца. Яны тым нам на волі кажуць. Слушайте, сейчас вот у нас тоже буквально там 10 дней назад у нас был эвакуирован один человек, он просидел 4 года. Ну что он 4 года просидел, он пришел с такой четкой программой, что ему нужно сделать, чтобы помочь там другим людям, которые еще там остались, и вообще, что ему нужно сделать. То есть они выходят оттуда с программами, понимаете, они выходят опять с таким зарядом мощности, что делать, чего у нас уже, возможно, не хватало. То есть это, это прямо большое, это большое такое для нас, для всех натхнение, то есть вот если таким красивым словом, да, это не просто воодушевление, это именно натхнение такое, это в таком вот понятии, вообще, это вы посмотрите, мы должны были приехать, у нас здесь слиться 19 человек.
Нам оставляют только 4. Почему? Потому что остальных люди просто в очереди стоят, чтобы разобрать. Я вам скажу по секрету, что я хотела забрать наших белсатовцев. Мы зарезервовали для них готель. Ни в одного не засталося. Да. Всіх порозбирали. Покуль мы тут працуем, я с вами размовляю, нікого з наших не засталося. Всіх разобрали, сябры, знайомые. Ну, впереди мы готовы, зато у нас есть места. Мы уже готовимся. Сегодня прошла репетиция, мы готовимся. И у нас впереди, соответственно, мы легко поместим еще 1000 человек этих же. То есть и больше. То есть пускай больше будет. Чекаємо всіх на волі, але вельми хочемо чекати усіх на волі у Беларуси. В Беларуси, да. Мы, конечно, для нас это и гордость, и боль, то, что сегодня со Статкевичем произошло. И мы понимаем всю эту ситуацию. Это его выбор. Но мы верим, что мы все обратно вернемся. И это у меня, не просто мы вернемся, у меня-то большее видение, что я буду, у меня усадьба арестованная находится под Заславлем, что я туда буду ездить без очередей на границе, без границы. Так что у меня, я смотрю немножко дальше. У кожного з нас ёсць свая мэта. Дякую вялікі. Наталя Калегава была з намі, гаспадыня замку. Тут адбываецца імправізаваны канцэрт, ну а тут уже до нас прывітанне, Павел. Прывітанне. Як ты? Ну, добра. Покуль не збянтэжаны, но я яшчэ ў шоцы. Ну, 5 гадзін раніцы я яшчэ был у калоніі ў Шклове, а зараз у Літве. А зараз тут спяваюць Левона Вольскага, 3 чарапахі, Так. бел-чырвона-белыя сцягі. Да, ну, гэта вельмі незвычайна. Я нават не ведаю, эмоцыі. Я до апошняга, ну, не верыў. І ніхто нічога не казаў. Просто... Гэта была тотальная неспадзяванка. Просто прыйшлі Так, і... сюрприз. Просто прыйшлі, сабралі ўсе рэчы і павезлі на мяжу. А што з турэмных рэчаў ты забраў з сабой? А нічога, таму што быў обшук. І ніякіх там ні робаў, ні целагреек, нічога там, ні бірак, нагрудных знакаў, нічога не дазволілі забраць. То бок яны спецыяльна робяць так, каб не засталося нейкіх артефактаў. Бо ты ведаеш, што тут розныя рэчы. Такая кофта спартовая зараз, там была эта бірка, бо абавязкова... Жоўтая. Жоўтая, конечно. І я просто з мясом вырвалі, 2 зіркі засталось. Бо ты ведаеш, у нас ёсць, напрыклад, музей вольнай Беларусі, дзе мы збіраем розныя артефакты, а яны, бачыш, спецыяльна робяць так, каб нічога не засталося. Ну так, але ж памяць. Все гэта застаецца ў галаве. Ну і ніколі уже, напэўна, не забудзецца. Ці атрымалася пагутарыць з блізкімі, сябрамі, знаёмымі, абняцца, прытуліцца? Ну, абняцца толькі са знаёмымі, бо мае блізкія, яны зараз у Беларусі засталіся. А ці ты адчуваў падтрымку, штосьці даходзіла да цябе з-за крат? Толькі чуткі, ну, от плёткі нават я б назваў, бо там, ну, мы не маем ніякага доступу да нейкіх аб'ектыўных навінаў. Мы бачым толькі беларускія каналы, але ж, ну, усе хвалююцца і як бы паміж сабой палітыкі. Но я ў гэта неяк не лез, бо гэтыя чуткі, плёткі, я не хацеў сябе забіваць гэтым галаву. А якая інфармацыя з знешняга свету даходзіла, што вайна пачалася, напрыклад? Не, канешне, ну, пра гэта вызваленне, ну, была інфа, але па НТВ, калі Трамп патэлефанаваў Лукашенка і просто показалі ягоны твіт, і там было напісана, што размова шла пра вызваленне 1300, напэўна. Вось, а па беларускім навінам просто сказалі, што была размова з Лукашенко, а аб чым не сказалі. І тады, калі пабачыў гэты твіт, з'явілася надзея, што ты таксама можаш быць вызвалена? З'явілася, але я так вот ее прыменшыў, каб просто... Я быў настроен адбыць увесь свой тэрмін, мне яшчэ заставаўся год і месяц. Ну, таму што, ну, надзея, она таксама робіць цябе слабым. А за што ты сидзеў? За працу на тэлеканал Белсат. Дарагія сябры, гэта сапраўдны кошт свабоднай журналістыкі, і сёння мы асабліва радыя, што ажно 8 белсатаўцаў выйшлі на волю, на свабоду. Вельмі радыя вітаць нас на волі. Спадзяюся, што у нас будзе яшчэ шмат часу пагутарыць, пабачыцца, абняцца, запрасіць цябе паказаць наш ньюсрум, запрасіць у студыю, падумаць пра то, што далей можа быць. Ці маеш нейкую такую
жаданне штосьці, што бы хацеў зрабіць на волі? Вось зараз першае. Ну, кажучы пра тое, што вызваленне было такое неспадзяванае, то я, звычайна, ніякіх такіх планаў. Просто зараз я ў шоце. Гэта такі паварот незвычайны, я яшчэ просто до конца не усвядоміў. Але вось я разбаўляю з табой. Саша мяне здымае. Я на волі. Саша тут з намі, так, сапраўды, вельмі шмат нашых, і Паша Мажэйка, Ларыса Шчыракова. Дарэчы, я Ларысу яшчэ так і не пабачыла. Яе забралі сябры, сябровачка забрала, але мы з ёй паразмаўлялі па тэлефоне, яна перадавала прывітанне. Заўтра а 14 будзе прэсавая канферэнцыя, напэўна, мы таксама гэта будзем трансляваць. Павел, перадай штосьці яшчэ нашым гледачам. Я хацеў бы просто падзякаваць усім за падтрымку. Нават у самыя такія цяжкія часы я думаў, што ёсць людзі на волі, якія дбаюць пра нас, нешта там робяць. То есть не стаіць на месцы, нас не забылі. І хаця, канешне, ніякія там лісты не дахадзілі, у СІЗО дахадзілі ад валанцёраў, ад людзей, а уже ў зону нічога не прапускалі, толькі ад блізкіх сваякоў. І гэта падтрымка ўсё роўна, я ведаў, я знаў, што она ёсць. За гэта вялікі дзякуй. Дзякуй. Дзякуй, калегі. Здоров'я. Як здароўе? Зубы трохі падпорціліся, а так, можа, ціск трохі больш. Сябры, калі вы не ведаеце, гэта тыя людзі, якія звычайна знаходзяцца ў нас за камерай. Вось Алесь Баразенко, Павел Падабед, які быў нашым аператарам, вельмі шмат для нас працаваў. Гэта тыя людзі, якіх не бачна в тэлебачанні, але без якіх яно немагчымае. Немагчыма, так. Я рад всіх вас бачыць. Просто это такая... Я не ведаю, это, я думаю, что некий сон. Я проснусь знову в Шклове на другім ярусе, як я спаў по сігналу пад'ёма і пайду там на зарадку і далей по сваім этим зэкаўскім справам. Але не. Сёння ты будзеш спаць у нармальным ложку, у белай пасцелі, з белай прасцінёй, і не будзе ніякіх званкоў і ніякіх пад'ёмаў. Да, ніякіх этих ліхтарыкам у лицо, праверак. Ночы таксама ходзяць і лічаць нас, каб мы не збеглі 2-3 раза за ноч. И все, и нет никаких бирок, нет никаких терминов, есть воля. И, напевно, еще первое почуття, якое я чув, коли сидел у терминале, коли визы нам выдавали литовские, что у меня некий камень с души звалился, я понял, что это, бяспека. Я апошнія 3 гады просто не адчуваў себе ў бяспецы. Я был у постоянном стрессе. Паш, дзякуй вялікі. Адпачывай. Мы хіба што паступова перадаем слова нашим калегам студыі. Я яшчэ раз хочу выказаць падзяку ўсім тым людзям, якія працавалі на вызваленне наших калегаў і ўсіх тых палітвязняў, якія сёння пабачылі волю, пабачылі сяброў. Гэта велізарная праца дыпламатаў, амерыканскіх дыпламатаў еўразвяза. І я ведаю таксама, што польскія дыпламаты асабліва біліся і змагаліся за вызваленне наших белсатаўцаў. Гэта такі быў пункт гонару. Конечно, чакаем і Кацю Андрэеву, Ігора Іліша, іншых беларускіх калегаў, журналістаў, і Анджэя Пачобута на волі. Гэта для ўсіх нас вельмі істотна. Алесю, Віталь, перадаю вам слова ў студыю. Мы тут. У нас і дождик пачынаецца, таму вось ужо Алеся Баразенко мы накрылі парасонам, вось, але і Пашу трэба схаваць, каб ён у нас не растаў, бо ён з цукру. Я уже прозвучаўся. Так, Аліна, прывітанне вялікае Пашы. Даю вам слова ў студыю, прывітанне. Так, і падзяка табе, Аліна, ты всем дзякуеш за вызваленне, дзякуй табе за гэтыя гадзіны працы. Сарвалася 500 кіламетраў Аліна Коўшык. І паехала ў Вільню з Варшавы, сёння проста все вельмі хутка развівалася. Аліне вялікую дзякую, як і дзякую Александру Баразенку, які таксама працуе зараз у Вільні. Калі падсумоўваць, то 52 вязні былі вызваленыя, але даехалі да Вільні 51 паводле апошніх сведчанняў нашай Нівы і іх калегаў крыніцаў. Мікалай Статкевіч цяпер знаходзіцца ў Беларусі. Хаця лукашэнкаўская прапаганда даводзіць і распаўсюджвае фейкі, што Мікола Статкевіч знаходзіцца ў Літве. Літоўская памежная служба гэтага не пацвердзіла на дадзены момант. І, думаю, заўтра будзе больш яснасці і ў нашых ранішніх эфірах, флэшах, а пад 14-й па Менску. Заўтра запрашаем спадарства таксама на наш YouTube-канал, прынамсі, можа і на сатэліт таксама, дзе мы пакажам і раскажам
з асноўнай прэс-канферэнцыі, якую будуць даваць палітвязні заўтра ў Вільні. А 14-й па Менску спадарства, таксама вечарам аб'ектыў студыі Белсат. Пабачым яшчэ, як будуць развівацца падзеі. Канешне ж, падсумуем гэты дзень у нашым эфіры. Ну а на сёння дзякуем вам вялікі за тое, што былі з намі цягам гэтых шмат гадзінаў разам з намі. Паглядзім, што прынясе заўтрашні нам дзень, бо, як бачым, кожны дзень розныя неспадзяванкі. І не толькі негатыўныя, але і такія пазітыўныя, як сёння. Што ж, будзем трымаць кулакі, каб і заўтра так было. Вельмі было цікава працаваць. Для вас у першую чаргу, шаноўныя гледачы, Алей Залеўскі. Віталь Бабін. Да сустрэчы. Да сустрэчы, пакуль. Жыве.